Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе першыя старонкі аповесці Леаніда Левановича «88», выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Ірына любіла дарогу. З гадамі любіла ўсё мацней. Праўда, апошнім часам пачала пабойвацца лятаць на самалётах, хоць у школьныя і студэнцкія гады падарожжа на самалёце было для яе шчасцем. Нават марыла стаць сцюардэсай. Шкадавала, што паступіла ў медыцынскі інстытут. Калі здавала ўступныя экзамены, дужа не хвалявалася, бо ў глыбіні душы жыла думка: не прайду ў інстытут, стану сцюардэсай. Можа, таму любіла Ірына дарогу, што падарожнічаць давялося з малых гадоў. Бацька быў афіцэрам-пагранічнікам, маці медыцынскай сястрой. Нарадзілася Ірына ў Азербайджане. Адтуль сям'я пераехала ў заходнюю краіну, потым у Літву. Пад канец службы бацьку перавялі ў Мінск. Збылося даўняе жаданне маці, яна была родам з Беларусі, марыла перабрацца на радзіму. Бацьку Мінск спадабаўся. Палюбілі яго жонка і дачка. У гэтым горадзе Ірына закончыла школу. Нягледзячы на вандроўнае жыццё, на розныя школы атрымала залаты медаль. Сонечным вераснёўскім днём яна села ў турыстычны аўтобус каля мінскага батанічнага саду і адразу адчула сябе шчасліваю. Ды як было не радавацца? Наперадзе чакала падарожжа па залатым кальцы Расіі. Група была зборная. Большасць, каля 20 чалавек медыкі, адны жанчыны, некалькі чалавек з праектнага інстытута, некалькі прадстаўнікоў з нейкага невялічкага завода. Аказалася, што на 30 жанчын усяго каля 10 мужчын з улікам 2 вадзіцеляў. Побач з Ірынай сядзела турыстка з аптэчнага ўпраўлення Аксана, мажная круглатварая жанчына з моцнымі цукрова-белымі зубамі і тугой куксай валасоў на патыліцы. Ірына ведала Аксану раней і таму узрадавалася такому суседству.
Як толькі выехалі з горада, ля кабіны ўзнікла постаць кабеты ў тоўстым шэрым світары і паношаных джинсах. Яна ўзяла ў рукі мікрафон і хрыплаватым голасам сказала: «Ну што, таварышы турысты, будзем знаёміцца. Мяне завуць Людміла Сяргеевна». Яна трошкі шапялявіла, ды яшчэ мікрафон дадаваў свісту і трэску, таму яе тлумачэнне атрымалася не зусім выразным. Людмила Сергеевна познаёміла з вадзіцелямі, аднаго звалі Валерый. Ён сядзеў за рулём, матнуў кучаравую галавою, зірнуў люстэрка, нібы хацеў убачыць, як зрэагавалі ў салоне на яго прадстаўленне. «Ён падобны на казачнага Іванку», – шапарнула Ірыня Аксана. «Русявы, кучаравы, вочы вялікія і рубаха чырвоная. Вось толькі Людмила Сергеевна не падобна да сястрыцы Алёнкі». «Чаму?» Сучасная мадыфікацыя, усміхнулася ў адказ Ірына. Тым часам гід знаёміла з другім вадзіцелем, якога звалі Васілём. Каржакаваты, цемнавалосы, з прыгожымі цёмнымі брывамі мужчына у шэра-блакітнай кашулі і светлым пуловеры падняўся з першага сядзення, кіўнуў круглаю галавою і сеў. Людмила Сергеевна павядала далей. «Сёння начуем у Смаленску. Заўтра едзем далей. І толькі к вечару трапім у Ростов-Вялікі. Адтуль будзе паездка ў Яраслаўль. А калі будзем вяртацца, зноў начуем у Смаленску. Да абеду экскурсія па горадзе. Потым абедаем і дамоў. Гасцініца ў Смаленску добра, а вось у Ростове-Вялікім камфорту не абяцаю». «А што такое? Чаму? Што? Пачуліся з усіх бакоў жаночыя галасы. Мужчын камфорт цікавіў меней. «А хіба вы не ведаеце? Нашаму бюро позвонили з Ростова і сказалі, што пасяліць групу ў камфартабельнай гасцініцы не могуць. Да іх прыязджаюць замежныя турысты. Яны прапанавалі адкласці паездку, а нашы кіраўнікі вырашылі ехаць. Я думала, што вашы правкомы ў курсе». «Пачакайце». Людмила Сергеевна узнялася са свайго месца Ірына. «Грошы з нас узялі за добрую гасцініцу. Пуцёўкі ж вельмі дарагія. Паездка была запланавана яшчэ з вясны, выходзіць, што жыць мы будзем абы як. І ніхто нічога нам не гаварыў. Усё цішком, абы выпхнуць, абы зрабіць план. А людзі хай мучаюцца, мерзнуць у няўтульнай халоднай гасцініцы». «О, няма парадку ў гэтай канторы», пачуўся мужчынскі голас з суседняга рада. Ірына азірнулася. Хударлявы вусаты мужчына кіўнуў, нібы падбадзёрваў качаць правы. З усіх бакоў чуліся сярдзітыя галасы. «Таварышы, я тут ні ў чым не вінавата. Прыедзем на месца, там будзе відно. А пакуль не будзем псаваць нервы. Мы з вамі прыязджаем міма кургана славы». З мікрафона абрынуліся лічбы. Якая вышыня і шырыня кургана, колькі ўкладзена сюды кубоў зямлі, колькі часу насыпалі яго. Ірыне даводзілася жыць і ў палатках, і ў халодных гасцініцах. Яна не была дужа пераборлівай, але на гэты раз яна не рыхтавалася да такіх умоў. Восень на дварэ, а потым і гады ўжо пераваліла за 40. Ды і загаварыў у ёй урач-эпідэміёлаг. Працавала Ірына на санітарнай станцыі аднаго з раёнаў горада. Аўтобус імкліва імчаў па шырокай магістралі.
За акном мільгалі жаўтлявыя бярозкі, чырванаватыя макаўкі трапяткіх асін, трымаў руль Валерый Іванка. У люстэрка быў добра відзён яго прадаўгаваты прастадушны твар. Ірына ўглядалася праз акуляры. Яна пачала іх насіць не так даўно. У маладосці ў яе быў выдатны зрок. Яна добра страляла, нараўне з хлопцамі бегала на лыжах, плавала, выдатна здала экзамены на вадзіцельскія правы, выйшла замуж, неўзабаве купілі машыну. Ірына любіла ездзіць па горадзе. Сяргей, муж, раўнаваў, падазрона ставіўся да яе выездаў. Затое, калі ездзілі куды ў госці, ён смела браў чарку. Ведаў, жонка прывязе. Аднойчы ў дождж яна рэзка тармазнула і на скрыжаванні ўрэзалася ў самазвал. Бамбізу самазвалу нічога, ў «Жигулёнка» правае крыло моцна пабілася. Болей муж не дазволіў браць машыну. Адносіны між імі ускладняліся. Ірына не магла змірыцца з уціскам яе волі. Сяргей таленавіты хірург, здаровы, прыгожы, быў адзіным сынам у бацькоў, спешчаны, капрызны. Сімпатычны эгаіст, ахрысцілі яго Ірыніны сяброўкі. Шуру ішоў 10-й год, Ксені 6-й, калі Сяргей падаў на развод. Суд з першага разу не развёў іх, маўляў, прычына не сышліся характарамі несур'ёзная, але праз паўгода яны прыйшлі зноў. Суд працягваўся ўсяго некалькі хвілін. Аўтобус мякка пагойдваўся. Суседка Ірыны спала, чулася яе роўнае глыбокае дыханне. Ірына адчувала, што і яе хіліць у сон, але ў галаве яшчэ круціліся думкі пра дом, пра дзяцей. Зрэшты, бабуля з імі не прападуць, ды не маленькія ўжо. Шура вучыцца на першым курсе аўтамеханічнага тэхнікума, Ксеня ходзіць у 5 клас, займаецца музыкай, плаваннем. На час паездкі Ірына папрасіла сваю маці пабыць у іх, памагчы ўнукам. Як бы там ні было, дзеці ў мяне добрыя, падумала Ірына, засынаючы. Прабудзілася яна ад таго, што аўтобус спыніўся. Людміла Сергеевна аб'явіла: «Стаянка паўгадзіны. Хто жадае, можа перакусіць у кафэ. У Смаленск прыедзем позна. Вячэры там не будзе». У кафе, даволі прыстойным, акуратным, Ірына села за столік з Аксанай. Да іх падсеў і вусаты мужчына. Сусед яго, Ігар, рослы чарнявы дзяцёк, стаяў у чарзе ля буфета. Там давалі гарэлку. «Што вы не там?» – спыталася ў мужчына Аксана, паказаўшы вачамі на чаргу ля буфета. «А я загартоўваю характар. Памалу адвыкаю ад гаркухі», – адказаў мужчына. «Дарэчы, давайце пазнаёмімся. Мяне завуць Андрэй». «А па бацьку?» – пільна зірнула на яго Ірына. «Вы хочаце сказаць, што я стары хрыч?» «Калі ласка, Іванович. А вас як зваць велічаць?» «Ірына Михайловна. Толькі вы дарэмна пакрыўдзіліся. Не люблю, калі салідныя сімпатычныя мужчыны называюць сябе Вася, Петя. Не гучыць». «Ну, дзякуй. Дзякуй за камплімент», – зарагатаў Андрэй Іванович. «А мяне завіце проста Аксанай. Бацьку, дарэчы, звалі Фёдорам.
Не думайте, что хочу подкрэсліць сваю маладосць, гулліва зірнула на Андрэя Аксана. Я лічу, што чым меней умоўнасці і цырымоній, тым прасцей і лепш. Да іх падышла афіцыянтка, маладзенькая дзяўчынка з хвосцікам валасоў і пачала таропка запісваць у блакнотик іхні заказ. Вось такой некалі была і я. Сумна падумала Ірына. Успомніла, як з такім хвосцікам валасоў яна сядзела за рулём жыгулёнка, і колькі мужчын заглядваліся тады на яе. У кафэ давялося прасядзець болей паўгадзіны, бо дзяўчынка-афіцыянтка працавала адна, тут адразу столькі едакоў. Сонца ўжо вісела даволі нізка, калі турыстычны чырвоны карус ад'язджаў з гэтага невялічкага прыдарожнага паселішча на самым усходзе Беларусі. Дарога пульсировала без упынку. Насустрач несліся вялізныя як стадолы рэфрыжэратары, кургозы і запацелыя бензавозы, грузавікі з прычэпамі, порсткія легкавікі самых розных марак. «Таварышы!» – зноў зашапялявіў мікрафон Людмілы Сергеевны. «Вы ўжо агледзеліся, трохі пазнаёміліся, нам трэба выбраць старасту групы». «Ірыну Міхайлаўну!» – пачуліся галасы. «Не, ні ў якім разе. Я не згодна, адмаўлялася яна. «Мо лепей выберам мужчыну». «Згаджайцеся, мы забяспечым тыл», – ціха сказаў Андрэй, а ўголас дадаў. «Жанчын у нашай групе большасць, хай кіруюць. Галасую за Ірыну Міхайлаўну». «Усе згодны, каб старастам была Ірына Міхайлаўна. Галасаваць будзем?» – вяла рэй Людміла Сергеевна, якую турысты ўжо ахрысцілі Люськай. З усіх бакоў загаманілі, што галасаваць не трэба, усе і так за яе. Люська павіншавала старасту з выбраннем, сёй той пляснуў у ладкі, наступіла цішыня, толькі роўна нястомна білася сталёвае сэрца ікаруса. Шэрая стужка асфальтоўкі неслася насустрач і слалася пад колы. За акном гусцела цемра. Ірына Міхайлаўна думала пра заўтрашні дзень. Як прыме растоў вялікі. Адчувала, што недарэмна іх рыхтавала Люська, значыць, паселяць у старой хібары. «Давядзецца пазмагацца», – падумала яна. А ліха я згаджалася. І ў той жа час ей было прыемна, што яе выбралі старастам, што за яе былі мужчыны, асабліва Андрэй, які сядзець зусім блізка. Заўтрашні дзень Андрэя Івановича мала непакоіў. Думкамі ён быў у мінулым, хоць і не хацелася яму згадваць мінулае лета, якое прынесла гэтулькі непрыемнасцей. А пачалося ўсё яшчэ ў маі. Познім дажджлівым вечарам пазванілі з міліцыі.
Ваш сын Артём затрыманы, абвінавачваецца ў злачынстве. Ён і яшчэ двое хаўруснікаў знялі лабавое шкло з аўтамабіля «Жигулі». Як мой сын? Гэта нейкая памылка, не можа быць. На жаль, можа. Следчы паклічу вас на гутарку, бывайце здаровы. Развітаўся дзяжурны аддзела міліцыі. У трубцы пачуліся кароткія гудкі, але Андрэй не клаў яе, быццам чакаў, што дзяжурны скажа нешта яшчэ. Адкажа на мноства пытанняў. Як гэта здарылася, што... Хто і саўдзельнікі? Якая роля Артёмкі? Для яго сын яшчэ Артёмка, хоць ужо канчаў 9 клас і ростам параўняўся з бацькам. А для Валі жонкі малодшы сын яшчэ Артёмачка, здаецца, зусім малы, хоць на галаву вышэй за маці. Што з Артёмкам? Што з Артёмкам, дапытвалася жонка, злодзей? Твой Артёмка сядзіць у міліцыі, украў з хаўруснікамі шкло з машыны, ў турму сядзе. А чаму толькі мой? Гэта твая заслуга. Табе ж было не да дзяцей, піў, гуляў. У той вечар яны моцна пасварыліся. А потым Андрэй пайшоў у міліцыю. Падняў на ногі ўсіх сваіх сяброў, нават падключыў знаёмага карэспандэнта, які пісаў пра іхні трэст. Адна акалічнасць абнадзейвала, Артём не выдзіраў шкло. Гэта рабілі два яго хаўруснікі, ён стаяў на шухеры. Кіраваў дарослы, раней судзімы памагаў яму аднакласнік Артёма. Следства вялося марудна, бо нітачка прывяла да іншых злачынцаў, якія перапрадавалі ўкрадзенае. Амаль усё лета Андрэй Іванович не ведаў спакою. Трохі адлягло з душы, калі прыехаў на канікулы старэйшы сын Володя, памужнелы, стройны, прыгожы, якому вельмі пасавала вайсковая форма. З ім некалькі разоў з'ездзілі на дачу на старэнькім запарожцы, якога Андрэй купіў даўно. Потым сябра з Украіны запрасіў Володю ў Крым да сваіх родзічаў. Маці са слязамі прасіла Володю пабыць яшчэ дома, але сын быў настойлівы, няўмольна, не магу падвесці сябра, абяцаў яму, што паедзем разам. Андрэй разумеў, што адгаворваць тут няма сэнсу, адно сказаў: «Глядзі, сын, будзь асцярожны, не ўліпні ў якую гісторыю, а то сапсуеш сабе жыццё, тады не адмыйся, вунь жа ж гэты аболтус улез нейкае замест школы, інстытута, можа загрымець у калонію». Потым адбыўся суд. Артёму прысудзілі 1 год умоўна, так што школу ён закончыць. Уздыхнуў Андрэй Іванович, нібы камень зваліўся з плячэй. Тут надышоў час паездкі ў Варшаву, на якую запісаўся яшчэ вясной, і з лёгкай душой пакаціў, бо ўсё лета, лічы, тырчаў у горадзе, бы на прывязі. Пра залатое кольцо ён тады не думаў. Адпачынак меркаваў правесці на дачы, спарадкаваць агарод, у выхадныя ездзіць з сынам і жонкай у лес, каб разам быць, не пакідаць сына без нагляду. Гэта разумела і жонка, не пярэчыла. І тут пазванілі з работы. Гарыць пуцёўка на экскурсію. Валя на дыбы, вот турыст знайшоўся, толькі б раз'язджаць, а я сядзі дома. Ну дык паехалі разам? Ага, хто ж мяне адпусціць?
а сына аднаго пакінуць, тут жа ўвесь дом перавернуць. Кончылася размова скандалам. І таму ад'язджаў Андрэй з кепскім настроем, але дарога памалу супакойвала. Новыя людзі, новыя ўражанні спрыяюць душэўнай раўнавазе. І на другі дзень турыстам шанцавала. Свяціла сонца, і льсняна блішчаў асфальт. За акном мяняліся краявіды, лес, пералескі, балоцістыя нізіны, праз якія прыставала, мінаючы вёскі і паселішчы, шырокая аўтамагістраль. Гетлюська гуляла ў карты з Валерам Іванкам, баранку круціў Васіль. У люстэрку на кабіне быў уведзён яго густабровы сімпатычны твар, малады, гладка паголены. У смаленскай гасцініцы, новай, утульнай і чыстай, можна было добра выспацца. Да самай Масквы Люська маўчала. Хто чытаў, хто спаў, аўтобус спыняўся на запраўку. Тады купкамі мужчыны сабе, жанчыны сабе разыходзіліся па прыдарожным кустоўі. Ужо вечарэла, калі наперадзе на краі ружавата-сіняга неба выбліснулі залачоныя цыбуліны растоўскіх храмаў. Неўзабаве аўтобус апынуўся на невялікім брукаваным пляцы. За вокнамі замільгалі тоўстыя вежы з байніцамі, бялелася высозная мураваная сцяна растоўскага крамля. Асветленыя заходзячым сонцам, Крэмль, цэрквы, вежы уразілі нейкай незямной прыгажосцю. Ну і красацішча завохкаў Андрэй Іванович. Турысты загаманілі, круцілі галовамі, азіраліся па баках. Якое дзіва! Якое дзіва! Гэта ж трэба было такое зрабіць. Ірына Міхайлаўна чула прыліў сіл, быццам і не было амаль 10-гадзіннай траскі ў аўтобусе, гулу матора, ад якога балела галава. Тым часам аўтобус падкаціў да новага шыкоўнага атэля. Людміла Сергеевна ўскінула на плячо сумку на доўгай почапцы. «Можа, і мне схадзіць з вамі?» – спыталася Ірына. Не, пакуль што не трэба, я разведаю, як там сітуацыя. Люська хуткім крокам, быццам баялася, што яе могуць апярэдзіць, пашыбавала ў атэль. Неўзабаве яна выйшла разам з маладой русявай кабетай у белай тоўстай курцы. Белая куртка аказалася прадстаўніком мясцовага турыстычнага бюро, звалі яе Валянціна Пятроўна, яна будзе суправаджаць групу 2 дні. Валянціна Івановна павіншавала з прыездам у старадаўні рускі горад, паспачувала, што не маюць магчымасці пасяліць групу ў новым атэлі, пра што гэта яны паведамілі мінскаму бюро. А нам ніхто нічога не сказаў. Мы пра гэта не ведалі. Словы абурэння пасыпаліся з усіх бакоў. Валянціна Пятроўна пераконвала, што яна ні ў чым не вінавата, што варта паглядзець тую гасцініцу, якая ім заказана, што раней усе турысты спыняліся там. Старая гасцініца была зусім блізка ад новай, шэрая двухпавярховая будыніна, побач з якой стаяла драўляная развалюха.
Сябры, вы слухали першыя старонкі аповесці Леаніда Левановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Леаніда Левановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Ужо вечарэла, калі наперадзе на краі ружавата-сіняга неба выбліснулі залачоныя цыбуліны растоўскіх храмаў. Неўзабаве аўтобус апынуўся на невялікім брукаваным пляцы. За вокнамі замільгалі тоўстыя вежы з байніцамі, бялелася высозная мураваная сцяна растоўскага крамля. Асветленыя з заходзячым сонцам Крэмль, цэрквы, вежы уразілі нейкай незямной прыгажосцю. Ну і красацішча, завохкаў Андрэй Іванович. Турысты загаманілі, круцілі галовамі, азіраліся па баках. Якое дзіва! Гэта ж трэба было такое зрабіць! Ірына Міхайлаўна чула прыліў сіл, быццам і не было амаль 10-гадзіннай траскі ў аўтобусе, гулу матора, ад якога балела галава. Тым часам аўтобус падкаціў да новага шыкоўнага атэля. Людміла Сергеевна ўскінула на плячо сумку на доўгай почапцы. «Можа, і мне схадзіць з вамі?» – спыталася Ірына. «Не, пакуль што не трэба. Я разведаю, як там сітуацыя». Люська хуткім крокам, быццам баялася, што яе могуць апярэдзіць, пашыбавала ў атэль. Неўзабаве яна выйшла разам з маладой русявай кабетай у белай тоўстай курцы. Белая куртка аказалася прадстаўніком мясцовага турыстычнага бюро. Звалі яе Валянціна Пятроўна. Яна будзе суправаджаць групу 2 дні. Валянціна Пятроўна павіншавала з прыездам у старадаўні рускі горад, паспачувала, што не маюць магчымасці пасяліць групу ў новым атэлі, што пра гэта яны паведамілі мінскаму бюро. «А нам ніхто нічога не сказаў. Мы пра гэта не ведалі нічога!» Словы абурэння пасыпаліся з усіх бакоў. Валянціна Пятроўна пераконвала, што яна ні ў чым не вінавата, што варта паглядзець тую гасцініцу, якая ім заказана, што раней усе групы спыняліся там. Старая гасцініца была зусім блізка ад новай. Шэрая двухпавярховая будыніна, побач з якой стаяла драўляная развалюха, якая некалі таксама была гасцінным домам. Да і цяпер там жылі людзі.
Турысты з сумкамі, сакваяжамі збіліся ля ўваходу ў гасцініцу. Уваход быў, канечне, з двара, а парадны зачынены. Тут ужо Ірына ўзяла ініцыятыву ў свае рукі і першая апынулася ля акенца дзяжурнай. Тая неахвотна адказала, што нумары ў іх 3- і 4-месныя, гарачай вады няма, туалет і ўмывальнік у канцы калідора. Андрей Иванович, составьте компанию. Поглядим, что нам пропонуют. Покажите, коли ласка, наши нумары. Дзяжурная сталага веку мажная кабета ўзяла звязку ключоў і важна поплыла па калідоры. Ірына, Аксана і Андрэй пайшлі за ёю след. Яны агледзелі некалькі нумароў, усюды патыхала халоднай вільгаццю і прэллю в окнах шчыліны дзьмеў вецер, паўзалі па пыльных падаконніках таўсматыя чорныя мухі. Агледзелі ўмывальнік і туалет. Па калідоры прайшлі некалькі вальяжных смуглявых мужчын-каўказцаў. Вось што, таварышы. Ірына звярнулася да групы. Нумары кепскія, недагледжаныя. Халадэча, вільгаць, поўна мух, вакол антысанітарыя. Ці варта нам згаджацца на такое жытло? 3 ночы мучыцца. Пасля такой дарогі не памыцца, не адпачыць. Тут вон гандляроў панаехала. Мо яны і ў новую гасцініцу паналезлі за хабар, а нас сюды загналі. А для адчэпу гавораць пра замежных турыстаў. Уставіла свае 3 грошы Таццяна. Дзе ваша начальство? Хай вырашае. Мы не згодны, рашуча сказала Ірына. Валентина Пятровна яшчэ болей разгубілася, залепятала, што дырэктар бюро у адпачынку, ёсць намеснік, але у яе няма тэлефона на кватэры. Трэба выклікаць яе сюды, пачуліся галасы. Вырашылі ехаць на кватэру намесніцы дырэктара на аўтобусе. Паселі з рэчамі, каб у гэтую старую гасцініцу не вяртацца. Намесніца, на хаду зашпільваючы цёмны плашч, увайшла ў аўтобус, пачала даводзіць тое самае, зрэдку зыркаючы на Валентину Пятровну, быццам тая была галоўнай віноўніцай непаразумення. Аўтобус зноў падруліў да новага атэля. Усёй грамадой рушылі турысты ў вестыбюль. Шырокі, прасторны, але з нізкай столлю, як і ўсе сучасныя вестыбюлі. Дзяжурылі 2 жанчыны, адміністратар і касірка. Яны дружна накінуліся на Ірыну, як толькі яна заікнулася пра свае прэтэнзіі. «Жанчына, што вы тут выступаеце?» Адміністратар высілася над шкляным акенцам і зверху ўніз пазірала праз акуляры. На яе твары было здзіўленне. Ну, хто там адважыўся запярэчыць? «Вінавата ваша бюро. Мы цяпер нічога не можам зрабіць. Дырэктар наш на бальнічным. У нас няма ніводнага вольнага нумара. Заўтра прыязджаюць замежныя турысты, вам заказаны нумары ў другой гасцініцы. Людзі там жывуць і не скардзяцца». «А чаму ў вашай гасцініцы столькі цёмных вокнаў, калі няма свабодных нумароў?» Падступілася бліжэй да акенца Аксана. «Людзі вячэраюць. Вячэраюць, да, ці мала хто куды пайшоў?» Уступіла ў гаворку хударлявая касірка.
Ірына папрасіла ў іх нумар тэлефона дзяжурнага райкома партыі. Ёй сказалі, што нумара яны не ведаюць. Доўга званіла Ірына ў даведачную, пакуль дазналася нумар тэлефона, пазваніла ў райком. Дзяжурны сказаў, што ён не можа нічога вырашыць, бо не ў курсе справы, нумары пакінулі для ўдзельнікаў семінара, які неўзабаве павінен адбыцца, займаўся гэтым другі сакратар. Ірына пазваніла на кватэру другому сакратару, растлумачыла сітуацыю. Той папрасіў перадаць трубку адміністратару. У адміністратара, дзябёлай гучнагалосай кабеты, раптам прарэзаўся мяккі далікатны галасок. Яна слухала, падтаквала, часта паўтарала: «Вы ж пойміце наше палажэнне». Нарэшце яна паклала трубку, грозна павярнулася да акенца, ля якога стаялі Ірына і актывіст, але раптам твар яе засвяціўся вінаватай усмешкай. Во, і дырэктара паднялі з пасцелі. Не даюць вам і пахварэць. Дырэктар, малады мужчына ў цёмных акулярах, клячастым пінжаку, які мешкавата сядзеў на яго вузкіх плячах, таксама пачаў даводзіць, што ні ў чым не вінаваты. Гаварыў ён ціхім, глухаватым голасам, зрэдку пакашліваў у кулак. Раіў пераначаваць сёння ў старой гасцініцы, а заўтра нешта прыдумаюць. Але госці не адступалі. Да дырэктара падышла пажылая турыстка, сказала, што яна ветэран вайны і працы, цэлы дзень трэслася ў аўтобусе, цяпер тут вечар сядзіць, у яе цяклі ногі, дубела спіна. Адзін нумар ёсць. Люкс, калі ласка, угодліва сказал адміністратар. Толькі давядзецца даплаціць. Я згодна на любую даплату. То, можа, і маю сяброўку паселіце, яна таксама пенсіянерка. Ну вось, бачыце, адзін нумар знайшоўся. Вы пашукайце яшчэ, дык і на ўсю групу знойдзецца, усміхнулася Ірына. Ой, жанчына, ну, няўжо вы не верыце нам? Ну, якія вы беларусы настырныя, упікнул адміністратар. Не, мы не настырныя. Мы любім справядлівасць. Я, дарэчы, руская, дакладней, бацька рускі, маці беларуска. А ў нашай групе не толькі беларусы, ёсць рускія, украінцы, літоўцы. Проста мы за тое, каб усё было па-людску.
Ну, мы ж не виноватыя, што ў вашым бюро зрабілі не па-людску. Мы папярэдзілі іх, зноў даводзіў дырэктар. І вас падвялі, і нас паставілі ў дурацкае становішча. Ёсць яшчэ некалькі нумароў. Аддадзім вам, аддадзім, а прыедуць турысты, куды іх дзець? А мы не людзі? Загаманілі турысты. Дырэктар пачырваніў, павысіў голас і адрэзаў. Колькі можаце, пасяліце. Астатніх у старую гасцініцу. Зіркнуў з-пад цёмных шкельцаў на адміністратара. Да пабачэння. Павярнуўся, прыгнуўшыся, пайшоў па калідоры. Знайшліся яшчэ 3 нумары. Туды таксама пасялілі самых пажылых. Ой, ну вось што. Мы стаміліся. Дзень за рулём, мы едзем у старую гасцініцу. Хто хоча з намі, паехалі, рашуча сказаў казачны Іванка. Андрэй весь час быў побач з Ірынай, памагаў ёй дазваніцца да начальства, але адчуваў стому ва ўсім целе. Галава гудзела, ды падсілкавацца пара. Ірына Михайловна, можа, ў старой пераначуем, а? Заўтра разбяромся, прапанаваў ён. Сапраўды, давайте так зробім, падтрымаў Андрэя ягоны сусед Ігор Пятровіч. Не. Мы будем начаваць тут і нікуды не пойдзем. Ім бы сплавіць нас, а вы едьце. Таварышы, хто хоча, калі ласка, едьце ў старую гасцініцу, гучна сказала Ірына. Юрасік, ідзі ты з мамай, павярнулася яна да хлапчука гадоў 10 самага юнага турыста. Не, я застануся, я разам з усімі. Ён ужо ляжаў на крэсле, паклаўшы галаву на матчыны калені і з цікавасцю назіраў за падзеямі. Андрэй, Ігар пайшлі ўслед за вадзіцелямі. Чалавек 7 маладых дзяўчат, некалькі жанчын больш сталага веку пайшлі за імі. Спаў Андрэй адзін у нумары, дзе стаялі 3 ложкі. Спачатку было холадна, ён лёг у світары і шкарпэтках. А потым угрэўся, зняў світары і шкарпэткі і прачнуўся, калі ўжо развіднела. Напроці старой гасцініцы быў рынак, ля ўязной аркі збіліся машыны, сям-там стаялі фурманкі, з усіх бакоў ішлі з парасонамі людзі. Раніца выдалася шэрая, туманная, з неба сыпаўся дробны мжысты дождж. Да сняданку была яшчэ добрая гадзіна, і ён пакіраваў на рынак. Першае, што яго здзівіла, гэта машыны, сярод якіх многія мелі украінскія і літоўскія нумары. Рынак быў пабудаваны, мабыць, даўно. Меліся тут крытыя галерэі, якія занялі гандляры розным таварам. Спачатку Андрэй вырашыў купіць нейкую тарбэчку, каб потым туды складваць сувеніры, хоць на многае не разлічваў, бо грошай лішне з сабой не браў. Ён запытаўся, колькі каштуе мацерчатая тарбэчка, узяў яе ў рукі, але тут нехта таўхануў яго пад локаць. «Голубок, вам нужна сумочка!» Аккуратно яснавокая бабуся позирала на яго. «Пойдемте, я вам покажу отличную сумочку!» Круглаокаючы гаварыла яна і тут жа пацягнула за сабой.
Юркая бабуся ў балоневай курцы і гумовіках ішла хутка, нібы рассякала натоўп. Неўзабаве яна падвяла Андрэя да стала, на якім ляжала некалькі сумак з белымі пластмасавымі ручкамі. Па баках сумак чырваніліся буйныя кветкі. «Вот, для жены подарок. Крепкая, двойная, ничего не протечет, и всего-то 3 рублика». Андрэй не вытрымаў націску бабусі, купіў сумку і пайшоў далей. Чаго тут толькі не было. І вязаная, і плеценая, і выразаная, і шытая, і печаная. І цэны даволі прыстойныя. Андрэю кінулася ў вочы кароткая вуда для лову з лодкі ці для зімовай рыбалкі. Купіў яе для Арцёма, які раней часта бегаў з вудаю на возера. Успамін пра сына знова будзіў трывожныя думкі. Як ён там вучыцца, кім будзе малодшы сын, умоўна асуджаны злодзей. На рыначным пляцы таксама былі крытыя павільёны, але месца для ўсіх гандляроў не хапала. Хто размясціўся на сталах, а той сёй падсцілаў цэлафан і раскладваў свае вырабы на асфальце. На адным стале былі раскладзены вязаныя рукавіцы, шапачкі, шкарпэткі. Купляць іх Андрэй не збіраўся, жонка Валя любіла і умела вязаць, і ён проста параўноўваў гэтыя вырабы з валенымі. Зацікавілі яго прыгожыя драўляныя лыжкі, весела і ярка распісаныя. Ён выбраў самай доўгай ручкай. Жонка даўно хацела мець такую лыжку, бо ёй зручна размешваць варэнне, калі яно кіпіць на пліце. Андрэева сумка адразу пацяжэла, калі ён паклаў туды лыжку. Прадавалася багата кніг, школьных падручнікаў. Цемнавалосыя смуглявыя мужчыны бойка гандлявалі буйнымі чырвонымі памідорамі, цёмна-зялёнымі паласатымі кавунамі. Багата было рознай зеляніны мясцовага паходжання. Цэны прыкладна такія, як і на мінскім рынку. Пачаў народ нешта рабіць, а то ж толькі гарэлку пілі. А як будзе болей тавараў, большы выбар, то і цана ўпадзе, разважаў Андрэй. Дождж тым часам памацнеў. Андрэй шкадаваў майстроў, якія змушаны былі раскладваць свае вырабы пад адкрытым небам. Да сняданку заставалася небагата часу, і ён пакіраваў да выхаду. У новым атэлі бунт працягваўся. Андрэй убачыў Ірыну, прыкмеціў яе пад вачамі цёмныя кругі. Мабыць, зусім не спала. Ірына усміхнулася яму. На пытанне, як справа, адказала: «Не здаёмся. 15 жанчын і Юрасік начавалі на крэслах. Чакаем прадстаўніка райкома». Прадстаўнік прыехаў неўзабаве. Малады русявы мужчына з акуратным праборам на круглай галаве, у шырознай балоневай курцы, высокіх гумовых ботах. Ён папрасіў прабачэння, што ў такім выглядзе. Наважыўся ехаць на паляванне, а тут яго накіравалі сюды. Выслухаў Ірыну, дзяжурных, і важка сказаў: «Турист всегда прав. Расселяйте группу, потом будем разбираться». Адміністратар хмура зіркала на кожнага, каму выдавала ключ.
Рассяленне і сняданне прайшлі хутка, і вось ужо турыстычны карус коціць па вуліцах старажытнага горада. Мясцовы гід, сімпатычная круглатварая жанчына, нізкім грудным голасам прыгожа окаючы, расказвала пра свой горад, самы прыгожы горад Залатога кальца России, пра возера Нера. В голубое зеркало озера, словно очарованная красавица, смотрится ростовский Кремль, завученно поведал экскурсовод. Когда въезжаешь в город со стороны Москвы, глазам открывается чудесная панорама. Белые башни, стены Кремля, пятиглавый монументальный Успенский собор. Он, хотя и стоит поодаль Кремля, композиционно связан с ним. Так задумал ростовский митрополит Ионас Исоевич. Его замысел талантливо воплотил зодчий Петр Досаев. Дополняет панораму нашего города величественный ансамбль Спаса Яковлевского монастыря, который стоит на самом берегу озера. Вот оттуда мы начнем наше знакомство с Ростовом Великим. Турысты сядзелі, нібы зачараваныя прыгожым пявучым голасам гіда, дзівосным архітэктурнымі ансамблямі старадаўняга горада. Галовы турыстаў, як сланечнікі за сонцам, дружна паварочваліся то ў адзін, то ў другі бок. Дачуліся, што група скандальная, дык нас ужо ахрысцілі, дык, мабыць, далі самага лепшага экскурсавода, шапарнула Андрэю Ірына. У яе голасе пачуліся радасць і задаволенасць перамогаю, да і твар яе пасвятлеў, вочы пазіралі з годнасцю, смела і ясна, быццам не было бяссоннай ночы. Так, слухаць гіда прыемна. Майстар, пагадзіўся Андрэй. А вось надвор'е кепскае, але тут ужо нічога не зменіш, нават бунт не дапаможа. Хто бунтаваў, а хто мірна спаў, пікнула яна. А, я салдат, магу пераначаваць у любой гасцёўні, нават у палатцы. Ах, калі б разам з вамі? Не загаворвайцеся, памахала тонкім пальцам Ірына. Андрэй даўно прыкмеціў залаты пярсцёнак на левай руцэ. Значыць, жыве Ірына без мужа. Сябры, вы слухали старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Літаратурная анталогія. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў.
Літаратурная анталогія. Шановні слухачі, пропонуємо вашій увазі старонкі оповісті Леоніда Лівановича «88», виконавця артистка Маргарита Захария. В голубое зеркало озера, словно очарованная красавица, смотрится ростовский Кремль, заучено поведал экскурсовод. Когда въезжаешь в город со стороны Москвы, глазам открывается чудесная панорама. Белые башни, стены Кремля, пятиглавый монументальный Успенский собор. Он, хотя и стоит поодаль Кремля, композиционно связан с ним. Так задумал ростовский митрополит Иона Сысоевич. Его замысел талантливо воплотил зодчий Петр Досаев. Дополняет панораму нашего города величественный ансамбль Спасо-Яковлевского монастыря, который стоит на самом берегу озера. Вот оттуда мы начнем наше знакомство с Ростовом Великим. Турысты сядзелі нібы зачараваныя прыгожым пявучым голасам гіда, дзівоснымі архітэктурнымі ансамблямі старадаўняга горада. Галовы турыстаў, як сланечнікі, за сонцам дружна паварочваліся то ў адзін, то ў другі бок. Дачуліся, што група скандальная, так нас ужо ахрысцілі. Дык, мабыць, далі самага лепшага экскурсавода, шапарнула Андрэю Ірына. У яе голасе пачуліся радасць і задаволенасць перамогаю, да і твар яе пасвятлеў, вочы пазіралі з годнасцю, смела і ясна, быццам і не было бяссоннай ночы. Слухаць гіда прыемна, майстар, пагадзіўся Андрэй. А вось надвор'е кепскае, але тут ужо нічога не зменіш, нават бунт не дапаможа. Хто бунтаваў, а хто мірна спаў, пікнула яна. Я салдат, магу пераначаваць у любой гасцёўні, нават у палацы. Эх, калі б разам з вамі... Не загаворвайцеся, памахала тонкім пальцам Ірына. Андрэй даўно прыкмеціў златы пярсцёнак на левай руцэ, значыць, жыве Ірына без мужа. Тым часам аўтобус спыніўся каля высознай мураванай сцяны. Турысты сыпанулі ўслед за гідам. На вуліцы сеялася халодная, дробная імжа. Усе параскрывалі парасоны. Ірына і Аксана хаваліся пад адным чырвонапярэстым, бы мухамор парасонам. Андрэй раскрыў свой стары чорны, але даволі шырокі парасон, паклікаў Ігара, які стаяў без шапкі пад дажджом. Пярэстым гуртам падышлі турысты да манастырскай брамы, над якой высіліся калону, венчанай купалам, быццам велізарным парасонам. Вартаўнік сказаў, што ўваход на тэрыторыю і ў Дзімітраўскую царкву толькі па білетах і што трэба ісці ў касу. А дзе каса? Выступіла наперад Ірына. Андрэй Іванович, не жадаеце схадзіць у разведку? Андрэй узяў Ірыну пад руку, падняў вышэй парасон, каб ён прыкрываў болей спадарожніцу, чым яго самога, і яны пакіравалі да касы.
Ірына вырашыла ўзяць білеты на ўсю групу, каб зэканоміць час, а ёй потым збяруць грошы, і мінскія турысты ўвайшлі на тэрыторыю манастыра. Экскурсавод расказвала і паказвала зачаццеўскі храм, дзе лячылі жанчын ад бясплоднасці, пра Дзімітрыўскую царкву, выдатны помнік рускага класіцызму. Турысты, задраўшы галовы, глядзелі на высачэзную будыніну пад магутным круглым купалам, вакол якога тырчалі 4 ніжэйшыя, меншыя купалы. Пабудовы манастыра сапраўды моцна ўражвалі, але ўсюды псавала выгляд недагледжанасць, смецце. Сям-там сцены манастыра абвальваліся. Кінуўся ў вочы вялізны плакат, напісаны старославянскімі літарамі «Всем миром на возрождение Ростова Великого». Вы бачыце, што сям-там разбураюцца помнікі. Гэта наша руская безалабернасць. Раней раствор рабілі на яйках, таму кладка не разбуралася. А цяпер і цэменту не даюць па норме, ды і тынкоўка абвальваецца. Адчувалася, што экскурсавод любіць свой горад. Яна тут нарадзілася, з гонарам гаварыла «Растоў – цэнтр рускага агародніцтва». Пётр I пасылаў растоўскіх людзей у Галандыю спасцігаць сакрэты агародніцтва. На жаль, сакрэты гэтыя страчаны. Калі выходзілі з манастыра, на душы ў Андрэя было нейкае дваістае пачуццё, гонар і здзіўленне перад майстэрствам, умельствам, працалюбствам тых далёкіх людзей і крыўда, што не шануем, не беражым памяць пра іх, што кепска гаспадарам на зямлі сваіх продкаў. Дождж парадзеў, але зусім не перашчук. Стары дзядок у зімовай блавушцы прадаваў 2 шчупакоў. «Колькі?» – запытаўся Андрэй. «Который побольше 4, а меньшого отдам за трояк», – ліха адказаў дзядок і пільна зірнуў на яго. «Эх, каб дамоў было бліжэй, купіў бы такія шчупакі нядорага», – Андрэй гаварыў шчыра. Тоўстыя, шырозныя, такімі звычайна бываюць азёрныя шчупакі, кожны з якіх важыў больш за кіло, каштавалі гэтых грошай. «Возера Нера і зараз яшчэ багата рыбай, а не толькі сапрапелем», – пачуўся пявучы голас гіда. Затым турысты апынуліся перад крамлём. Дождж памацнеў, ішлі прыгнуўшыся пад парасонамі, гуртам яны хадзілі ад адной царквы ў другую, доўга тэпалі па галерэі, крокі гулка раздаваліся ў цішы. Сёй-той з цікаўных заглядваў праз байніцы. Выснула галаву Ірына. Следам за ёй зірнуў і Андрэй. Мокрыя дахі храмаў, жоўта-рудыя дрэвы загароджвалі далягляд. У царкве ўваскрэсення і ў храме Іоанна Багаслова хацелася затрымацца, пабыць аднаму. Ды дзе там? Усюды былі натоўпы турыстаў, кожны гід тлумачыў свайму статку, і ўсе галасы зліваліся ў суцэльны гул.
Што ж ты тут убачыш, адчуеш у гэтым гамусе, уздыхнула Ірына. Андрэй моўчкі кіўнуў, бо і ён думаў пра тое ж самае. І ўсё ж, калі ўвайшлі ў царкву Спаса на сенях, падалося, што дзень пасвятлеў. Дзесьці свеціць мяккае вераснёўскае сонца. Гэтаю цеплынёй святло выпраменьвалі фрэскі, блакітна-жоўтыя, святочныя, якімі былі распісаны сцены і выгнутая столь. Здалося, што духі вясёлкі трымаюць на сабе высокую столь і дзіўнай формы тонкай работы каваную люстру. Андрэй успомніў жырандолю Паўлюка Багрыма ў царкве пад Баранавічамі, і яму захацелася сказаць пра гэта Ірыне, але яе поруч не было. Парасон іх тут не звязваў. Ён убачыў, як віхрасты Юрасік стаяў, разявіўшы рот, а маці тузала яго, нешта ціха гаварыла. На ягонай куртцы паблісквалі некалькі значкоў. Андрэй абышоў круга царкву і азірнуўся на голас. Яго клікала Ірына. Група была ўжо на выхадзе, а на вуліцы чакала яшчэ адна радасць. Раптам ударылі, загаманілі званы. Усе турысты пазадзіралі галовы. «Мама, мама, званоў 13 штук!» – крычаў Юрасік. А званы заліваліся. Густа бомкаў самы вялізны, яму падтаквалі густымі залівістымі галасамі яго малодшыя браты. А малеча рассыпалася дробным звонам. І ўвесь гэты магутны аркестр нібы ўзнімаў чалавека над зямлёю, распрамляў ягоныя плечы і душу. Добра, што паехаў, падумаў Андрэй, згадаўшы, як няпроста было яму выбрацца ў гэтую дарогу. Харчаваліся турысты ў сталоўцы пры гасцініцы. Уранні яны доўга стаялі ў чарзе, бо Люська не здала нейкую накладную. Пастаялі ў чарзе і ў абед. Спачатку мажныя кабеты ў пакамечаных бруднаватых халатах дапытваліся: «А дзе вашы астатнія людзі, маўляў, калі збяруцца ўсе, тады і пачнём карміць». І толькі калі выцягнуўся даўжэзны хвост чаргі, яны ўзяліся за палоннікі, пачалі наліваць у талеркі боршч. Елі хутка, моўчкі, адносілі посуд і збіраліся ў вестыбюлі. Па абедзе меркавалася паездка ў Барысаглеб. Пасля растоўскага Крамля манументальны старажытны Барысаглебскі манастыр ужо не так уражваў. І сцены таўшчэзныя, і вежа непрыступны, і партал царквы Барыса і Глеба незвычайны, адметны, ззялі нябесным блакітам макаўкі Сергіеўскай царквы. Пра ўсё гэта павядала новы экскурсавод. З ахвотай паказвала, а слухалі яе няўважліва. Для аднаго дня было замнога інфармацыі, пераварыць, асэнсаваць было немагчыма.
А яшчэ па праграме чакала царква Іана Багаслова на Ішне. Прадбачлівыя турысты пакідалі трохі месца і для яе, бо чулі пра незвычайную прыгажосць і хараство царквы. Яна паказалася здаля. Невялікая, зграбная, востры шпіль, за ім сціплы купал, пакрыты старадаўнімі асінавымі дошчачкамі, якія серабрыліся быццам рыбіна луска. А сама царква была чырвоная, стаяла сярод лугавіны між высокіх дрэў, атуленых кустоўем з лімонна-жоўтым лісцем. Аўтобус да самай царквы пад'ехаць не змог, перашкаджала чыгунка вузкакалейка. Па ўтаптанай цупкай сцежцы турысты пацягнуліся да царквы. Наперадзе ішла Валянціна Пятроўна, растоўская пякунша, у нязменнай белай куртачцы, нібы снягурка. Цяпер яна ўжо, мабыць, так не злавала на скандальную групу з Беларусі. Андрэй тупаў побач з Ірынай, хоць дажджу і не было, ён адчуваў, што яго цягне да гэтай жанчыны. Такое пачуццё ён ужо і забыў, ды яна зусім не пазбягала яго, ахвотна гаварыла з ім. Андрэй спытаўся ў Ірыны, як яна сябе адчувае, бо ноч не спала, пад вачамі былі карычневыя кругі. Дзякуй вам за клопат. Нічога, трымаюся. Па дарозе ў Барызаглеб хвілін на 10 адключылася, сама не прыкмеціла, як задрамала, ды так моцна, здаецца, і адпачыла. На дзвярах царквы вісеў вялізны замок. Валянціна Пятроўна пакіравала на кватэру да вартаўніка. Невысокі, шчуплаваты, стары, адамкнуў замок. «Прошу, пожалуйста, входите», — сказаў ён і пашкандыбаў наперадзе. Калі турысты абступілі яго у халодным пустым храме, дзе гулка раздаваліся іхнія крокі, дзядок загаварыў, яго нягучны голас раптам запоўніў усю прастору і залунаў дзесьці пад купалам. Настолькі моцная была тут акустыка. Вартаўнік апавядаў, што царква будавалася 3 гады. З 1687 па 1689. Ёй 300 гадоў. З 1928 па 1958 год 30 гадоў была зачынена, маўчалі яе званы. Майстры будавалі царкву толькі тапаром. Піла разбурае валокны дрэва, і яно не мае ўжо той трываласці. Рабілі на совесць, распавядаў дзядок. Знутры нават не відаць, дзе бервяно з бервяном злучана. Так шчыльна падагналі, што брытвачку не ўсунеш. А ў 19 стагоддзі зрубілі званніцу. Ужо не тое, і цвіку лезе ў шчыліны. Даўнія майстры рабілі не за грошы, а за веру, на совесць. А званніцу будавалі майстры-шабашнікі, кажучы сённяшнім словам. Турысты пачалі задаваць пытанні. Чаму будавалі царкву ў голым полі, вакол яе ўсяго некалькі хат? О, не на голым, не на пустым месцы, а на бойкім. Рака Ішня была суднаходная, сяло люднае. Рака абмялела, бяздумна разворвалі зямлю, высякалі лясы.
Рака ператварылася ў канаву, сяло апусцела, асабліва за 30 гадоў, калі маўчалі званы. Вартаўнік другі раз успомніў пра 30годдзі і толькі тады прымусіў Андрэя задумацца і аж скалануцца. На тыя гады выпалі прымусовая калектывізацыя, крывавы 37, вялікая чынная. Званы маўчалі, гучалі стрэлы, гінулі нявінныя, чуліся роспачныя галасы «Божа, за што?», грымелі выбухі, раўлі танкі, грукаталі салюты, а званы маўчалі. Храмы пусцелі, свечы не асвятлялі цемру. Бедныя людзі, колькі яны выпакатувалі, білася ў галаве тужлівая думка. Андрэй стаяў перад аналоем, слухаў старога, углядаўся ў цёмныя старадаўнія іконы. А дзядок між тым загаварыў пра тое, што званы не так сабе звоняць. Яны не толькі паднімаюць дух людзей, а і здольны забіваць вірусы грыпу, жаўтухі, тыфознай палачкі, якія гінуць ад ультрагукавой радыяцыі. Гэта вельмі зацікавіла турыстаў. Яны засыпалі старога пытаннямі, асабліва старалася Ірына, па голасе адчувалася, што яна не зусім верыць царкоўнаму вартаўніку, хоць усе астатнія ахвотна паверылі. Дык вось чаму нас грып замучыў, званы панішчылі. Жывём, як у цемры, ядзім ды спім, сумна сказала Аксана. Ну, што ж ужо так змрочна, Аксана Фёдоровна? Гэта на вас не падобна. Газеты ж чытаем, у кіно ходзім, тэлевізар глядзім, і пасля поўначы взгляд не адпускае. Ці то жартам, ці то ўсур'ёз, сказаў Ігар. А што кіно? Што кіно? Адна распуста. З хлопцам такі пасці брыдка. Падала голас маладая дзяўчына ў шэрай вязанай сукенцы, упрыгожанай унізе палосамі, на нагах старэнькія басаножкі. Бедная дзяўчына, як яна ходзіць у іх? На вуліцы ж холад, дождж. Пашкадаваў яе Андрэй. Это который взгляд, где молодые антихристы распинаются. Да они отца родного не пожалеют. Честный работник ночью спит, а то взяли моду ночами у телевизора сидеть, а на работе клевать носом, сердито сказал дядок. Турысты пачалі гучна, бязладна спрачацца. Хто лаяў, хто браняў взгляд. Перакінуліся на часопісы. Адны лаялі аганёк, другія хвалілі яго. Гаманлівым узрушаным натоўпам пакіравалі турысты да выхада. Андрэю не хацелася ісці адсюль. Ногі яго найбыццам прыраслі да старадаўніх маснічын. Яму хацелася яшчэ пагаварыць з гэтым дзіўным чалавекам. І ён спытаўся вартаўніка, кім той працаваў раней, якую мае прафесію. О, образованица-то у меня всего 7 классов. Но долгое время работал главбухом тут на одном предприятии.
Самопасом изучил весь церковный ритуал, хотя сам в Бога не верю. И вот, работаю сторожем и внештатным экскурсоводом. Ну, а пасля вас хто гэтым будзе займацца? Ох, да. Трудненький вопросец. Я старик, звонарю лет побольше моих. Правда, у него сын старшой имеет интерес, помогает звонить, а то у меня внучок тянется к этому делу. Авось не заглохнет, дело то святое. Стары зірнуў на Андрэя яснымі, чыстымі, як у дзіцёнка вачамі. Пайшлі, Андрэй Іванович. Ірына далікатна ўзяла яго пад руку і стала побач з ім. Пачала дзякаваць старому за цікавы шчыры расказ. Андрэй таксама падзякаваў і зноў падумаў, як добра, што ён паехаў сюды. Ведаеце, у мяне нехрышчонай атэісткі нешта зварухнулася ўнутры ў гэтым храме, ціха сказала Ірына. Калі яны выйшлі з царквы. Сябры, вы слухали старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Это который взгляд, где молодые антихристы распинаются. Ой, да они отца родного не пожалеют. Честный работник ночью спит, а то взяли моду ночами у телевизора сидеть, а на работе клевать носом. Сердито сказал дядок. Турысты пачалі гучна бязладна спрачацца, хто лаяў, хто абараняў взгляд, перакінуліся на часопісы, адны лаялі аганёк, другія хвалілі яго. Гаманлівым узрушаным натоўпам пакіравалі турысты да выхада. Андрэю не хацелася ісці адсюль, но ягоныя быццам прыраслі да старадаўніх маснічын. Яму хацелася яшчэ пагаварыць з гэтым дзіўным чалавекам, і ён спытаўся ў вартаўніка, кім той працаваў раней, якую мае прафесію. О, образованица-то у меня всего 7 классов. Но долгое время работал главбухом тут на одном предприятии. Самопасом изучил весь церковный ритуал, хотя сам в Бога не верю.
И вот работаю сторожем и внештатным экскурсоводом. Ну, а пасля вас хто гэтым будзе займацца? Да, трудненький вопросец. Я старик, звонарю лет побольше моих. Правда, у него сын старшой имеет интерес, помогает звонить. А у меня внучок тянется к этому делу, а вось не заглохнет дело то святое. Стары зірнуў на Андрэя яснымі, чыстымі, як у дзіцёнка, вачамі. Пайшлі, Андрей Иванович. Ірына далікатна ўзяла яго пад руку і стала побач з ім. Пачала дзякаваць старому за цікавы шчыры расказ. Андрэй таксама падзякаваў і зноў падумаў, як добра, што ён паехаў сюды. Ведаеце, у мяне нехрышчонай атэісткі нешта зварухнулася ўнутры ў гэтым храме, ціха сказала Ірына, калі яны выйшлі з царквы. У гасцініцу вярнуліся, калі ўжо сутоніла. Зноў пайшоў дождж. Пасля вячэры Андрэй прылёг пачытаць, пагартаць буклеты, якія купіў тут. Неўзабаве адчуў, што хіліць у сон, распрануўся і шуснуў пад коўдру. Ігор, які пасяліўся з ім, некуды пайшоў. Ноччу Андрэй прачнуўся ад рэзкага болю ў жываце, пайшоў у туалет. Да раніцы яшчэ 3 разы хадзіў, боль у жываце не пераставаў. На сняданку ён выпіў толькі чаю, гэта заўважыла Ірына. Вам блага? Што з вамі? А нічога, нешта не здаровіцца. Мабыць, атруціўся, што я мог такое з'есці. Пайшлі, я вас падлячу. Ды не трэба, не клапаціцеся, пройдзе. Пайшлі, у дарозе такая справа. Ну, пайшлі. Яна ўзяла яго пад руку і павяла ў свой нумар, які аказаўся непадалёку ад яго, Андрэевага. Ірына адчыніла тумбачку, дастала нейкія рудавата-карычневыя таблеткі ў цэлафане, адрэзала нажніцамі, наліла з графіна вады. Глытайце, гэта энтэрэсептол. Усякую пошасць забівае. Андрэй каўтануў таблетку, глынуў вады. Буду жыць? Усміхнуўся ён. Будзеце. Ірына нешта хацела сказаць яшчэ, але стрымалася, зноў схілілася над тумбачкай. Андрэй падзякаваў і пайшоў. Да Ярослаўля даехалі хутка. Шырокая шаша з двухбаковым рухам дазваляла развіваць вялікую хуткасць, не баючыся лабавога сутыкнення. Турыстычны карус, мабыць, таксама ўзрадаваўся добрай дарозе, і мчаў ён весела і хутка. За рулём быў зноў казачны Іванка, засяроджаны, сур'ёзна, але на твары блукаў цень ад усмешкі, як водбліск зары. Здавалася, скажы яму слова, і ён зарагоча. Валянціна Пятровна расказвала, як будавалася дарога. Андрэй слухаў яе і толькі паспяваў чытаць указальнікі. Сямібратава, Макарава, Шалаева. Раптам злева ад шашы ўдалечыні паказаліся чырвоныя факелы. Валянціна Пятровна нібы між іншым зазначыла, што гэтыя факелы гараць ужо шмат гадоў. Там нафтаперапрацоўчы завод, і вось газ, які выдзяляецца, спальваецца, бо яму не могуць знайсці прымянення. Праўда, нібыта будуецца нейкае прадпрыемства, дзе скарыстаюць і гэты газ, і факелы перастануць грэць неба. Горад паўстаў нейк адразу. Сталёва-шэрая шырокая стужка Волгі, залачоўныя купалы саборавых храмаў, белыя дамы ў засені зялёных з лёгкай жаўцізною дрэў.
З моста цераз Волгу горад быў як на далоні, прамыя вуліцы, белыя квадраты гарадскіх кварталаў. Усюды радавала вока чысціня, красаваліся дагледжаныя саборы. Парадокс гісторыі: некалі Яраслаўль будавалі як фарпост Растова Вялікага. Цяпер ён прыкрываў сталіцу княства з паўночнага боку. А цяпер Яраслаўль вялікі прыгожы горад, Растов толькі некалі быў вялікім. У турыстычным бюро ўзялі мясцовага гіда, таксама жанчыну, як усе гіды, яна пачала сыпаць лічбамі, звесткамі, што іхні горад самы прыгожы на Волзе, што ў ім мноства помнікаў гісторыі і культуры, што Яраслаўль калыска рускага тэатра, тут утварылася свая асобая школа дойлідства, і што ў Спасскім манастыры граф Мусін Пушкін знайшоў рукапіс слова палку ігравым, і што мастацкі музей адзін з самых вядомых у горадзе. Аўтобус імчаў па вуліцы гарадка, каля бела-жоўтага будынка класічнага стылю, трохі суцішыў хаду. У гэтым доме вучыўся ваш беларускі паэт Максім Богданович. Тут знаходзілася класічная гімназія, зараз устаноўлена мемарыяльная дошка вашаму паэту. Па-волжску круглаокаючы гаварыў экскурсавод. Турысты, як па камандзе, павярнулі галовы да акон, за якімі мільгануў будынак з чорнаю сціплаю дошкаю. Чорт пабяры, хоць бы на хвіліну затрымаліся з прыкрасцю, падумаў Андрэй. Тым часам аўтобус падкаціў да Спасскага манастыра. Андрэй зноў адчуў боль у жываце, зірнуў у акно. Справа высіліся магутныя ярка-белыя муры манастыра, з левага боку зелянеў вялікі парк, удалечыні блішчэла свінцова-шэрая стужка Волгі. А як хопіць жывот у манастыры, куды падзецца, з трывогаю падумаў ён, цішком пасунуўся за аўтобус, перасёк дарогу і сігануў у парк. Тут было бязлюдна, рэзкі вецер зрываў жоўтае лісце з мокрых дрэў. Андрэй зірнуўся. Белыя муры манастыра, высокія вастраверхія вежы, ўнізе, бліжэй да Волгі, цягнулася к небу бялюткая званіца, якую вянчала ажурная альтанка-ратонда з маленькім купалам цыбулінаю, а над ёй тырчаў крыжык, нібы вырастаў з яе. Праз шэрыя хмары быццам клубы дыму выбліснула сонца. Зазялі макаўкі вежаў манастыра, успыхнула золатам цыбуліна званіцы. Сэрца зашчымела ад шкадобы.
Ён не пабачыць там нічога не пабудзе ўнутры, затое турысты не ўбачаць манастыр здаля, будуць натоўпам хадзіць за гідам, слухаць яго завучаную тарабаршчыну і не адчуюць сапраўдны велічы прыгажосці спаскага манастыра. Сонца зноў схавалася за хмары, вецер яшчэ мацней шкуматаў чупрыны дрэў, паветра нейк адразу зрабілася настылым, зябкім. Андрэй памалу ішоў па зарослай травою дарожцы. Пацягнула да ракі. Ён узяў праваруч. Неўзабаве за дрэвамі адкрыўся шырокі, попельна-шэры пустынны пляшак і свінцова-цёмнай падковай абдымала рака. Ад ракі ціснуўся, падступаўся чырвона-руды горад. Над камяніцамі сям-там уздымаліся купалы цэркваў, граністыя конусы вежаў, а над усім гэтым суцэльным дахам, такім ён здаваўся здаля, луналі залацістыя крыжы. Вецер тут працінаў да касцей. Андрэй сціпануў плечукамі, плашчык грэў слабавата. Хацелася пайсці ў горад, паблукаць па ягоных вуліцах, па якіх хадзіў Максім Кніжнік. Нядаўна Андрэй даведаўся, што ў Яраслаўлі адбываў высылку ў Всевалад Ігнатоўскі. Ні ў школе, ні ў інстытуце ён нічога не чуў пра Ігнатоўскага. А як прачытаў артыкул у газеце, здзівіўся, які гэта быў выдатны чалавек. Гісторык, нарком земляробства, нарком асветы, прэзідэнт Акадэміі навук, ну і, вядома, вялікі патрыёт сваёй бацькаўшчыны, за што і заплаціў жыццём. Якое дзікунства! Чалавека забіваюць за тое, што ён любіць свой край, хоча яму свабоды і шчасця. Ад гэтакіх думак зрабілася яшчэ халадней. Ён ішоў па вільготным пяску, які пакрывала шэрая скарынка, пабітая кроплямі дажджу і засохлая пад ветрам. А быў жа гэты пясок гарачы, ласкавы, разагрэты летнім сонцам, і па ім ступалі загарэлыя ножкі мясцовых яраслаўскіх прыгажунь. А як яны шпацыруюць зараз па вуліцах? Але пайсці ў горад яму не выпадала. Боль у жываце не аціхаў, ды нельга адставаць ад групы, яго будуць чакаць, Ірына будзе нервавацца. Ён павярнуў у парк, задуменна крочыў па сцежцы. Раптам наперадзе паказалася невысокая драўляная пабудова пад шыферным дахам. Пачуўся сабачы брэх. Неўзабаве два сабакі ўжо імчалі да яго. Андрэй застыў ад нечаканасці на месцы. Спыніліся і сабакі. Старая сука брахала, задзіраючы морду ўгору, нібы скардзілася на свой лёс, а малады кабель ашчэрыўся, грозна натапырыў загрывак і набліжаўся. Андрэй зірнуўся, шукаючы якую ламачыну, але блізка нічога не было. Мільганула думка, што трэба выцягнуць рэмень і бараніцца ад кабеля. «Туман! Назад!» Пачуўся голас збоку і тонкі свіст. Па дарозе ішоў мужчына у куфайцы і гумовіках. «Гэты малады дурань кусаецца», — сказаў ён. «Тут лодачная станцыя, дык яны вартуюць. Добра, што вы не кінуліся ўцякаць. Порткі б ён разадраў», — усміхнуўся мужчына. «За мной, Туман!» Сабакі паслухмяна памчалі да яго. Андрэй стаяў на месцы, чуючы, як гулка тахкае сэрца. «Тваю маць, гэта ж мог пакусаць гэты кабялюга, вось была б экскурсія». Ён павярнуў да горада.
Манастырскія муры набліжаліся, увачавіткі раслі, рабіліся вышэйшымі. Ужо былі відаць турыстычныя аўтобусы. У мінскімі карусе Люська з вадзіцелямі рэзалася ў карты. Заманулася зайсці ў цёплы аўтобус, але тады давядзецца тлумачыць, чаму ён не разам з усімі. Андрэй прайшоў міма. Дарога спускалася да ракі, ён пахадзіў па беразе, па каменнях дайшоў да ракі, засіліў далонню вады. Холодная, мутна-рудаватая і ўсё ж даволі чыстая, яна злёгку пахла ці то саляркаю, ці то бярозавым настоем. Успомнілася, як пахла некалі родная рачулка. Нават увосень яна дыхала водарам аеру, чароту і лазы. Каля аўтобусаў пачуліся галасы, Андрэй азірнуўся, зварот манастыра сыпануў на стоўп. Разам з усімі ён увайшоў у аўтобус. Калі уселіся на сваіх месцах, Люська аб'явіла, што зараз едзем абедаць, а потым будзе экскурсія ў мастацкі музей. Абед прайшоў шумна, весела. Тут не давялося стаяць у чарзе, разносілі стравы афіцыянты. На сталах стаялі вялізныя каструлі з супу, а ў талеркі налівалі самі. Андрэй з'еў паўталеркі малочнага супу і болей нічога не еў. Адчуў сябе лепей. Ірына спагадліва пазірала на яго. І іншыя жанчыны дапытваліся, чаму прапаў апетыт, чаму не быў у манастыры. Ён тут жа прыдумаў гісторыю, а сустрэў тут земляка, пагаманілі, піўка выпілі. «Дзіўна, што пасля піва вас на малочны пацягнула», — хмыкнула Аксана. «Не за сталом кажучы, некаторыя жанчыны на жывот скардзяцца пасля Ростова Вялікага. Адвыклі ад сталовак, а харч нармальны». Андрэю не хацелася гаварыць пра гэта, і ён спытаў Аксаны, а што было цікавага ў манастыры? «Цікавага багата чаго. Шкада манахаў не бачылі. А самая цікавая званніца. Толькі лезці туды высока», — бліснула белымі зубамі Аксана. У мастацкім музеі Андрэю хацелася пастаяць і добра прыгледзецца да кожнай іконы, да кожнай карціны. Але група ўсё імчала наперад услед за хударлявым русявым гідам, які гаварыў нягучным прыемным голасам. Падчас экскурсіі ў музеях ці карцінных галерэях Андрэй звычайна стараўся засяродзіцца, каб самому ацаніць карціну ці які экспанат. І таму ён хадзіў альбо паперадзе групы, альбо следам за ёй. На гэты раз людзей у музеі было небагата. Андрэй ішоў след за сваімі. Ён прыкмеціў, што адстала ад групы Каця, маладая дзяўчына ў старенькіх басаножках. Карціла загаварыць з ёй, але ўбачыў, як сцішана і задуменна прыглядалася яна да старадаўняй іконы. Не стаў ёй перашкаджаць. У цішыні быў лепей чуваць голас экскурсавода, які гаварыў, што на іконе не бывае дробязей. Усё важна, усё мае сэнс. Андрэй падышоў бліжэй да групы, прыгледзеўся да чалавека, які вёў экскурсію. Быў ён сярэдняга росту, хударлявы, падцягнуты. Русявыя валасы і светлыя вочы надавалі нейкі своеасаблівы натхнёны выгляд. І гаварыў ён не завучнымі фразамі, а з унутраным хваляваннем. Быццам раздумваў голас, выказваў менавіта сваё стаўленне, разуменне карцін, ікон.
І ў ягоным голасе ва ўсёй сціплай паставе было адчуванне годнасці, гонар за сваіх далёкіх прашчураў, таленавітых самародкаў зямлі рускай. Скажыце, калі ласка, вы працуеце ў музеі? Наблізіўся да яго Андрэй. Не, я інжынер. А тут я пазаштатны экскурсавод. Ён трохі памаўчаў і дадаў. Самастойна вывучыў гісторыю мастацтва, іконапісання. Ведаеце, так мяне захапіла гэтая справа, што увесь вольны час аддаю. І не шкадую. Для мяне пачалося новае жыццё. Перад службай у арміі быў я на ўліку ў міліцыі. Ледзь за краты не загрымеў. Значыць, мастацтва ўсё-такі валодае сілай. Андрэю хацелася сказаць, што і ён таксама інжынер. Моцна зацікавіўся гісторыяй, нават карцела расказаць пра бяду з малодшым сынам, але да іхняй гутаркі прыслухалася Каця. Падышла Ірына. «Вы так цікава расказвалі. Дзякуй вам вялікі», – сказала яна. «А праўда, што калакольны звон нават мікробы забівае?» «Праўда? Я чытаў пра гэта. Мабыць, нашы продкі адчувалі гэта. Да рэвалюцыі ў Расіі дзейнічалі больш як 1200 манастыроў і каля 80 000 цэркваў. Удумайцеся ў гэтую лічбу. Удумайцеся. А вось іншая лічба. Жахлівая. Да 1919 года было знішчана 320 000 свяшчэннаслужыцеляў. І званы замоўклі. Затое пошасці усялякай развялося. І сам чалавек душою здрабнеў. Яны выйшлі на вуліцу траіх. Група садзілася ўжо ў аўтобус. «Ірына Міхайлаўна, не ведаю, як вас, а мяне дык гэтыя лічбы проста аглушылі», – ціха з хваляваннем сказала Катя. «О, мілая Катюша, у мяне мазгі кіпяць, і звон стаіць у вушу ад пачутага», – уздыхнула Ірына і зірнула на Андрэя. Той спагадліва зірнуў на яе
і нічога не адказаў, бо адчуваў тое самае. Сябры, вы слухали старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Літаратурная анталогія. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Скажыце, калі ласка, вы працуеце ў музеі? Наблізіўся да яго Андрэй. Не, я інжынер. А тут я пазаштатны экскурсавод. Ён трохі памаўчаў і дадаў. Самастойна вывучыў гісторыю мастацтва, іконапісання. Ведаеце, так мяне захапіла гэтая справа, што ўвесь вольны час аддаю. І не шкадую. Для мяне пачалося новае жыццё, а перад службай у арміі быў я на ўліку ў міліцыі. Ледзь за краты не загрымеў. Значыць, мастацтва ўсё-такі валодае сілай. Андрэю хацелася сказаць, што ён таксама інжынер. Моцна зацікавіўся гісторыяй, нават карцела расказаць пра бяду з малодшым сынам, але да іхняй гутаркі прыслухалася Каця. Падышла Ірына. Вы так цікава расказвалі, дзякуй вам вялікі, сказала яна. А праўда, што калакольны звон нават мікробы забівае? Праўда? Я чытаў пра гэта. Мабыць, нашы продкі адчувалі гэта. Да рэвалюцыі ў Расіі дзейнічалі больш як 1200 манастыроў і каля 80 тысяч цэркваў. Удумайцеся ў гэтую лічбу. А вось іншая лічба, жахлівая. Да 1919 года было знішчана 320 тысяч свяшчэннаслужыцеляў, і званы замоўклі. Затое пошасці усяляка развялося, і сам чалавек душою здрабнеў. Яны выйшлі на вуліцу траіх. Група садзілася ўжо ў аўтобус. Ірына Михайловна, не ведаю, як вас, а мяне дык гэтыя лічбы проста аглушылі, ціха з хваляваннем сказала Катя. Мілая Катюша, у мяне мазгі кіпяць, і звон стаіць у вушу ад пачутага, уздыхнула Ірына і зірнула на Андрэя. Той спагадліва зірнуў на яе, нічога не адказаў, бо адчуваў тое самае. Вярталіся з Яраслаўля, калі ўжо цямнела. Андрэй сядзеў побач з Ірынай, прымусіла Аксана. Калі ён увайшоў у аўтобус, то здзівіўся. На яго на месцы сядзела і усміхалася белымі зубамі Аксана. Дазвольце пасядзець на вашым месцы і пагаварыць з вашым суседам. Ірыну я ўгаварыла. Іншы б спрачаўся, упіраўся, а я не буду, міжволі усміхнуўся і Андрэй у душы
радуючыся новаму суседству. «Як вы сябе адчуваеце?» – ціха спытала Ірына. Дзякуй, нармальна. Толькі галава пухне ад убачанага і пачутага. А як вам спадабаўся Яраслаўль? Ён павярнуўся да Ірыны, схіліў галаву, каб лепей чуць. Ведаеце, сэрца перапоўнена ўражаннямі, думкамі. А тое, што сказаў экскурсавод у мастацкім музеі, жахліва. О, зірніце, гэта ж храм Іоанна Прадцечы. З правага боку высілася ў вячэрнім сутонні барвова-жоўтая казачнага хараства царква з бліскуча-зялёнымі купаламі, над якімі цёпла свяціліся залачоныя крыжы. Дзівосны будынак нібы вырастаў з мурожастай травы і ад самага нізу да ўверху быў упрыгожаны карункамі, цэгла выкладвалася ўзорамі, дзверы, вокна аздоблены ажурнай разьбою. Андрэй глядзеў моўчкі, яму нібы адняло мову. Настолькі прыгожы быў гэты храм. Калі ўязджалі ў горад, помніце, экскурсавод расказвала пра гэту царкву. Гаварыла, што гэта шэдэўр сусветнай архітэктуры. Закончылі будаваць у 1687 годзе. 300 гадоў прайшло. Цяжка ўявіць тых людзей, якія тады жылі. Працавалі, любіліся, кахаліся, дзяцей гадавалі, песні спявалі. А Іоанн Прадцеча – гэта хто ён? Правду кажучы, дакладна не ведаю. Андрэй успамінаў Біблію, чытаць яе давялося хутка, бо пазычылі на некалькі дзён. Сваёй так і не меў да гэтага часу. Згадаў інжынера, гіда, пашкадаваў, што не спытаў яго. Ёсць біблейская легенда. Мы не ведаем. Нашы галовы забівалі непатрэбшчына. Я толькі нядаўна даведаўся, што азначае крыж. Як разумець, што азначае крыж? Ёсць крыж распяцця Хрыста. Так, але гэта не ўсё. От, глядзіце ўверх. Андрэй паднёс руку да лба. Паветра. Ніз, зямля. Левы канёц. Ён паднёс руку да левай грудзіны,
агонь, правы вада. Далей другі сэнс. Верх арол, низ бык, левы конец лев, правы чалавек. Ой, як цікава, а я не ведала. Першы раз чую, здзіўлена шаптала Ірына. Гэта яшчэ не ўсё. Ёсць і трэці сэнс. Верх – адважвацца, смець. Низ – маўчаць. Левы бок – хацець, правы – ведаць. Ну, дзякуй вам, Андрэй Іванович, цяпер буду ведаць. Ірына шчыльней прыхінулася да яго пляча. Якія мы цёмныя. Здаецца, гэтулькі мяне вучылі. Гэтулькі чытала рознага глупства. А такіх элементарных рэчаў не знаю. Раней, мабыць, кожная непісьменная бабулька ведала. І больш таго, яна часцей думала пра вечнае, пра сэнс жыцця, пра чэснасць, сумленнасць. Пра душу думала, клапацілася. З малітвай уставала, з малітвай спаць клалася, падтакнуў Андрэй. І грашыць, баялася, нахілілася да іх Аксана. Ну і размову вы завялі, бажэственную. Андрэй бачыў у паўзмроку, як бліснулі ва ўсмешцы белыя зубы кабеты. А хто з вас ведае ойча наш? Ойча наш, і жа есі на небесах, пачала Ірына. А далей не помню. Да свяціцца імя твоє, дадаў Андрэй змоўк. Ах, вы разумнікі, папаліся, а я помню на зубок з маленства. Да свяціцца імя твоє, да прийде царствие твоє, да будет воля твоя, яко на небесі и на землі. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Бабуля некалі навучила. Яна вадзіла мяне ў царкву, калі я малая была. А потым пайшла ў школу. З мяне пачалі смяяцца, што Богу малюся, а я ў слёзы. Не пайду ў царкву, не пайду. А потым бабуля памерла, а неўзабаве і царкву закрылі. У голасе Аксаны пачулася шкадаванне і нейкая непапраўная вінаватасць. Вы толькі падумайце, такія саборы, цэрквы, касцёлы будавалі людзі, глухаватым густым голасам пачаў Ігар. На сваіх плячах цэглу цягалі, іконы, такія пісалі, святыя кнігі. Значыць, яны былі патрэбныя. А мы ўсё гэта хацелі закрэсліць.
адным махам знішчыць усё, што рабілася вякамі. Дзякуй Богу, што зберагліся гэтыя саборы, што ёсць такі Яраслаўль, Ростов вялікі, хай сабе і не гасцінны. А на Беларусі ж мала чаго засталося. А відаць жа шмат было. Канешне, было. Канешне ж, колькі храмаў спалілі, паўзрывалі. Дзікунства, са злосцю сказаў Андрэй. Гэта не дзікунства, гэта злачынства. Свядома вынішчалася памяць народа, не пагадзіўся з Андрэем Ігар. Вось і засталіся ля разбітага карыта. Нічога святога, сапраўды, сапраўды. Чаму ці каму мы молімся? Не змаўкала Аксана. Каму молімся? Бутэльцы і цёпламу клазету, сказаў Андрэй. А ў мяне перад вачамі гэтыя іконы з музея. Як жывыя, з любасцю, з якой любасцю выпісаныя твары, вочы. Здаецца, прама ў душу глядзяць, задуменна сказала Ірына. А я, гледзячы на іх, успомню верш аднаго нашага паэта. Як продкі жылі, здагадацца няцяжка. На вечных палотнах працягваюць жыць. Калі ён казах, то Мадонна казашка. Калі беларус, то Хрыстосам мужик. А чые гэта вершы? Вы любіце паэзію? Дапытвалася Ірына. Быў такі паэт, Анатоль Сербантович. На жаль, ён памёр малады. Таленавіты быў вельмі. Я, здаецца, нічога яго не чытала. Не любім мы сваіх паэтаў, з чужымі носімся, як з пісаною турбай сваіх не ведаем. О, Сербантович мой зямляк. Даўно яшчэ прачытаў яго вершы ў Магілёўскай абласной газеце. Потым купіў яго кніжачку «Азбука», потым выйшла «Міннае поле». А трэцяя кніжка «Пярсцёнак» выйшла пасля яго смерці. Прабачце, Андрэй, можна так вас зваць? Як гаворыць Аксана, меней фармальнасці. Кім вы працуеце? Можна так зваць. Чаму ж не? Працую я сантэхнікам. Як сантэхнікам? Вы ж з Трэста. Ну і што? Будынак трэстаўскі вялізны. Патрэбны і электрыкі, і сантэхнікі. Нічога дзіўнага. А я думала, пачала Ірына, але асеклася і змоўкла. А вы думалі, што я галоўны інжынер. Не, сантэхнік. А паэзію сапраўды люблю. У школьныя гады сам крэмзаў вершыкі і чамусьці па-руску, хоць школу канчаў беларускую, мабыць, выкладчыца роднай мовы не змагла зацікавіць. Ірына нічога не адказала. Аксана з Ігарам пра нешта ціха гаманілі. У салоне было цёмна, ціха.
Толькі нястомна білася сэрца Ікаруса, нястомна круціліся колы. У асветленай кабіне сядзеў за рулём цемнавокі Васіль. Андрэй моўчкі пазіраў на Ірыну. А яна нешта ўсё масцілася на сядзенні, закладвала рукі за спіну, быццам ніяк не магла выбраць зручную позу. «Вам не здаровіцца?» – ціха спытаўся Андрэй. «Пазваночнік баліць. Гэтулькі гадзін у аўтобусе, ноч у крэсле. Навярэдзіла. Чым я магу памагчы? Вы ж мяне выратавалі». «Нічым вы не паможаце. Хіба што добрым словам». «А калі лёгкі масаж? А вы ўмееце?» У паўзмроку гарэзліва бліснулі ў вочы пад шкельцамі акуляраў. «Давайце паспрабую». Андрэй асцярожна, нерашуча прасунуў руку пад спартыўную куртку, пацягнуў угору тонкую кофту і адчуў цёплую гладкую скуру. Намацаў пазваночнік і пачаў гладзіць яго пальцамі. Уверх, уніз, потым кругавымі рухамі расціраў жаночую спіну, і нейкае дзіўнае юначае хваляванне ахапіла яго. Пальцы міжволі слізганулі вышэй, намацалі ліфчык, цёплыя гаплічкі. Не трэба. Ірына адхіснулася, потым яе гарачая далонь сціснула ягоную руку, адвяла ў бок. «Хопіць, ужо лягчэй стала. Дзякуй. Дзякуй. Цяпер вы мяне ўратавалі. Мо я падрамлю трохі». Яна адкінула сядзенне і сцішылася. Андрэй Ярашэвіч таксама заплюшчыў вочы. Але сон яго не браў. Зноў успомнілася спрэчка з жонкаю перад ад'ездам. Пасля таго, як сын трапіў у міліцыю, спрэчкі былі амаль штодня. На гэты раз яна дакарала, што на дачы яшчэ гэтулькі работы, буракі трэба ўбіраць, агарод перакопаць, а гаспадар толькі раз'язджае, то ў Варшаву, то ў Растоў. Ён гаварыў, што буракі ўбіраць яшчэ рана, ды колькі іх там на гадзіну работы, што ён усё перакапае. Але жонка не змаўкала. Ён хуценька сабраў партфель, кінуў ёй бывай здарова і ляпнуў дзвярыма. Успамінаць пра гэта яму не хацелася, думкі перакінуліся на паездку ў Варшаву. Прыгадалася, як выпадкова трапіў у касцёл Святога Крыжа. Была нядзеля. Удвух з калегам яны швэндаліся па незнаёмым горадзе, спыталі, як прайсці ў старое място. Убачылі высозны, велічны будынак касцёла. Як і ўсе турысты, яны прачыталі надпіс на дошцы перад уваходам. Даведаліся, калі пабудаваны касцёл Святого Крыжа, і што тут пахавана сэрца Шапена. Потым падняліся па прыступках, ціхутка ўвайшлі ў памяшканне, у якім доўгімі радамі стаялі лаўкі, падобныя на школьныя парты. Цёпла зіхцелі лямпачкі свечы.
Гучаў голас ксяндза, а самого яго не было відаць. Людзей сабралася небагата, у большасці старэнькія, акуратна, сціпла апранутыя бабулькі. Сям-там сядзелі маладыя мужчыны. Андрэй сябрам прысеў на адну з апошніх лавак, прыслухаўся да голасу святара. У ягонай малітве часта чуліся словы «Матка Боска», «Свенты Езус», «Трудное мінулае, трудная дзісь». Андрэй трохі чытаў па-польску, але гутарковую мову спрымаў з цяжкасцю і ўсё ж зразумеў дзісь, сёння, што Польшча перажывае цяжкія часы сёння. Наперадзе іх сядзеў малады хлопец у вайсковай форме. На правым плячы была нашыта эмблема самалёцік у крузе. Мабыць, курсант лётнага вучылішча ці салдат-авіятар. Юнак маліўся, бязгучна шаптаў губамі. Андрэй цікаваў за ім збоку, яму так заманулася ўбачыць хлопцаў твар, што прайшоў трохі наперад, сеў на вольнае месца, потым цішком азірнуўся. І аж сэрца ёкнула. Вочы салдата блішчэлі ад слёз. З гэтай лаўкі быў добра відзён партрэт генерала Сікорскага на масіўнай калоне. На другой калоне партрэт Шапена. Умеюць палякі шанаваць сваіх вялікіх людзей, падумаў ён. Умеюць ганарыцца імі. Служба працягвалася. Людзі выходзілі, прыходзілі новыя, апускаліся на правае калена, ксціліся, садзіліся на лаву. Сябра падсеў да Андрэя, шапнуў на вуха. Мо, пойдзем, а то на вячэру спознімся. Яны выйшлі на ажыўленую шумную вуліцу Кракаўскае прадмесце. Андрэй пашкадаваў, што ў касцёле мала людзей, але кінатэатр, дзе круцілі парнаграфічныя фільмы, віраваў натоўп моладзі. Ён сказаў пра гэта сябру, той ухмыльнуўся. Чуў анекдот, як да Ісуса Хрыста прыйшла прастытутка. Не чуў? Здзівіўся сябр. Дык вось яна, маладая прыгожая сцерва, пытаецца ў Хрыста: як ты думаеш, ці змагу я спакусіць твайго самага лепшага вучня? Зможаш, адказаў Хрыстос. А ці змагу павесці за сабой усіх тваіх вучняў? Зможаш, бо ты павядзеш іх уніз, а я вяду угору, уверх, а гэта куды цяжэй, адказаў Ісус Хрыстос. Вось так, браце, не дзіва, што ля кіношкі, дзе паказваюць голых баб, поўна моладзі. Сябры, вы слухали першыя старонкі аповесці Леаніда Левановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Літаратурная анталогія. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Леаніда Левановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя.
Яны выйшлі на ажыўленую шумную вуліцу Кракаўскае прадмесце. Андрэй пашкадаваў, што ў касцёле мала людзей, а ля кінатэатра, дзе круцілі парнаграфічныя фільмы, віраваў натоўп моладзі. Ён сказаў пра гэта сябру, той ухмыльнуўся. Чуў анекдот. Як да Ісуса Хрыста прыйшла прастытутка. Не чуў, здзівіўся сябр. Дык вось, яна, маладая прыгожая сцерва, пытаецца ў Хрыста: «Як ты думаеш, ці змагу я спакусіць твайго самага лепшага вучня?» «Зможаш», – адказаў Хрыстос. «А ці змагу павесці за сабою ўсіх тваіх вучняў?» «Зможаш, бо ты павядзеш іх уніз, а я вяду ўгору, уверх. А гэта куды цяжэй», – адказаў Ісус Хрыстос. Ось так, браце, не дзіва, што ля кіношкі, дзе паказваюць голых баб поўна моладзі. Тым часам турыстычны аўтобус падкаціў да растоўскага атэля. Люська аб'явіла, што зараз вячэра, потым культурная праграма. «А што за культурная праграма?» – спытаў Андрэй у Ірыны. «Пойдзем у рэстаран, слухаць музыку, танцаваць. Вы хіба не пойдзеце?» «А не, я узяў талончык у сауну. Хачу пагрэцца трохі». Гаворку пачула Аксана і ўставіла свае 3 грошы. «А нас возьмеце? Там жа можна разам парыцца». «Я не пярэчу, калі пусцяць», – усміхнуўся Андрэй. «А я думала, што вы спалохаецеся, ну а ў рэстаран пойдзеце якраз пасля лазні добра». «Мабыць, не, лазня лепей». Сауна знаходзілася тут жа ў атэлі. На вячэры Андрэй нічога не стаў есці, толькі выпіў чаю. Сёй той дапытваўся, чаму, прапаў апетыт, нехта жартаваў, што пакідае месца для вячэры ў рэстаране. «А ў мяне сёння пост. Галадую дзеля здароўя», – жартаваў Андрэй. На палку ў сауне ўжо сядзеў малады хударлявы з пэйшнымі чорнымі вусамі мужчына. Да пояса загарэла, ніжэй цела было белае-белае, відаць, што порткі на сонцы ён не здымаў ні разу. Моўчкі сядзець ніякавата, і Андрэй парушыў маўчанне. «Прабачце, вы таксама турыст?» «Так, былы турыст». «Што значыць былы?» «А тое, што раней многа бадзяўся па свеце, а потым вярнуўся сюды на радзіму. О, дзед толькі не жыў, у Сібіры, у Казахстане, на Камчатцы, а потым так пацягнула дамоў не вытрываць. Я шафёр. Работа для мяне ўсюды ёсць. Ось вярнуўся, падрамантаваў бацькаву хату, ось толькі ванны яшчэ не зрабіў, таму вось тут мыюся. А жонка з дзецьмі, у мяне 2 малых мыецца ў жаночай саўне». Добра ўгрэўшыся, злезлі з палка, пайшлі ў басейн. Вада ў ім была мутная, камякамі плаваў бруд. Ох, ну і загадзілі. Сюды лучше не влезать. Опасно для жизни, лучше я в холодную. Мужчына кругла окаў, гаварыў баском, па лесвіцы спусціўся ў вузкую квадратную бочку, крэкнуў: «Эх, водичка ледяная». Андрэй чакаў, пакуль карэнны жыхар старажытнага Растова Вялікага нацешыцца ледзяною вадою. Нарэшце той выскачыў з купелі чырвоны, як рак, і патэпаў на палок. Андрэй улез у халодную ваду з асалодаю, пабоўтаўся і падаўся таксама ў парылку. Гэтак яны зрабілі рэйсы 3, пашаравалі спіны і развіталіся сябрамі. Віктар, так звалі мужчыну, запрашаў у госці. Андрэй падзякаваў, сказаў, што часу мала, праграма насычаная. «Жаль, жаль. Приезжайте в другой раз. 2 дня – это все равно, что ничего. Галопом по Европам. А какая у нас охота! Тетерева, рябчики, уток полно. Правда, не так много, как было раньше, но пока еще имеется. А места у нас какие! О, красотища!»
Андрэй парадаваўся ў душы, што Віктар гэтак любіць свае родныя мясціны, што Растов вялікі стане зноў вялікім, калі ёсць у яго такія сыны. У пакоі Андрэй прылёг на ложак. Жывот не балеў, лёгкасці дабраня былі на душы. А як там дома? Думаў пра жонку, сына. Хоць бы Артёмка не ўлез куды. Адчуў, што яму хочацца дамовы, што на жонку няма ніякай злосці, зараз ён бы горача абняў яе, калі б яна была тут. У дзверы ціха пастукалі. Увайшла Ірына. Добрый вечар у хату. Як вы сябе адчуваеце пасля лазні? О, выдатна. Ведаеце, аднаго дзівака спыталі, як ён адчувае сябе пасля лазні. А той у адказ: першыя 3 месяцы нічога, а потым пачынаю чухацца. Ох, і жартаўнік вы, зарагатала Ірына. Мо чаю хочаце? Магу зрабіць. Ай, ды не, дзякуй. Прысядьце, пагамонім. А чаму вы не ў рэстарацыі? Ірына села, разгладзіла на каленях сваю квяцістую сукенку, быццам выраўнівала нябачныя зморшчынкі, сказала, што ў рэстаране ёй надакучыла, там накурана, няма чым дыхаць. Не магу глядзець, як брухатыя мужыкі на падпітку скачуць бы казлы якія. Цяпер ужо трохі не так, няма таго разгулу, раней даходзіла да агіднасці. Андрэй Іванович, вы дарэмна адмаўляецеся ад чаю. Чаю я хачу, але не хачу даваць вам лішні клопат. А бог ты мой! Які ж тут клопат? Усунуў шклянку кіпяцільнік і заварвай чай. Яна рашуча паднялася і рашуча сказала: а мінут праз 10 заходзьце. І выйшла. Андрэй прыкмеціў, што сціплыя цёмныя чаравічкі на высокім абцасіку падкрэслівалі прывабнасць яе па-маладому зграбных, хоць і злёгку паўнаватых ног. Вочы каўзануліся пад тым месцы пад сукенкай, дзе ён расціраў пазванок. І ён адчуў, як соладка затахкала сэрца. Пашкадаваў, што ў яго нічога няма выпіць. Збіраўся таропка, не паспеў купіць ні віна, ні гарэлкі, хоць ведаў па вопыце, што ў дарозе бывае вельмі дарэчы кульнуць кілішак у халоднай гасцёўні. Ірынін пакой быў такі ж, як і ягоны, стандартны двухмесны нумар. На маленькім століку ўжо стаялі 2 шклянкі цёмна-карычневага моцнага чаю, ляжала на сподачку пячэнне. Шкада, я з пустымі рукамі, а да чаю і кропля не пашкодзіла б. Але ж чарга дурацкая, дзе ты дакупіся? Нічога, не бядуйце. П'янства цяпер не ў модзе. Я магла бы спірту ўзяць, але свядома не ўзяла, каб нікога не спайваць. Ірына усміхнулася, пільна зірнула на яго. Шэрыя вочы яе здаваліся зараз цёмнымі вялікімі. А, я ўжо не сап'юся. Я магу павесіцца, застрэліцца, утапіцца, трапіць у аварыю, але ніколі не сап'юся. Навошта гэтак страшна, Андрэй? Ды на ноч гледзячы. Трэба жыць і радавацца жыццю. Правільна. Але жыць гэта значыць рыхтавацца да смерці. Так сцвярджалі старажытныя філосафы. Ну і сантэхнікі пайшлі зараз. Ды кім вы ўсё-такі працуеце, га? Спадзяюся, гэта не ваенная тайна. Андрэй зразумеў, што маніць і прыдурвацца хопіць, і сказаў, што працуе інжынерам, кіраўніком групы па вентыляцыі і сантэхабсталяванні. Па сутнасці, ён сапраўдны сантэхнік. Прабачце, Ірына,
Мне не хочется вспоминать свои службовые справы. Ці не замнога ў нас святла, і люстра, і бра светяць. Я ўключыла, каб цяплей было. Люстру можна выключыць. Яна хацела ўстаць, але Андрэй апярэдзіў яе, пстрыкнуў выключальнікам. У пакоі адразу стала утульней, мякка свяціўся шкляны плафончык бра, які мацаваўся на ажурным медным сподачку, а той падпіраў таксама медны кранштэйн, падобны на перавернуты пытальнік. «Як ваш пазванок?» – спытаўся Андрэй, нечакана для сябе сеў на ложак побач з Ірынай. «Дазвольце сесці бліжэй, каб вы не замерзлі». «Сядайце, але мне не холодно, і пазванок не баліць». «А мо дзеля прафілактыкі прадоўжым курс лячэння?» «Якое лячэнне?» Ірына няўцямна зірнула на яго. «Ну, масаж?» У аўтобусе быў лёгкі, павярхоўны, а цяпер можна зрабіць паглыблены. Андрэй асцярожна абняў Ірыну, паспрабаваў прыхінуць да сябе. Яна зняла я руку з плеч, адсунулася. «А давайте яшчэ болей зэканомім электрычнасці». Андрэй выключыў бра, падсунуўся да Ірыны і моцна абняў. Яна адштурхнула яго і рэзка паднялася, уключыла люстру. Яркае святло паласнула па вачах. «Андрэй Іванович, ну як вам не сорамна? Мы ж не дзеці». Расчырванела і ўсхваляваная гаварыла Ірына, стоячы перад ім. Вялікія вочы, акуляры яна зняла, з дакорам глядзелі на яго. «Няўжо вам хочацца, каб мы пасварыліся? І што за народ гэтыя мужчыны адразу даюць волю рукам?» Андрэй не чакаў такога рэзкага адпору, адчуў сябе неякавата. Сварыцца з гэтай жанчынай, якая ўсё болей падабалася яму, зусім не хацелася. Ён даўно ведаў, што жанчыны любяць вушамі. І таму пайшоў з казырнага туза. «Вы такая прыгожая, так падабаецеся, што проста не магу стаяць». Ірына яшчэ болей пачырванела, аж успыхнулі, як вішні, мочкі вушэй. Сказала, што не верыць ніводнаму ягонаму слову, што все мужчыны лавеласы і прыдзісветы. Андрэй слухаў і зусім не верыў яе словам, бо вочы Ірыны былі зусім не сярдзітыя. Яны пазіралі ласкава і нават гулліва. Ён зразумеў, што казырны туз яго не падвёў, наперадзе выйгрыш.
Прачнуўся Андрэй рана. У пакоі яшчэ было цёмна, і Ігар ціха пахропаў, злёгку нават прысвістваў носам. Памалу шыбіны акна святлелі, пачынаўся новы дзень, дзень ад'езду. Трэба схадзіць да Крамля, пакланіцца яшчэ раз памяці яго майстроў, падумаў Андрэй, пачаў хуценька збірацца, нібы спалохаўся, што не паспее. На вуліцы тым часам развіднела, рэзкі вецер калашмаціў жоўтыя бярозкі, зрываў з іх лісце, нёс па дарозе і тапіў калдобіных з вадою, а калдобін на разбітым асфальце было багата. Горад зноў разіў сваёй недагледжанасцю. Прыгадаўся той райкомаўскі прадстаўнік з акуратным праборам на русявай галаве ў паляўнічых ботах. Куды глядзяць адцы горада? А Крэмль зноў разіў сваёй велічнасцю, дзіўнай неземной прыгажосцю. Андрэй стаяў і глядзеў на тоўстыя мураваныя сцены, грозныя вежы, потым адышоўся далей, каб нагледзецца здаля, і спахапіўся, што можа спазніцца. Ірына будзе хвалявацца, і рашуча павярнуў назад. Насустрач гаманлівымі кубкамі ішлі школьнікі, найбольш хлапчукі, усе без шапак, усмешлівыя, русявыя. Пра нешта гучна гаварылі, смяяліся, як і ўсе дзеці на свеце. Якімі яны вырастуць? Ці разумеюць, што яны нашчадкі вялікіх майстроў, нястомных працаўнікоў, якія моцна любілі свой край? Успомніўся Віктар, з якім пазнаёміўся ў саўні і які аб'ездзіў паўсвету, пакуль зразумеў і ацаніў хараство родных мясцін. Перад ад'ездам турысты збіліся са сваімі вэндзэлкамі ў вестыбюлі, бо на вуліцы сыпаў дробны дождж. Аўтобус ужо стаяў напроці атэля, але ніхто не спяшаўся садзіцца, за доўгую дарогу сядзець там надакучыць. «Андрэй Іванович, памажыце, калі ласка», – паклікала Ірына, стоячы ў дзвярах сталоўкі. «Трэба сухі паёк пагрузіць». У сталоўцы дзве тоўстыя жанчыны ў пакамечаных даволі брудных белых халатах пакавалі вялізныя кардонныя скрынкі, бляшанкі кансерваў, яшчэ нейкія пакункі, боханы хлеба. Вось самая цяжкая скрынка, тут кітайская тушонка. Мо возьмеце ўдвух з Ігарам? «Дзякуй за давер», – Ірына Міхайлаўна, хмыкнуў Ігар, «мо як-небудзь і здужаем». Яны паднялі сапраўды цяжкую скрынку і патарабанілі яе ў аўтобус. Усе радаваліся, што ад'язджаюць з дамоў, узбуджана гаманілі, усаджваліся, злёгку кпілі, разнаёміліся, нават і здружыліся. За руль сеў казачны Іванка, і чырвоны карус крануўся з месца. Андрэй падалося, што аўтобус таксама радаваўся, што едзе дамоў. Да сваіх сяброў, суседзяў, пастаянцы. Хто ведае, мой метал мае сваю памяць. Андрэй сядзеў побач з Ірынай. Аксана ўжо не разлучалася з Ігарам. Ірына пашапталася з Аксанай, тая паднялася і пайшла да кабіны, пагаварыла з вадзіцелямі. Потым павярнулася і пачала павольна рухацца між крэслаў. «Трэба сабраць па рубліку вадзіцелям, тады яны завернуць у Загорск, а ў Маскве завязуць да помніка Высоцкаму», – шапарнула Ірына. «Дзівакі ў турыстычным бюро. Як гэта не запланаваць Загорск, калі мы едзем міма? Праехаць 1000 кіламетраў і не пабыць там. З усяго свету едуць людзі, ім можна, а нам не.
Што за дурата? Парадоксы нашага часу, уздыхнуў Андрэй. А хіба кітайская тушонка ў цэнтры Расіі, якая карміла хлебам палову Еўропы, не парадокс? А безгалосыя бяздарныя спевакі штодня на экранах тэлевізараў, на эстрадах, а Высоцкаму не давалі ні экрана, ні эстрады. Такіх парадоксаў безліч. Андрэй нахмурыўся і змоўк. Ну, таварыш сантэхнік, вас пацягнула на абагульненні. Зрэшты, я з вамі згодна, сказала Ірына. Толькі не называйце мяне таварышам. Гэта слова заліта крывёю, запэцкана дурушам подласцю. Ці даўно пісалі таварыш Леонід Ілліч. Далей ехаць некуды. А тут я з вамі не згодна, рашуча запярэчыла Ірына. Андрэй нічога не адказаў. Ён сядзеў абураны безгалоўем, якое сустракаецца на кожным кроку. Перад вачамі паўсталі ашмоткі бруду ў басейне, чорныя тоўстыя мухі ў старой гасцёўні, старадаўні Крэмль асветлены ранішнім сонцам, хлапчукі, якія беглі ў школу. Да чаго мы дажыліся? Велізарная, найбагацейшая ў свеце краіна не можа сябе пракарміць. Куды не ступіў чарга, цукар і мыла па талонах, усё ў дэфіцыце. Хто так плануе павесіць бы яго за... Міма праносіліся хаты, старыя, скасабочаныя, але над вокнамі былі дзіўнай прыгажосці налічнікі. На франтоне таксама дзіва, нібы маленечкі церамок з акенцамі ў карунках. Здавалася, што гэта мініяцюрны вобраз хаты. І амаль усе ўзоры былі розныя. Спаборнічалі людзі, ды ты майстар, а я яшчэ лепшы. Вось гэта спаборніцтва, а не тое, хто болей вып'е. Вакол хат сям-там былі сады, выгляд яны мелі непрывабны, старыя крывабокія яблыні, не відаць было, каб іх дбайна абразалі ўвесну. Зусім рэдка сустракаліся маладыя пасадкі. А як цешылі вока сады па дарозе да Варшавы. І нідзе не відно было старых разгалістых яблынь. Дакладней, адно Андрэй бачыў, і тая ляжала зрэзаная. Спілаваў гаспадар, каб на яе месца пасадзіць 2-3 карлікавыя яблынькі. Невысокія, зграбныя, карлікавыя дрэўцы, на якіх бы снегіры віселі чырванабокія крамяныя яблыкі, шарэнгамі стаялі перад кожным домам. Дамы, як правіла, 2, а то і 3павярховыя, цагляныя, з балконамі, тэрасамі, стаялі воддаль дарогі паасобку, не хата ля хаты, як у нас. Але гэта не бяда, што хаты стаяць блізка. Такая старадаўняя традыцыя, зямлі ў нас хапае. Цяпер гаспадары будуюцца вольна, як хто хоча, нават на дачных сотках узводзяць хароміны. На здароўе! Нарэшце мы паразумнелі і знялі дурацкія забабоны.
Калі ехалі ў Ростов, Андрэй любаваўся прыгажосцю старых дамоў, атуленых жоўта-залацістымі бярозамі, асветленых вячэрнім сонцам. Цяпер ён бачыў другі бок вуліц, ужо не так радаваўся і дзівіўся, глядзеў крытычна. Прабельгнула старадаўняя царква, і ён паспеў згледзець на сцяне брудныя пісягі, значыць, прагніла страха, няма гаспадара, каб падрамантаваць. Убачыў за домам крывыя старыя яблыні, зноў зашчымела пад сэрцам. Мы ж нашчадкі Мічурына, Ціміразева. У Мінску зімой, а пад вясну тым больш, можна купіць толькі польскія яблыкі з тоўстай скурою і хімічным пахам. А нашы пагнілі ў садзе ці на базе, і ніхто не вінаваты. Андрей Иванович, нешта вы не ў гуморы. Мо не здаровіцца? Жывот не баліць? Прыхінулася да яго пляча Ірына. Ах, душа баліць. Ад безгалоўя, дураты, ад нашай безгаспадарчасці. Я разумею вас. А чаму вы думаеце, я гэты бунт узняла? Можна было дзве ночы як-небудзь перакачацца ў старой гасцініцы. Абрыдла прыніжэнне. Падман. Няма сілы трываць болі, ды час мяняецца. Гэта праўда. Гадоў 5 назад мы ездзілі на экскурсію ў Тбілісі. Прыляцелі з самалётам, ніхто нас не сустракае. Гадзіны 2 чакалі, пакуль прыйшоў аўтобус, і тоўстая кабета, экскурсавод, сказала, што сапсаваўся аўтобус. Прабачэння яна не прасіла. Але мы даравалі. Сябры, вы слухали старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Калі ехалі ў Ростов, Андрэй любаваўся прыгажосцю старых дамоў, атуленых жоўта-залацістымі бярозамі, асветленых вячэрнім сонцам. Цяпер ён бачыў другі бок вуліц, ужо не так радаваўся і дзівіўся, глядзеў крытычна. Прамільгнула старадаўняя царква, і ён паспеў згледзець на сцяне брудныя пісягі, значыць, прагніла страха. Няма гаспадара, каб падрамантаваць. Убачыў за домам крывыя старыя яблыні, зноў зашчымела пад сэрцам. Мы ж нашчадкі Мічурына, Ціміразева. У Мінску зімой, а пад вясную тым больш, можна купіць толькі польскія яблыкі з тоўстай скураю і хімічным пахам.
А нашы пагнілі ў садзе ці на базе, і ніхто не вінаваты. Андрей Иванович, нешта вы не ў гуморы, мо не здаровіцца? Жывот не баліць? Прыкінулася да яго пляча Ірына. Душа баліць. Ад безгалоўя, дураты, ад нашай безгаспадарчасці. Я разумею вас. А чаму вы думаеце, што я гэты бунт узняла? Можна было 2 ночы як-небудзь перакачацца ў старой гасцініцы. Абрыдла прыніжэнне. Падман. Няма сілы трываць болі, ды і час мяняецца. Гэта праўда. Гадоў 5 таму мы ездзілі на экскурсію ў Тбілісі. Прыляцелі самалётам, ніхто нас не сустракае. Гадзіны 2 чакалі, пакуль прыйшоў аўтобус. І толстая кабета, экскурсавод, сказала, што сапсаваўся аўтобус. Прабачэння яна не прасіла, але мы даравалі. Пасялілі. Далёка за горадам у халоднай настылай гасцініцы. Экскурсавод заўсёды спазнялася, кармілі кепска. Горад вельмі спадабаўся і надвор'е, як па заказу. Перад ад'ездам дае наш гід-лісток, запоўніць, як абслугоўвалі, напісаць водгук. Я быў старастам групы, ну і накатаў праўду ўсё, як было. Як падняла я на гвалт! Усе яе падтрымалі, як можна такое пісаць, падрыў дружбы народаў. Яна прынесла новы лісток. Нехта з жанчын яго запомніў, што ўсё бляск, усё цудоўна. Год ці 2 назад і вас бы ніхто не падтрымаў, апроч мяне, усміхнуўся Андрэй. Наперадзе пачуліся галасы. Загорск, Загорск! Мільгануў дарожны ўказальнік. Ажыў, затрашчаў Люшчын мікрафон. Па вашай просьбе заязджаем у Загорск. Раней ён называўся Сергію Пасад у гонар Сергія Раданіжскага. Сергій Раданіжскі выдатны дзеяч рускай царквы. Ён благаслаўляў войскі Дмітрыя Данскога на Кулікоўскую бітву з татара-манголамі. У 1930 годзе Сергію перайменаваны ў Загорск. У гонар партыйнага сакратара Масквы. Расказваю, таму што экскурсавода не будзе, нас ніхто не чакае. А Загорскі тут нарадзіўся, ці што, спытаў нехта з жанчын. Наколькі мне вядома, ён тут ні разу не быў, проста узялі і перайменавалі. Так, вынішчальнасць, памяць народа, абыякавым голасам, быццам між іншым, сказала Люська і выключыла мікрафон. Моўчкі агледзела сваіх слухачоў, нібы хацела ўбачыць, як яны зразумелі яе. Малайчына, Люська, зарагатаў Ігар, як суку ляпіла. Аксана з ім не пагадзілася. Ці то рэўнасць загаварыла ў ёй, ці проста жаночая упартасць. Калі прыехалі ў Загорск, дождж ліў як з вядра. Праўда, над залатымі макаўкамі сабору засінелася невялічкая прарэха ў цёмна-шэрай коўдры, якая зацягвала неба. Прарэха шырылася, вецер мацнеў, неўзабаве дождж перастаў. Турыстычны ікар спыніўся на плошчы, дзе стаяла многа машын. Люська аб'явіла, што аўтобус будзе адчынены, ад'езд о 15 гадзіне, маўляў, 3 гадзіны хопіць, тым больш сёння панядзелак, а мастацкі музей на тэрыторыі Лаўры зачынены.
Мінскія турысты дружна сыпанулі на мокры асфальт. Аксана рашуча ўзяла пад руку свайго спадарожніка. «Мы пойдзем па магазинах, а то іх на абед зачыняць. А цэрквы ды храмы не ўцякуць. Трэба купіць нейкія гумовікі, ногі адубелі ў басаножках». Андрэй азірнуўся, шукаючы Кацю, і ўбачыў яе з сяброўкамі, якія пад пярэстымі парасонамі пашыбавалі па вуліцы, пераскокваючы цераз лужыны. «Дубее дзяўчо ў басаножках», падумаў са шкадобаю. «Сапраўды, варта зірнуць, што ёсць у магазинах», прапанавала Ірына, зябка сцебанула плечукамі, таксама ўзяла Андрэя пад руку. «Але няхай бягуць, мы пойдзем асобна». Магазины мала цікавілі Андрэя, ды і грошай засталося з гулькін нос. Ён каторы раз пашкадаваў, што малавата ўзяў фінансаў, мог прыхапіць больш, бо адпускных атрымаў першыню ў жыцці амаль 600 рублёў. Сярэдні заробак плюс палова акладу сабралася ладная капейчына. Даў жонцы на гаспадарку, заплаціў за кватэру, купілі Артёму спартыўны касцюм, аддаў сябру паўсотні, якую некалі пазычаў, аднёс 200 ў ашчадкасу, і на экскурсію засталося некалькі чырвонцаў, а хіба гэта грошы па нашым часе. І ўсё ж пярэчыць Ірыне ён не хацеў, яны рушылі наперад. Патаўкліся ў адным магазине, другім. Ірына да ўсяго прыглядалася, але купляць надта не кідалася. У невялічкай краме яе зацікавілі чорныя ваўняныя панчохі. Мабыць, для манашак такія робяць. А вы сабе можаце купіць гетры. Таксама чорныя, тоўстыя, цёплыя. На лыжах будзеце ў іх бегаць, сказала Ірына. Гетры Андрэю спадабаліся, ды і каштавалі ўсяго 4 рублі. Панчохі 5 з капейкамі, і ён рашуча пакіраваў да касы. Ірына працягнула яму 5, ён мякка адхіліў яе руку. «Я куплю вам на ўспамін». «Не, я сама». І ўсё ж Андрэй настаяў на сваім. Ірына падзякавала, яшчэ шчыльней прыхінулася да яго, калі выйшлі на вуліцу. Дождж пасыпаўся зноў. Неба ўсё зацягнулі нізкія попельна-шэрыя хмары, рэзкі парывісты вецер ірваў з рук парасон. «Самы час ісці маліцца», — сказала Ірына, зірнула на Андрэя, чакаючы, што ён скажа. «Хоць і не грашылі, але не пярэчу». Андрэй стараўся трымаць парасон так, каб прыкрываць болей сваю спадарожніцу. Сам быў у плашчы, берэце, і дождж мала палохаў. Пакупкі вырашылі пакінуць у аўтобусе. Люська і вадзіцелі рэзаліся ў карты і так заюшыліся, што амаль не глядзелі, хто ўваходзіць і выходзіць з аўтобуса. Можна было вынесці ўсе рэчы, яны б і не звярнулі ўвагі. У Андрэя неяк затрапятала сэрца, калі прамінулі браму тройца Сергіеўскай лаўры. Справа быў будынак духоўнай акадэміі, дарогу ім перайшоў малады мужчына, увесь у чорным і пад чорным парасонам. На вялізнай карце схеме было паказана, дзе знаходзіцца, які сабор, царква, музей. Дождж падганяў, і таму стаяць ля схемы доўга не выпадала. Люська мае рацыю, панядзелак, мабыць, усё зачынена. Куды пусціць, туды і зойдзем, сказала Ірына. Музей сапраўды аказаўся на замку. Убачылі, што людзі заходзяць у невялікую капліцу.
пакіравалі туды. Андрэй пацягнуў на сябе цяжкія дзверы, у нос ударыў цёплы пах воску, мокрага адзення. Тут густа стаялі людзі з цішаным натоўпам. Каля вялізнай іконы гарэла мноства свечак, і было так цёпла, утульна, ціхамірна. Не дзіўна, што стаялі тут падоўгу, не хацелі выходзіць адсюль на халодны восеньскі дождж, ды, мабыць, і не толькі з-за дажджу. Угрэўшыся, агледзеўшыся, вырашылі ісці далей. Пачулі ад пажылой кабеты ў цёмна-сінім доўгім плашчы, якія даўно выйшлі з моды, што адчынены храм, дзе пакояцца мошчы Сергія Раданіжскага. Дождж яшчэ памацнеў. Ірына і Андрэй хуценька перабеглі з капліцы да храма, спыніліся перад высокімі дзвярымі, каб перавесці дых. Пад высознымі скляпеннямі ў храма лунаў моцны густы голас. Ярка свяціла люстра з электрычных лямпачак у форме свечак. Каля старадаўніх матава-цёмных іконаў гарэлі, сцішана патрэскваючы васковыя свечы. Андрэй купіў дзве тонкія доўгія свечкі. Адну аддаў Ірыне. Запаленыя свечкі яны ўторкнулі каля бліжэйшай іконы, дзе іх паблісквала ўжо багата. Адышліся на сярэдзіну храма, сцішана сталі, слухалі голас свяшчэнніка, дружны, стройны хор. Тут уладарылі дзіўны спакой, радасць, цеплыня, духмяны водар воласку плаваў над галовамі людзей. Вунь, у тым правым куце мошчы Сергія, шапарнула Ірына. Андрэй глядзеў, як маладая прыгожая жанчына падвяла туды хлапчука гадоў 4, падняла яго на рукі, малы пацалаваў мошчы Сергія Раданіжскага. Затым падышоў малады высокі плячысты мужчына ў строгім цёмным плашчы, у руках ён трымаў дыпламат, відаць, прыехаў здалёку. Мужчына паставіў вялізную тоўстую свечку, пакланіўся праху Сергія, пераксціўся, пацалаваў яго мошчы і стаяў, быццам не мог адысціся, хоць ведаў, што за яго спінаю стаяць іншыя людзі, якія прыйшлі да святога Сергія з жывымі кветкамі і свечкамі. Нарэшце малады мужчына яшчэ раз пакланіўся, пераксціўся і адышоўся. Калі ён павярнуўся, Андрэй разгледзеў яго. Мужны хударлявы твар нібы свяціўся знутры. Ва ўсім абліччы гэтага чалавека адчуваліся годнасць, чысціня і сіла. Андрэй глядзеў на яго, і яму хацелася падысці, абняць незнаёмца і стаць побач.
Вы паглядзіце, колькі людзей. Ды ўсё маладыя, з дзецьмі, прашаптала Ірына. Каб ніхто сказаў, не паверыла б. Мы не верым, а яны вераць. Дзякуй Богу, што такія людзі яшчэ ёсць. Народ пацягнуўся да Бога, а то ж хацелі адным махам закрэсліць 1000 гадоў гісторыі, ператварыць усіх у Іванаў беспамятны, гаварыў Андрэй, мабыць, гучнавата, бо на іх пачалі аглядвацца. Ірына таксама азірнулася, прапанавала пайсці адсюль, але Андрэй угаварыў яе пабыць яшчэ. Тут да іх падышла Аксана, следам за ёй валюхаўся Ігар. Во, дзе вы схаваліся ад дажджу, а мы з Ігорем увесь горад прачасалі. Ой, мне цяпер мора па калені. Яна задаволена усміхнулася, выставіла перад нагу ў бліскучым гумовіку. Ігор ухмыльнуўся, чамусьці пачухаў кончык носа, нічога не сказаў, толькі шумна ўцягнуў сябе паветра. Мабыць, яму падабаўся цёплы пах воску. Малебен працягваўся. Лысаваты свяшчэннік нараспеў чытаў малітву, веруючыя падцягвалі, але большасць людзей тут былі проста цікаўныя, якія глядзелі на гэта быццам на спектакль. Цікавы, хоць і не зусім зразумелы. Сапраўдныя вернікі кіравалі да Сергія, цалавалі яго мошчы, сёй той падыходзіў і да бацюшкі, які асяняў іх крыжам. Андрэй чуваў сябе невукам, бо мал ведаў і пра Сергія Раданіжскага, і пра Загорск, і Біблію ён чытаў у свой час вачамі заўзятага атэіста. І ўсё ж вялікая кніга прымусіла чытаць сябе іначай. І чым далей ён паглыбляўся ў старонкі густога шрыфту, тым нанава адкрываўся для яго свет мудрасці і розуму. Даў Біблію адзін пенсіянер, адстаўны падпалкоўнік, з якім яны і чарку бралі. Тады Андрэй працаваў сантэхнікам, і калі трапляла ў кішэню траячка, тут жа атаварваў чарнілам. Пенсіянер даў Біблію на тыдзень, маўляў, чарга, Андрэй, трымаў месяц. І стары непакоіўся, думаў, што гэты басурман-сантэхнік прапіў святую кніжку, і таму вельмі ўзрадаваўся, калі Біблія вярнулася да яго. На радасцях выставіў пляшку віна і яшчэ болей здзівіўся, можа, і ўзрадаваўся, калі Андрэй адмовіўся піць. Ну, браток, мазгавіта прачытаў ты святую кнігу. Маладзец, я за тваё здароўе вып'ю. Сантэхнік крута павярнуўся і ледзь не бягом кінуўся на выхад, бо адчуў, як захацелася выпіць. Чытаў Андрэй вечарамі, часцей начамі, сидзячы на кухні, дзе сцішана вуркатаў халадзільнік. Потым пачаў выпісваць мясціны з кніг, якія асабліва ўразілі. Спісаў амаль цэлы сшытак, які ўзяў у Арцёмкі. Думкі паляцелі ў Мінск. Як там сын? Ці спраўляецца жонка з ім? Валя так і не ўзялася чытаць Біблію. Мне на рабоце гэтыя кнігі надакучылі. Шкада не ўзяў з сабой той сшытак, падумаў Андрэй. Мо Ірына захацела б паслухаць. І ўпершыню ён падумаў, няўжо іхняе знаёмства скончыцца пасля завяршэння экскурсій. Ну што, абсушыліся, абагрэліся, скора ад'язджаць, зашаптала Аксана, чамусьці звяртаючыся да Андрэя, а не да старасты групы Ірыны. Праўда, пара ісці. Ірына таксама зірнула на Андрэя. Ён кіўнуў і павярнуўся да выхаду. Ля парога прапусціў сваіх знаёмцаў наперад, яшчэ раз азірнуўся, рукамі ж волі тарганулася, каб пераксціцца, але не. Спынілася на паўдарозе, бо не рабіла гэтага ні разу
за ўсё жыццё. Аўтобус імчаў наперад, прамінулі апошнія дамы Загорска. Андрэю ўсё хацелася азірнуцца на злачоныя макаўкі цэркавых храмаў, сярод якіх зяюць самыя прыгожыя, так думалася яму, тыя, што вянчаюць храм Сергія. Стомленыя турысты маўчалі, Люська драмала, у люстэрку быў відзён энергічны цемнабровы твар Васіля, Іванка адпачываў. Васіль іншы раз гаварыў і ў мікрафон, ён быў, відаць, старэйшы, больш вопытны. Калі ехалі ў Яраслаўль, ён нават задаваў загадкі накшталт такой: «Назавіце 5 дзён тыдня без літары «і». Першы разгадала Аксана: «Пазаўчора, учора, сёння, заўтра і паслязаўтра». Васіль узяў мікрафон і на гэты раз дзьмухнуў, нібы выдуваў з яго пыл, потым загаварыў: «Товарищи туристы, по вашей просьбе будем ехать через Москву, а не по Кольцевой. Зробім прыпынак каля Краснапрэсненскага універмага. Ён дужа цікавіць жанчын. А спачатку заедем да магілы Высоцкага». Тут узяла мікрафон Люська, закасала да локця рукавы світер і зашапялявіла: «Трэба быць арганізаванымі, каб ніхто не згубіўся, не адстаў, што да Смаленска яшчэ далёка ехаць». Ірына слухала, і яе апекла думка. Экскурсія канчаецца, заўтра ўвечар яны будуць у Мінску, яна развітаецца з Андрэем. Няўжо назаўсёды? А яна так прывыкла да яго. Сёння хадзіла па дажджы па Загорску, ён так клапатліва аберагаў яе ад дажджу, яна моцна трымалася за яго руку, нават скрозь плашч адчуваючы дужыя біцэпсы. З ім было так проста і лёгка, ёй ні разу не захацелася запярэчыць, да і ён стараўся угадаць яе жаданне. У храме Сергія, калі ён узяў яе за руку, злёгку падціснуў, Ірына адказала шчырым поціскам і адчула, што гатова расплакацца. Нават падумалася ёй, от каб пакласці галаву на ягоныя грудзі і выплакацца ў волю. Больш нічога б не хацела. Успомніўся былы муж Сяргей. Вучыліся разам у інстытуце. Ірына ішла на курс раней. Многа хлопцаў заглядалася на яе. Школу закончыла з медалём, у інстытуце вучылася на павышаную стыпендыю. Лішняя капейчына не шкодзіла, бо ў той час бацькі ўжо не было, памёр ад інфаркту. На ўсё хапала студэнткі Ірыны. Яна і ў турпаход, любіла спяваць лекастра званчэй за ўсіх, і на спаборніцтве, першы разрад па лёгкай атлетыцы, зімой на лыжах, на каньках. Энергія біла ключом. У пачэфным калгасе капалі бульбу, за ёй ніхто не мог угнацца. Яна была камсоргам групы, імкнулася паказваць прыклад, ды і магла паказаць, любая работа гарэла ў яе руках. На пачатку 5-го курса праходзілі практыку ў клініцы. Часу было вольнага болей. Неяк на вечары ў інтэрнаце ад яе не адыходзіў Сяргей. Танцаваў толькі з ёй,
Яны і раней былі знаёмы, але раней гэтак настойліва Сяргей не заляцаўся. Бачыла яго высокага, прыгожага, з рознымі дзяўчатамі, і вось прыліп да яе. Ірына прыкмеціла, што за лета Сяргей нейк асабліва памужнеў, зрабіўся больш упэўненым, нават голас ягоны пагусцеў, стаў басістым. У той вечар, пасля танцаў, яны гулялі па горадзе, потым знайшлі ціхую лаўку ў сквера каля стадыёна, цалаваліся, абдымаліся да знямогі. Сябры, вы слухали старонкі аповесці Леаніда Лівановіча 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Леаніда Лівановіча 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. На ўсё хапала студэнткі Ірыны. Яна і ў турпаход, любіла спяваць ля кастра званчэй за ўсіх, і на спаборніцтве першы разрад па лёгкай атлетыцы, зімой на лыжах, на каньках. Энергія біла ключом. У падшэфным калгасе капалі бульбу, за ёй ніхто не мог угнацца. Яна была камсоргам групы, імкнулася паказваць прыклад, ды і магла паказаць. Любая работа гарэла ў яе ў руках. На пачатку 5-го курса праходзілі практыку ў клініцы. Часу было вольнага болей. Неяк на вечары ў інтэрнаце ад яе не адыходзіў Сяргей, танцаваў толькі з ёй. Яны і раней былі знаёмыя, але раней гэтак настойліва Сяргей не заляцаўся. Бачыла яго высокага, прыгожага, з рознымі дзяўчатамі. І вось прыліп да яе. Ірына прыкмеціла, што за лета Сяргей неяк асабліва памужнеў, зрабіўся больш упэўненым, нават голас ягоны пагусцеў, стаў басістым. У той вечар пасля танцаў яны гулялі па горадзе, потым знайшлі ціхую лаўку ў скверы каля стадыёна, цалаваліся, абдымаліся да знямогі. І так усю восень. А ў снежні распісаліся, зрабілі вяселле. Новы год яны ўжо сустракалі як муж і жонка. Жылі ў Сяргеевых бацьку, кватэра вялікая, трохпакаёвая. Сяргей адзіны сын. На першым часе маладыя былі шчаслівыя. Ва ўсякім разе Ірына адчувала сябе вельмі шчаслівай. Яна кінулася ў сваё каханне, як у вір, галавою. Адзінае, што непакоіла, гэта насцярожанае недаверлівае стаўленне свякрухі, куртата і тоўстенька, як шула жанчыны. Свякруха смешна хадзіла, перавальвалася, быкачка, закідвала ногі ў бакі, а калені не згіналіся.
У яе былі вялікія вочы, акурат у лялькі, і цемнаватыя вусікі над верхняй губой. Сына яна звычайна называла Сержыкам, лашчыла яго бы маленькага, і гэта злавала Ірыну, хоць у глыбіні душы яна разумела. Адзіны сын у маткі, каго ж яшчэ ёй песціць? Але ўсё роўна не магла Ірына апраўдаць свякруху. Нельга так залізваць дарослага сына, у якога ёсць жонка і скора будзе дзіця. Менавіта тады, калі Ірына была ў дэкрэтным водпуску, яе пачало злаваць сюсюканне свякрухі, і здавалася, што тая зусім мала цікавіцца здароўем Ірыны. Яна ж рыхтуецца стаць маці. Свёкар, дацэнт аднаго з інстытутаў, ставіўся да нявесткі вельмі прыязна, памяркоўна, але ён дужа заняты. Лекцыі ў інстытуце, паездкі па рэспубліцы, ён мала сачыў за сабою. Хадзіў у адным і тым жа палінялым плашчыку, насіў стары зашмальцаваны па камандзіроўках партфель і ва ўсім слухаўся жонкі. Яна вырашала ўсё. Ад мужа патрабаваліся толькі грошы. Дацэнт асабліва ўзрадаваўся, калі нявестка нарадзіла хлопчыка. «О, унука дачакаўся!» — грымеў ён басам. Калі прыходзіў са службы, распранаўся і адразу кіраваў да ложка, дзе размахваў нагамі, або трапятаў рукамі ўнук, якога назвалі Аляксандрам, у гонар дзеда Алены Пятроўны. Свякруха і тут перацягнула на свой бок. Калі дацэнт набліжаўся да ўнука, на перахват заўсёды імчала бабуля Лена. «Ты рукі памыў, а? Ці памыў ты рукі, а? Халодны з вуліцы, а ляціш да малога». Стары вымушаны быў асадзіць назад. Спачатку гэта цешыла Ірыну, а потым пачало злаваць. Тым болей, што свякруха ўсё часцей дакарала, што яна, Ірына, не беражэ дзіцяці, пакідае часта голага, знарок распранае. І гэта была праўда. У пакоі цёпла, хай малы паляжыць голы, хай загартоўваецца. Ірына хацела, каб сын рос здаровым, а не з залізаным хлюпікам. Сяды тады ёй даводзілася і сказаць, што яна, маці, яна сама ведае, як выхоўваць свайго сына, бо яна яшчэ і медык. Свякруха дзьмулася, як мыш, на крупы і цэлымі днямі не размаўляла з нявесткаю. Сергей працаваў у клініцы. З галавою лез у работу. Дома амаль не стыкаўся, набываў вопыт, зарабляў аўтарытэт і, вядома, грошы. Работу ён любіў, ад сябровак Ірына ведала, што яго паважаюць у клініцы, лічаць таленавітым, бо з яго будзе выдатны хірург. Ірына уладкавалася на працу ў паліклініку. На першым часе лабаранткую, бо іншых вакансій не было. Адносіны са свякрухай усё пагаршаліся. Гэта злавала Сергея. «Ну, чаму ты злуеш, маці, а? Ну, няўжо нельга ладзіць, жыць ціха і мірна?» «Мы будзем жыць ціха і мірна, калі займеем сваю кватэру», — адказвала Ірына. Пра сваю кватэру яна пачала гаварыць мужу даўно, спачатку ён не хацеў слухаць, маўляў, якраз
Добра, што бацькі побач заўсёды могуць памагчы дагледзець дзіця. Але паступова Ірына гаварыла, што добра жыць яны будуць толькі ў сваёй кватэры. Не дужа ахвотна, але падтрымаў свёкар, даў грошы, частку выплаціў Сяргею, уступілі ў кааператыў на двухпакаёўку. Лепей 3 пакоі, калі ўжо будаваць, пераконвала Ірына. А як будзе другое дзіця? Сяргей і ягоныя бацькі былі няўмольныя, толькі 2 пакоі, болей няма грошай. Калі надышоў час усяляцца ў новую кватэру, Ірына нарадзіла дачку. Я ж табе казала, што трэба мець 3 пакоі, дакарала мужа Ірына. Падрастуць дзеці, памяняемся з бацькамі, супакойваў яе Сяргей. Але кватэру выдзелілі на 5-м паверсе. Дом без ліфта, так званыя хрушчоўкі ў ім. Ірына зразумела, што мяняцца з бацькамі не давядзецца і што жыць у гэтай кватэры доўга. Тым часам Шурык падрос. Яго ладкавалі ў садок, а праз 1,5 года пайшла ў яслі дачушка Ксеня. Ірына падшукала работу бліжэй дадому, участковым тэрапеўтам паліклінікі. Работа захапіла яе. Хворыя адчулі клапатлівасць, веды і такт маладой доктаркі. Валілі да яе валам, неслі свае беды, скаргі, а выходзілі з надзеяй, з промнем радасці. Усё часцей Ірыну хвалілі на 5-мінутках, абралі яе членам правкома, парторг агітаваў уступіць у партыю. Ірыне хацелася сцвердзіць сябе як спецыяліста, як чалавека, бо зайздросціла Сяргею, пра якога пісалі газеты, была перадача па тэлебачанні. Неяк па радыё перадачы для медыкаў зачыталі пісьмо пацыентаў, якія прасілі перадаць для дарагога доктара музычнае прывітанне. Сяргей часта прыносіў дамоў каробкі цукерак, бутэлькі каньяку, часцяком прыходзіў пад хмяльком. Ірына здагадвалася, што яму даюць і грошы, і, мабыць, немалыя. Ён аддаваў ёй толькі зарплату. А дзеці падрасталі. Апрануць, абуць, накарміць, на ўсё патрэбны былі грошы. Да і самой хацелася набыць імпартныя боты, якое-небудзь футра, да не было за што. Ёй прапанавалі яшчэ палову стаўкі. Згадзіцца, але тады не мінуць скандалу дома, бо і так здаралася, што няма каму ўзяць малых з садка. Алена Пятровна, хоць і была на пенсіі, не згаджалася ехаць праз увесь горад, ахвотней памагаў, калі дазваляў час свёкар. Ён забіраў малых, і цалюткі вечар забаўляўся з імі. Мабыць, яму не хацелася вяртацца ў вялікую пустую кватэру да буркатлівай жонкі. Ірына расказала Сяргею, што і прапануюць яшчэ палову стаўкі, сказала і прапанове парторга. Сяргей слухаць не стаў. Ты што, здурнела? Хіба табе грошай мала? Дзяцей трэба глядзець, а не па сходах хадзіць. Актывістка знайшлася.
Ірыне так хацелася заплакаць, але яна стрымалася. Давялося адмовіцца ад паловы стаўкі, парторгу сказала, што пакуль нічога не вырашыла, трэба падумаць. Аднойчы выпала так, што не было каму ўзяць дзяцей з садка. У Сяргея дзяжурства, у Ірыны другая змена, свёкар у камандзіроўцы, свякруха, як заўсёды, хварэе. Можа б, ты замяніўся, як на дзяжурстве? Як гэта? Я магу замяніцца. А мае пацыенты? Не, трэба рабіць аперацыю. А што, апроч цябе ніхто не робіць аперацыі, які незаменны? Так, я незаменны. У мяне адказ на аперацыі. Не псуй мне нервы, ляпнуў дзвярыма і пайшоў. Ірына прымала хворых, а сама ўсё думала, як выкруціцца з гэтага становішча. Іншага выйсця не было, як папрасіць медсястру, якая была з ёй на прыёме, збегаць у садок, адвесці дзяцей дамоў. Раптам Ірыну паклікалі да тэлефона. Я папрасіў маму, каб забрала дзяцей. Усё, будь здарова, сказаў Сяргей, і ў трубцы пачуліся нудныя кароткія гудкі. Яна ціха паклала трубку, азірнулася. У кабінеце не было нікога. Галоўны ўрач сталага веку кабета тактоўна выйшла. Сказаў, як плюнуў, быццам я вінаватая. У яго пацыента ў мяне лялькі. Ён незаменна, а я пешка. Слёзы навярнуліся на вочы. Яна падышла да люстэрка, выцерла хусцінкай вочы, правяла пальцамі па скронях, запіхнула пасмачкі валасоў пад белы каптурок, уздыхнула. Худы, стомлены, заклапочаны твар з сумнымі вачамі. Не пазнаць цябе, Ірына Міхайлаўна, старэеш, галубка. Яшчэ цяжэй уздыхнула і выйшла з кабінета. Што-небудзь здарылася? Ірына Міхайлаўна, спагадліва запытала медсястра, маладая дзяўчына, нядаўняя выпускніца медыцынскага вучылішча. Не, ўсё нармальна. Дзяцей забярэ з садка свякруха, а то я галаву ламала. Хацела ўжо цябе папрасіць. Ой, канешне, я збегала, пра што гаворка. Дамоў Ірына прыйшла позна. Бо змена канчалася о 10-й гадзіне, дзеці ўжо спалі. Свякруха адразу пачала моўчкі збірацца, апрануўся таксама моўчкі Сяргей. На развітанне кінуў праз плячо: я заначую дома. І ляпнуў дзвярыма. А хіба тут не твой дом, не твая сям'я? Хіба я табе не жонка, хацелася крыкнуць услед? Замест гэтага яна пайшла на кухню, села і сцішана завыла, каб не пабудзіць дзяцей. Сяргей ўсё часцей заставаўся начаваць у мамы. Менавіта так гаварыў ён. Пераначую мамы, заўтра складаная аперацыя, трэба адпачыць, то познее дзяжурства, туды бліжэй дабірацца. З Ірынай гаварыў рэзка, груба, пра дзяцей успамінаў рэдка. Праз нейкі час Ірына дазналася, што начуе ён не ў мамы, а ў жанчыны. Потым ёй паказалі яе тую жанчыну, смуглявую, рослую, з кароткай стрыжкай, з маленькай рыжаватай галоўкай, як велікоднае яечка, і тоўстай задніцай. Вот чым яна яго ўзяла. Скрушна падумала Ірына, разумеючы, што развод непазбежны.
Шурык хадзіў у 3 клас, пачаў займацца і ў музычнай школе. Хацелася гарманічна выхаваць дзяцей. Ксеня яшчэ бегала ў садок. Неўзабаве яны аформілі развод. Каб яна тады ведала, як цяжка адной гадаваць дзяцей, магчыма, не настойвала б на разводзе, пазмагалася б яшчэ за сям'ёй, можа, як і цяпер думалася, нічога не дапамагло б. Сяргей, мамчын сынок, дбаў адно пра сябе. І за гады сумеснага жыцця назапасілася гэтулькі крыўд, злосці, што разам ужыцца яны не змаглі б. Андрэй Ярашевіч сядзеў, заплюшчыўшы вочы, але таксама не спаў. Ён не ведаў і не мог ведаць, пра што думае Ірына, калі дазнаўся, то здзівіўся. Ён таксама думаў пра сваё сямейнае жыццё. Зноў і зноў згадвалася спрэчка перад ад'ездам, згадваліся ранейшыя дакоры. Апошні год яму здаўся суцэльным скандалам, бо не было таго дня, каб яны не пасварыліся. Пазнаёміўся ён з Валяй, калі ўжо скончыў вучылішча будаўнікоў, і пазнаёміўся ў трамвае. Ускочыў нейк у вагон, цап-лап па кішэнях ніводнага талончыка, ўзяў у рукі пятак і пайшоў шукаць, ці няма ў каго лішняга талончыка. Спытаўся ў аднаго чалавека, ў другога. «Ха, у мяне ёсць, калі ласка», – пачуў ён ззаду. Павярнуўся, 2 дзяўчыны пазіралі на яго. Адна, круглавідая, усмешлівая, працягвала талончык. Андрэй падзякаваў, усунуў ёй у далоньку пятак, прабіў талончык. «Ой, прабачце, але ў мяне няма 2 капеек». Дзяўчына курпалася ў маленькім партманэціку. «Нічога, вы будзеце цяпер у фінансавай залежнасці», – блазнаваў хлопец. «Я так не хачу, Соня, мо у цябе ёсць 2 капейкі?» Сяброўка адмоўна пахітала галавой. «От, не перажывайце, такой бяды, некалі пазвоніце мне з аўтамата». «А чаму гэта я павінна вам званіць?» Дзяўчына зачырванелася, калі усміхнулася, на шчоках утварыліся 2 мілыя, сімпатычныя ямачкі. Андрэй прыгледзеўся. Якія мілыя, сімпатычныя ямачкі. Вось толькі носік у яе, кірпаты выгнуты быў качкі, псаваў трохі ўражання. Але сінія вочы, бялёсыя тонкія броўкі злёгку падфарбаваныя, галоўная маладосць, прывабная усмешка, ружовыя шчокі з ямачкамі сведчылі пра здароўе і чаканне любові. Пра такіх кажуць: дзеўка, кроў з малаком. Яны так гаварылі, жартавалі, хлопец не ўгледзеў, калі прыехаў свой прапынак. Зрэшты, гэта яго не засмуціла, наадварот. Калі сказаў пра гэта дзяўчатам, тыя яшчэ болей развесяліліся. На дварэ была вясна, дрэвы клубіліся маладой лістотаю, шчабяталі птахі, гэтак ласкава прыгравала сонца. Хлопец правёў дамоў дзяўчат, жылі яны ў інтэрнаце, запрасілі да сябе ў госці. А назаўтра ён з Валяй, так звалі дзяўчыну з ямачкамі, пайшоў у кіно.
Валя вучылася на апошнім курсе пединстытута, заканчивала бібліятэчны факультэт. Размеркаванне атрымала ў адзін з раёнаў Міншчыны, не хавала ад яго, што не хоча ехаць туды, не хоча пакідаць сталіцу, але мусіць ехаць. Андрэй працаваў на будоўлі і вучыўся на вячэрнім у палітэхнічным інстытуце. Валя зразумела, што Андрэй тая нітачка, якая можа выцягнуць яе ў сталіцу. Ды ён і падабаўся. Здаровы, вясёлы, з твару нябрыдкі. Неяк Соня запрасіла іх на дзень нараджэння. Кампанія сабралася невялікая, віна і закуся, небагата, затое весялосці аж занадта. Андрэй прыйшоў з гітарай, іграў, спяваў. Валя не зводзіла з яго сініх вачэй, якія ззялі ад захаплення, радасці і ад прадчування шчасця. Калі яны танцавалі, Валя душою і целам хінулася да яго. Галава ў хлопца кружылася. Ад віна, ад кахання, сэрца тахкала ад блізкасці прыгожай дзяўчыны. Мяккія цёплыя Валіны рукі ляжалі на яго маладых дужых плячах. Андрэю так хацелася падхапіць дзяўчыны на рукі і кружыць у імклівым танцы. Але ў цесным пакойчыку не было дзе развярнуцца, ды і людзі ж вакол. У той вечар ён прызнаўся ў каханні. Валя горача цалавала яго, калі ён сказаў, што вельмі жадае яе, не можа болей трываць, пачуў адказ. А ты не кінеш мяне? Што ты, мілая, буду любіць цябе заўсёды. Валя сама зняла караткаватую вузкую спаднічку, якая туга сядзела на маладых крамяных клубах. А потым Андрэй кожны выхадны ездзіў да яе ў вёску, дзе яна працавала ў бібліятэцы. Жыла ў бабулі на кватэры, мела асобны пакойчык. Як добра ім спалася на высокім старадаўнім драўляным ложку, на матрацы, напханым сенам, якое так шапацела, духмяна пахла. Валя адрабіла 3 месяцы ў вёсцы, калі яны распісаліся. А яшчэ і праз 3 месяцы Андрэю выдзелілі пакойчык у інтэрнаце. Валя з непрыхаванай радасцю кінула тую вёску, перабралася ў горад. Праз паўгода нарадзіўся Вова, а праз няпоўныя 2 гады і Артёмка. Валя, калі даведалася, што зацяжарла, падняла гвалт у слёзы, адно малое, і тут другое. Як жыць? І так жыць цесна. Не павярнуцца, грошай няма, мо зрабіць аборт. Андрэй як мог суцяшаў яе. Мілая моя Валюха, не бядуй. Так нават лепей гадаваць. Старыя людзі кажуць, адны пялёнкі распашонкі, кватэру хутчэй дадуць, чарга ўжо блізка. Чарга сапраўды падышла хутка. Прапанавалі Андрэю аднапакаёўку, угаворвалі, маўляў, у трэсце гэтулькі сямейных людзей, у якіх дзеці-школьнікі жывуць на прыватных кватэрах. Сябры параілі Андрэю лепей пажыць у пакойчыку ў інтэрнаце, чым ісці ў аднапакаёўку. Тым болей чакаюць другое дзіця.
Сябры, вы слухали старонкі аповесці Леонида Левановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Леонида Левановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. У той вечар ён прызнаўся ў каханні. Валя горача цалавала яго, калі ён сказаў, што вельмі жадае яе, не можа болей трываць, пачуў адказ: «А ты не кінеш мяне? Што ты, мілая, буду любіць цябе заўсёды». Валя сама зняла караткаватую вузкую спаднічку, якая туга сядзела на маладых крамяных клубах. А потым Андрэй кожны выхадны ездзіў да яе ў вёску, дзе яна працавала ў бібліятэцы. Жыла ў бабулі на кватэры, мела асобны пакойчык. Як добра ім спалася на высокім старадаўнім драўляным ложку, на матрацы, напханым сенам, якое так шапацела, духмяна пахла. Валя адрабіла 3 месяцы ў вёсцы, калі яны распісаліся, а яшчэ праз 3 месяцы Андрэю выдзелілі пакойчык у інтэрнаце. Валя з непрыхаванай радасцю кінула тую вёску, перабралася ў горад. Праз паўгода нарадзіўся Вова, а праз няпоўныя 2 гады і Артёмка. Валя, калі даведалася, што зацяжарала, падняла гвалт у слёзы. Адно малое тут і другое, так жа цесна не павярнуцца, грошай няма, мог зрабіць аборт. Андрэй як мог суцяшаў яе: «Мілая моя Валюха, не бядуй. Так нават лепей гадаваць. Старыя людзі кажуць, адны пялёнкі-распашонкі. Кватэру хутчэй дадуць, чарга ўжо блізка». Чарга сапраўды падышла хутка. Прапанавалі Андрэю аднапакаёўку, угаворвалі, маўляў, у трэсце гэтулькі сямейных людзей, у якіх дзеці-школьнікі жывуць па прыватных кватэрах. Сябры параілі Андрэю лепей пажыць у пакойчыку ў інтэрнаце, чым ісці ў аднапакаёўку. Тым болей чакаюць другое дзіця. Жылося нялёгка. Пасля работы трэба ехаць на заняткі ў інстытут. 2 курсы Андрэй скончыў, потым перавёўся на завушны факультэт. Ездзіць у інстытут часта не трэба, затое процьма кантрольных работ, курсавых праектаў. А дзе іх рабіць? Пакойчык перагарадзілі шафай, з аднаго боку паставілі свой ложак, а з другога сяк-так размясілі дзіцячыя ложкі. У выхадныя дні Андрэй ездзіў у бібліятэку, чытаў, чарціў, лічыў. Гэтак шчыраваў, што бывала, мятлушкі перад вачыма пачыналі мітусіцца. Тады выходзіў у буфет, піў які-небудзь сок. На большай часам і грошай не было. Калі познім вечарам вяртаўся дамоў, Валя пачынала бурчаць, дакараць яго. Андрэй абдымаў яе, цалаваў ямачкі. Яна адыходзіла, дабрэла, цалавала яго. Калі хлопцы засыналі, Андрэй рашуча расшпільваў гузікі яе халаціка, цалаваў поўнай тугі такія цёплыя грудзі. Яму здавалася, што яны пахлі малаком. Жылося цесна, затое колькі яны абдымаліся. Здаецца, ніяк ім не размінуцца ў пакойчыку, ніяк не прайсці, каб не зачапіцца.
Да таго ж Валя прыкметна распаўнела, асабліва пасля нараджэння Артёмкі. Многія жанчыны, калі не трымаюцца строгай дыеты, з гадамі паўнеюць, расплываюцца, асабліва, як прыкмеціў Андрэй, да гэтага схільны жанчыны з курносымі кірпатымі насамі, а насатыя вастраносыя так і застаюцца плоскімі, як дошка, колькі не кармі іх. Андрэй яшчэ мацней любіў Валю, хоць спрэчкі ўзнікалі часта. Асабліва дапякала жонка, што ён мала зарабляе. Ён перайшоў на пасаду інжынера. Працаваць фізічна стала лягчэй, цікавей, але работа спрыяла вучобе, затое засмучаў інжынерскі аклад. Ён бы і рад зарабіць болей. Кругом патрэбны грошы, што ступіў, то і купіў, але як зарабіць? Пайсці на левыя заробкі не меў часу. І ўсё ж пасля 4-го курса замест адпачынку паехаў з хлопцамі на шабашку. Рабілі з цёмнага да цёмнага без выхадных, будавалі кароўнік. За месяц зарабіў 700 рублёў. Валя радавалася. Купілі хлопцам сяго таго, ёй новыя боты, цёплыя, імпартныя. Андрэй таксама радаваўся, але радасць азмрочылі непрыемныя болі ў жываце. Пайшоў да доктара, востры гастрыт. Калі не берагчыся, можа пачацца язва. Болей на шабашку не паехаў. Нарэшце скончыў інстытут, уздыхнуў з палёгкаю. Згадваў, як некалі адзін выкладчык зазначаў: вучыцца завочна значыць выкрасліць 6 гадоў жыцця. Не, Андрэй так не думаў, не згаджаўся з тым выкладчыкам. Цяжка было, гэта праўда. Але, мабыць, тыя гады былі самымі шчаслівымі. Атрымалі доўгачаканую кватэру трохпакаёвую. Планіроўка не зусім зручная, але адзін пакойчык невялікі, асобны, а 2 другія сумежныя. Але радасці было мора. Упершыню яны з Валяй спалі ў асобнай спальні, дзеці далёка ў сваім пакоі. Абдымала і цалавала яго Валя, як ніколі раней. Псавала настрой беднасць. У кватэры пуста. Мэбля трэба, зарплата невялікая. Ведама, які аклад у інжынера. У Валі бібліятэкаркі яшчэ меншы. І як толькі лягуць спаць, яна пачынала: трэба сценку заказаць у залу, у спальню гарнітур, які прыдбаць. І заканчвала пытаннем: мо табе павялічаць зарплату, а? 130 рублёў, хіба гэта грошы? Ты сантэхнікам болей зарабляў. Нейк Андрэй дачуўся, што ў дома кіраўніцтве патрэбен сантэхнік на палову стаўкі. Працаваць можна ў вячэрні час, калі-нікалі пацяжурыць у выхадныя. Уладкаваўся. Грошай пачаў прыносіць дамоў болей. Але гэтая служба ледзь не адыграла ракавую ролю ў Андрэевым жыцці. Мабыць, трохі ён адпусціў тармазы. Інстытут скончыў, кватэру атрымаў, хлопцы растуць. Грошай пачаў зарабляць намнога больш. Вядома, жонцы колькі не давай, дык усё мала. Пітва
у магазине хапала. Зойдзеш, аж вочы разбягаюцца. І сталічная, і асоба, і пярцовая, але па цане. Гарэлка пачала кусацца. Цана на спиртное подскочила, а новыя сябрукі ў дома кіраўніцтве прыахвоцілі да чаркі. Пачаў Андрэй піць чарніла. Нават сансадарам і ахдамам не грэбаваў. Траяк ці пяцёрку зарабіць было няцяжка, то адзінокая кабета просіць новы унітаз устанавіць, то краны падрамантаваць. Здаралася, што ўдзячныя жыльцы самі чарку налівалі. Сантэхнік прывык да гэтага і не адмаўляўся, не чырванеў, як першыя дні. Пілі прама на рабоце, дзверы на ключ, газеціну на стол, акрайчык хлеба, цыбульку і... Аднойчы пасля палучкі гэтак набраўся з сябрукамі, што трапіў выцвярэзнік. Адтуль паведамілі на работу, пазбавілі прэміі, адпачынак перанеслі на зіму. Валя пачала дапякаць яшчэ мацней. П'янтос, змарнаваў маё жыццё, дзяцей хоць пашкадуй. І гэтак цэлы вечар. Потым яна клалася спаць і тут жа засынала. А ён, цвярозы, качаўся да раніцы, не мог заснуць. У жонкі былі моцныя нервы і зайздросны апетыт. Асабліва на салодкае. Неяк сыны былі ў піянерскім лагеры, Андрэй і Валя паехалі ў лес па маліны. Назбіралі 5-літровае пластмасавае вядзерца. Падышлі да возера. Дзень выдаўся спякотны. Перакусілі тым, што прыхапілі з дому ў рюкзак. Заелі малінамі. Ах, якая смаката! Здаецца, ўсё вядро б з'ела, аблізнулася Валя. Ну дык еш, калі так хочацца, а я пайду паплаваю. Пакуль ён купаўся, Валя прыкончыла маліны. На дне вядра толькі трохі заставалася. Андрэй быў у добрым гуморы, падзівіўся, ну, каб сам не ўбачыў, то не паверыў бы, што гэтулькі ягад можна з'есці за раз. Зрэшты, чым варыць варэнне, лепей есці ягады свежыя. Валя задаволена зарагатала, легла, соладка пацягнулася. Андрэй узяў яе за руку і павёў гушчар далей ад чужога вока, каб разам адшукаць салодкую ягаду кахання. Андрэй разумеў, што п'янка да дабра не давядзе, але спыніцца не мог. Тым часам пачаў моцна балець страўнік. Урачы прызналі язву, далі пуцёўку ў санаторый. Калі не пяройдзеш на мінералку, доўга не працягнеш, галубок мой, уздыхаў сівагаловы доктар. Усведамленне, што канец блізкі, скаланула Андрэя. Жыць хацелася, сыноў жа ён любіць, а тут яшчэ Біблія. «Ой, Москва! Люцы! Люцы, Москва!» – падала голас Аксана. Андрэй расплюшчыў вочы і ўбачыў Ірынін твар. Яна пільна пазірала на яго з-пад шкельцаў акуляраў, бы старалася здагадацца, спаў ён ці не, а калі думаў, дык пра што?
Аўтобус імчаў па Маскве. Спачатку па Ярослаўскай шашы, потым па праспекце Міру. Бліжэй да цэнтра гусцеў паток машын, на тратуарах большала людзей. Спыніўся аўтобус каля ваганькаўскіх могілак. Люська прашапялявіла ў мікрафон. «Стаім 15 хвілін. Помнік Высоцкаму адразу справа, а Ясеніну далей. Прама і налева. Толькі не пазніцеся». Турысты сыпанулі з салона. Андрэй выйшаў, падаў руку Ірыне. Яна з удзячнасцю паціснула яго далонь і не выпускала яе, калі ішла да могілак. Андрэй здаля ўглядаўся, шукаючы помнік, і ўбачыў яго яшчэ праз агароджу. Славуты бард высіўся на ўвесь рост, натхнёны, энергічны твар нібы застыў у нейкім парыве, бо ўсё цела звязанае па руках і нагах вяроўкамі. «Аблажылі меня, аблажылі», быццам гучаў у вушах моцны, хрыплаваты голас. Ля падножжа помніка чырванела, бялела мора кветак. Яны стаялі ў кошыках, вядзерцах, ляжалі ў букетах і проста ў россып. Вакол хадзіў малады цемнавусы хударлявы міліцыянер. Гэтае мора кветак было абгароджана, нібы закута ў ланцугі, якія мацаваліся да невысокіх слупкоў. Да агароджы ціснуўся натоўп людзей, заднія цягнулі шыі, каб лепей убачыць. «Божачкі, колькі кветак!» – здзівілася Ірына. «Мо і мы пакладзём букет?» Андрэй моўчкі кіўнуў. Яны павярнулі да кіёска, ля якога выцягнуўся шнурок чаргі. Адтуль махала рукой Аксана. «Я магу ўзяць і на вашу долю, потым разлічымся». Ірына адкрыла сваю сумачку, але Андрэй пярэдзіў яе. Падаў Аксане 5 і праз нейкі час трымаў 5 чырвона-фіялетавых астраў. «Вы каму? Высоцкаму ці Ясеніну?» – таропка спыталася Аксана. «Я Володю». «Тады мы Сярожу», – сказала Ірына. Аксана ўтачылася ў натоўп, прасунулася да ланцугоў агароджы, шукала месца, дзе пакласці свае кветкі, і, не знайшоўшы, паклала зверху на іншыя між 2 кошыкаў. З хмурнага неба пасыпалася халодная імжа. Мінскія турысты, у большасці турысткі, трушком імчалі да Ясеніна. «Задрав штаны, бегу за камсамолам», – шапнуў Андрэй Ірыне. Тая моўчкі кіўнула, шчокі яе расчырванеліся, грудзі высока ўздымаліся пад чырвонай кофтай. Паабапал дарожкі стаялі помнікі самай рознай формы і канфігурацыі, мільгалі славуты, усім вядомыя імёны, і ля кожнага хацелася супыніцца, схіліць галаву, маўчаць хвіліну. Нарэшце натоўп спыніўся, як статак коней перад вадапоем. Наперадзе бяліўся бюст Ясеніна, прыгожы твар, непакорная чупрына. Тут таксама было багата кветак, але вядома не гэтулькі, як ля помніка Высоцкаму. Пастаялі хвіліну, паклалі кветкі і подбегам пашыбавалі назад.
У Андрэевай галаве нібы ў клетцы біліся думкі. Любіць народ Ясеніна і Высоцкага. Такія розныя яны. Адзін звонка спяваў пра святую Русь, пра сінія вечары і жоўтыя клёны, а другі хрыплым моцным голасам спрабаваў дакрычацца да нашай душы. І лёсы іхнія блізкія. Чарку бралі, жанчын любілі, жонак мелі замежных. Памерлі рана. Ясенін пайшоў з жыцця ў 30 год, Высоцкі ў 43. І адзін і другі яшчэ багата маглі б зрабіць. І аднаго дзяўблі пры жыцці, травілі, давялі да самагубства, а мой загубілі. Другога душылі блакадою маўчання з забаронай, вершы не друкавалі, пласцінак не выпускалі. Што за краіна, дзе так не шануюць сваіх любімцаў пры жыцці, а многіх забываюць і пасля смерці. Дзікунства, ці гістарычнае бяспамятства, ці занадта багата людзей таленавітых. А палякі ж берагуць сэрца Шапэна ў касцёле, яго партрэт на грашовых купюрах, як і партрэты іншых дзеячаў. Люська у сваім нязменным шэрым світары стаяла ля аўтобуса і махала, каб ішлі хутчэй. Не паспелі ўладкавацца на месцах, як аўтобус рушыў наперад. Спыніўся ён ля краснапрэсненскага універмага. Зноў, як і на могілкі ўсім натоўпам, рушылі ў магазин. «Што вы хочаце купіць, Ірына?» – спытаўся Андрэй. «Ой, дзе тут дакупішся? Чэргі яшчэ большыя, чым у Мінску. Хіба што пахадзіць, паглядзець». Людзей у магазине было поўна. Усе спяшаліся, штурхаліся, і ніхто ні ў кога не прасіў прабачэння. Не да таго, калі на кожным кроку штурханіна. Да аднаго задзела ўцягнуўся доўгі хвост чаргі, прадавалі польскія курткі. У абутковым аддзеле таксама стаяла даўжэзная чарга за красоўкамі. Мой малодшы так прасіў красоўкі. Мабыць, не паспеем, уздыхнуў Андрэй. «А давайте станем, и мне кроссовки трэба». Ірына поцягнула яго ў канец чаргі. «Хто последний?» – звярнулася яна да сталага веку кабеты ў старэнькім, але акуратным шэрым капялюшыку, з шырокімі палямі нізка апушчанымі на вочы. «Я, мои милые, становитесь. Часок-то наверняка придется простоять за около, бабулька». «Да, большая очередь», – подтримала размову Ірына. Эх, эта очередь, она ведь не здесь начинается». Выцвела і блякла шэрыя вочы пільна зірнулі на іх.
зернули по-детячи ясно и широ. Начинается очередь-то на Красной площади, прямехонько от мавзолея Ленина. И на всю Россеюшку очередища. Вот и стоим. Головушку-то одурил внучок. Подавай ему кроссовки-то, а у меня пенсия. Кот наплакал, а вот стою. Андрэй адчуў, як раптоўна сціснула сэрца, і ён шапарнуў Ірыне: Пойдзем, усё роўна не паспеем. Яны выкараскаліся з універмага. На вуліцы дзьмуў халодны рэзкі вецер, ганяў сухое карычнева-бурае лісце. Павярнулі за вугал, тут была шырокая вуліца, па ёй каціўся няспынны паток машын, а вузкія тратуары амаль пустынны. Няўтульна, зябка было на гэтай вуліцы. Павярнулі назад, прайшлі праз універмаг, з якога выходзілі людзі, і рэдка хто нёс якую пакупку. Што гэта робіцца? Ракеты кляпаем, а красовак нарабіць не можам. Безгалоўе нейкая бурана, гаварыла Ірына. Так. Бабка мае рацыю. Недзе я чытаў, што Лазар Каганович гаварыў: мы задзерём подол матушкі России. Вось і падол задралі, і у чаргу паставілі. Сябры, вы слухали старонкі аповесці Леаніда Левановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Леаніда Левановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Ох, это очередь. Она ведь не здесь начинается. Выцвелые блякло-шэрыя вочы пільна зірнулі на іх. Зірнулі па-дзіцячы ясна і шчыра. Начинается очередь то на Красной площади, прямёхонько от мавзолея Ленина, и на всю Россеюшку очередища. Вот и стоим. Головушку-то одурил внучок. Подавай ему кроссовки-то, а у меня пенсия. Кот наплакал, а вот стою. Андрэй адчуў, як раптоўна сціснула сэрца, ён шапарнуў Ірыне: пойдзем, усё роўна не паспеем.
Яны выкраскаліся з універмага. На вуліцы дзьмуў халодны рэзкі вецер, ганяў сухое карычнева-бурае лісце. Павярнулі за вугал. Тут была шырокая вуліца, па ёй каціўся няспынны поток машын, а вузкія тратуары амаль пустынныя. Няўтульна зябка было на гэтай вуліцы. Павярнулі назад. Прайшлі паўз універмаг, з якога выходзілі людзі, і рэдка хто нёс якую пакупку. Ах, што гэта робіцца? Ракеты кляпаем, а красовак нарабіць не можам. Безгалоўе нейкае, бурна гаварыла Ірына. Так, бабка мае рацыю. Недзе я чытаў, што Лазар Кагановіч гаварыў, мы задзерём падол матушкі Расіі. Вось і падол задралі, і ў чаргу паставілі. Мабыць, усё ад таго, што не думалі пра чалавека. Усё пра калектыў, пра масу, усё тоны, цэнтнеры. Не дбаем пра здароўе людзей. Ужо гэта я ведаю. Што мы яму, чым дыхаем? Калі не палепшыцца становішча, то атамная вайна не спатрэбіцца. Мы, як маманты, вымрам. Ветер сыпануў пылам у вочы. Ірына зябка сціпанула плечукамі. Андрэй зірнуў на гадзіннік, да ад'езду заставаліся лічаныя хвіліны. Аўтобус стаяў на другім баку вуліцы, трэба было ісці на пераход. Ірына раптам затрымала яго за рукаво. Пачакайце, пачакайце. Вы толькі гляньце, што тут напісана. Аказваецца, у гэтым доме жыў Маяковскі. Тут кватэра-музей. Андрэй паглядзеў на высокі жоўта-шэры стары дом, убачыў сціплую шыльду дошку, на якой было напісана, што тут жыў Маяковскі. Шкада няма часу, завіталі б у музей. Са школьных гадоў люблю Маяковскага. Праўда, як на цяперашні розум, дык нельга яму дараваць такія радкі. Единица вздор, единица ноль. Выходзіць, адзін чалавек гэта нішто. Вось гэта якраз пацвярджэнне таму, пра што вы гаварылі, Ірына. Ірына з удзячнасцю зірнула на яго, узяла пад рукою, вельмі спадабалася так хадзіць з ім па Загорску, ды ізноў адчула, што злёгку закружылася галава. Што са мною робіцца? Сёння ж выспалася добра. Нешта я раскісла, упікнула я на сябе. У аўтобусе ўжо было ладнага людзей, але яшчэ далёка не ўсе. Люська сярдзейта зіркнула на Ірыну, маўляў, стараста групы распусціла людзей. Памалу турысты падыходзілі. У растаптаных басаножках ціхутка прышмыгнула на сваё месца медсястра Каця, расчырваніла задыханы Юрасік, на куртачцы якога было мноства значкоў, стомлена ўваліўся ў аўтобус. Услед за ім ягоная маці несла вялікі карабок. У яе тут жа з усіх бакоў пачалі дапытвацца, што купіла. Баціначкі малому. Хацеў ён красоўкі, аж млеў, да яго памеру не было. Апошнімі усунуліся ў аўтобус Аксана з Ігорам. Распараная Аксана прыціскала да грудзей дзве польскія курткі. Зноў пасыпаў дождж. Дворнікі бясшумна коўзаліся па лабавым шкле, нагадваючы два крылы. Вадзіцель Васіль крыкнуў, каб усе агледзеліся, ці на месцы суседзі, і са скрыгатам уключыў хуткасць.
Хутчэй бы ўжо дамоў. Хутчэй бы той Смаленск, сказала Ірына, калі чырвоны карус вырваўся з абдымкаў Масквы. Андрэю таксама хацелася дамоў, хацелася памірыцца з жонкаю. Вырухнулася думка, што мала чаго купіў. Красовак ён сыну не абяцаў, але ведаў, што тое ж млее па іх. Дзівак, чым горшыя кеды? Чаму кеды задавальнялі мяне? Я болей, чым ён займаўся фізкультурай, а цяпер давай усё моднае, з іголачкі, бо іншыя маюць, можа сказаць, сын, а хіба ён горшы. Мо таму, што в аўтобусе было прахладна, пакуль яшчэ ў салоне не сагрэлася паветра пасля стаянкі, Ірына адчула зябкасць, зноў закружылася галава, яна шчыльней прыхінулася да Андрэевага пляча. Потым ціха сказала: «У мяне перад вачамі тая бабка, што сказала пра чэргі. Да чаго мы дажыліся? Што будзе далей? А ў мяне перад вачамі тая маладзіца з хлопчыкам на руках. Яна падняла малога, каб пацалаваў мошчы святога Сергія. Тыя сімпатычныя, здаровыя, чыстыя юнакі, што прыехалі пакланіцца яму. На іх надзея. А яшчэ перад вачамі чарга ў Мінску. І дзе вы думалі? Перад палацам мастацтва. Людзі стаялі ў чарзе, каб трапіць на выстаўку Іллі Глазунова. Я прыехаў пасля работы, гэта было ў канцы жніўня, і дзіву даўся. На вуліцы дождж, пад карнізам сотні людзей з парасонамі. Гэта чарга мяне ўзрадавала, хоць у той раз я і не трапіў на выставу. Ірына слухала уважліва, у глыбіні душы ўзрадавалася, што іх знайшоўся яшчэ адзін агульны інтарэс. Яна жывілася, пачала расказваць, што паўгадзіны стаяла перад карцінай «Вечная Расія», як уразілі яе скасабочаныя храмы, сотні партрэтаў славутых людзей, сярод якіх і Сергій Раданіжскі, першыя святыя Барыс і Глеб, былі там Пушкін і Леў Талстой, трапяткую свечку трымаў у далонях Дастаеўскі, між славутых твараў жаўцелася саламяная чупрына Ясеніна. Асабліва мяне ўразіла тройка. Помніце? Сталін, Троцкі і гарманіст, падобны на нашага Іванку-вадзіцеля. Над імі чырвоны плакат «Уся ўлада саветам». А тройка імчыць па касцях. Як гэта разумець? Вы ўсё правільна зразумелі. Па касцях нявінных людзей. Мабыць, тут мастак зашыфраваў і тыя тройкі, што выносілі смяротныя прысуды лепшым людзям, чэсным партыйцам, паэтам і мастакам. Жудасная карціна. Есть там і чарнобыльскае воблака. А вышэй у кутку помніце лапічак чыстага сіняга неба. Ёсць надзея, значыць, так гэта разумець. Ірына адхінулася ад ягонага пляча, падалася наперад і збоку пільна глядзела яму ў вочы. Маўляў, кажы праўду, не мані. А як жа жыць без надзеі? Як жыць без ідэала? Быццам дапытваўся ў яе Андрэй. Дык дзе ж яны, тыя ідэалы? Камунізм, здаецца, яшчэ болей аддаліўся. Ці ён зрабіўся той зданню, што блукала над Еўропай. А мо на лятаючай талерцы памчаў у іншую галактыку.
Ось і блукаюць людзі, аслепленыя электрычнасцю, блакітнымі экранамі кіно і тэлевізараў, а верыць каму? Каму? У што? Як у што? У перабудову? Вы сур'ёзна? Я б хацела верыць. І не толькі я. Дык жа не лепей, а горай робіцца. Я таксама сябе супакойваю і сваіх калег, маўляў, не ўсё адразу, паступова. Нам дасталася цяжкая спадчына. Ну, Ірына, вы чысты філосаф. Сказаў бы, філосаф у спадніцы. Дык вы ж у штанах. Вы жартуеце. А я вельмі сур'ёзна думаю. І ці толькі я. Гэта так здаецца, што людзі носяцца па магазинах, па экскурсіях, статкамі нічога не думаюць. Думаюць. І ў чарзе стоячы думаюць. А што гавораць? Неяк пільна спатрэбілася гарэлка, пайшла ў чаргу. Во дзе наслухалася, дык наслухалася. Калі ўжо на тое пайшло, дык самыя смелыя размовы яшчэ да перабудовы пачаліся ў лазнях. Сядзяць мужыкі на палку, усе голыя, слухавак ніякіх ні ў кога няма, такі пара шыпіць, двенікі хвошчуць. Вядома, пра Бога там не гаманілі, ўсё больш пра зямныя справы. Мо і пёрлі людзі ў лазню, каб і цела пацешыць і душу адвесці, будзеш паспавядацца чалавеку. Як дзе? Павярнуўся да іх Ігар. У райкоме, інструктару, куратару, ён выслухае, прачытае мараль і будь здароў. Нешта вы бажэственныя тэмы ўсё чапаеце, бліснула белымі зубамі Аксана. Вазьміце вы сыру па кавалку, святым духам сыты не будзеш. Ірына падзякавала ёй, дастала з сумкі хлеб, памідоры. Аксана з Ігорам наперадзе, а Ірына з Андрэем за імі, перадаючы нешта з прадуктаў наперад і назад, дружна з апетытам сілкаваліся. Аксана са смакам грызла яблык, аб'едкі загарлила ў паперчыну, схавала ў сумку, павярнулася да Ірыны з Андрэем. Хочаце, раскажу божественный анекдот? Ну, даёш, Аксана, анекдотаў божественных не бывае. Гэта багахульства, хмыкнуў Ігар. Нічога, няверуючым можна. Ірына, зацятая атэістка, гэта яна прыкідваецца. Дык вось слухайце. Ляцеў поп на сімпозіум. Рэйс міжнародны, там і кроплю можна папрасіць. Кліча поп сцюардэсу, пытаецца: дачка моя, на якой мы вышыні? 3000 метраў, бацюхна. О, прынясі ка мне 100 грамаў каньячку. Выпіў, крэкнуў. Ах, як добра, Господі. Праз нейкі час зноў кліча сцюардэсу: на якой мы вышыні, дочухна? 6000 метраў, святы ойча. Прынясі мне яшчэ грамульку каньяку. Выпіў, крэкнуў, вусы разгладзіў. Ах, як добра, Господі. Трэці раз кліча дзяўчыну і пытаецца: на якой мы вышыні, дочухна? 10 000 метраў, бацюхна. О, дай-ка мне мінералачкі. А 100 грамаў? О, нельга, шэф блізка ўжо, сказала Аксана і сама гучна зарагатала.
Такі нечаканы фінал рассмяшыў і Андрэя, ды вельмі стасаваўся гэты жарт да іхняй гутаркі з Ірынай. А тая слухала Аксану з асаблівай увагай. Успомнілася даўняя мара стаць бортправадніцай. На імгненне ўявіла сябе на месцы дзяўчыны, якую клікаў бацюшка. Ігор увогуле не зводзіў вачэй з Аксаны, можна сказаць, глядзеў ёй прама ў рот, калі яна нешта апавядала, мабыць, уліп па самыя вушы. Андрэй злавіў сябе на думцы, што і яму ўсё болей падабаецца Ірына. Аўтобус прыцішыў хаду. Вадзіцель аб'явіў, што яны паварочваюць на запраўку, усім трэба выйсці. У салоне было цёпла, на вуліцы вецер падаўся яшчэ больш пранізлівым і халодным. Спачатку разышліся чародкамі. Жанчыны ў адзін бок, мужчыны ў другі, а потым сышліся ў дзве меншыя групы, маладзейшыя сабе, старэйшыя сабе. Неяк атрымалася, што Андрэй апынуўся сярод маладзейшых. Вецер прадзімаў наскрозь. Ён убачыў, як хутаецца ў тоненькую куртачку Каця. Носік яе зачырванеўся ад холаду, шчокі пакрыліся гусінаю скураю. Андрэй падышоў да яе бліжэй і стаў так, каб захінуць ад ветру. «Вы так лёгка апрануты, Катюша, адубееце», – паспачуваў ён. «Я ж не ведала, што будзе такая дубарына», – уздрыгваючы ад холаду, сказала яна. «На правах старэйшага бяру вас у абдымкі». Ён расшпіліў плашч. Не бойцеся, хавайцеся ад ветру». Каця яшчэ болей зачырванелася, але холад не цётка, прымусіў прыхінуцца да малазнаёмага мужчыну. «О, а што скажа Ірына Міхайлаўна?» – пасміхнуўся высокі плячысты малады мужчына, які з самага пачатку экскурсіі хадзіў разам з такой жа рослай прыгожай маладой кабетай. Андрэй ведаў, што яны не муж і жонка, а проста калегі, зрэшты, відаць, і няпроста. Ірына Міхайлаўна ад рэўнасці не памрэ, а вось Каця можа захварэць на прастуду. Андрэй мацней прыхінуў дзяўчыну да сябе. «Як вам падабаецца экскурсія?» «Паездка вельмі цікавая, але я ўжо засумавала па сваіх дзецях». «А колькі іх у вас?» 12. Хоць па правілах павінна быць 6. У нас хворыя дзеці, ад якіх адмовіліся маці, а некаторых бацькоў пазбавілі правоў. І ўсе дзеці ненармальныя? Усе з адхіленнямі ад нормы. Ёсць моцна хворыя, напрыклад, вадзянка мозгу, прамучаецца малое з год і памірае. А калі хвароба Даўна, таксама бяда». А што гэта за хвароба, у чым выражаецца? Перш за ўсё вочы, вузкія, раскосыя, язык выпірае. Але такія дзеці хоць троху думаюць, могуць сябе абслужыць. Вырастуць, у нейкай артелі змогуць працаваць. Ёсць дзеткі то з недаразвітай ручкай, то ножка крывая, псіхічна найбольш-менш нармальныя, хоць усё роўна адстаюць. І шмат дзяцей гэткіх. З кожным годам усё больш. Цяпер у Мінску 2 дамы для хворых немаўлят. Мы гадуем іх да 6 гадоў, а потым у школы-інтэрнаты перадаём. Некаторых вылечваем, такіх усынаўляюць, а астатнія сірацінкамі застаюцца, каб вы бачылі іхнія вочы. Цяжка працаваць? Са спагадай у голасе спытаў Андрэй. Не тое слова. Але я прывыкла. І шкада іх вельмі, такія малыя, такія няшчасныя, нікому не патрэбныя. Даглядаюць групы 3 чалавекі, нянька, выхавацелька і медсястра. Лягчэй выхавацельцы, прачытае казачку, намаўлюе зайку, і ўсё. Ніхто з яе не спытае, чаму навучыла. Дзеці ж ненармальныя.
А няньцы найбольш дастаецца, бо многія пад сябе ўсё робяць. Я памагаю. Лепей было б яшчэ адну няню мець, чым выхавательку. Або нам дабавілі б зарплату, дык мы па дзвюх стараліся. І казкі чыталі, падаглядалі. Вельмі шкада малых. Сэрца разрываецца. На шашу высунуўся чырвоны карус. Усе пашабавалі да аўтобуса. Андрэю хацелася нешта сказаць добрае, ласкавае гэтай слаўнай дзяўчыне. Ён не змог знайсці такіх слоў, каб выказаць свае пачуцці, не пакрыўдзіць яе. Успомніў, што набыў новыя гетры. Прапанаваў ёй, каб у аўтобусе сагрэла ногі. Каця не пярэчыла. У аўтобусе, пакуль Ірына гаварыла з вадзіцелямі, Андрэй хуценька дастаў гетры, сунуў ёй пад крысо плашча, падышоў да Каці і цішком перадаў ёй. «Дзякуй, дзякуй», – сказала яна. «У Смаленску аддам». «Нічога, нічога, аддасце ў Мінску». Аксана заўважыла, як ён гаварыў з Кацяй, і тут жа выдала свой каментарый. «Што? Да маладых пацягнула?» «Так, это не дурачество, борьба за качество», – отбоярился жартом Андрей. Оксана, мабуть, задоволив отказ, бо яна весело сказала: «Правильно, правильно, хвалю за храбрость». На дворе сутоніла, водитель Іванка ўключыў фары. Шэрая рака шашы імкліва плыла пад колы. Ірына сказала, што ў Смаленску вячэры не будзе, позна прыедуць, давядзецца абысціся сухім пайком. «Як чуецеся, Андрэй?» – спытала яна. «Дзякуй Богу і вам. Нормально. А як ваш пазваночнік?» «Магу паўтарыць вашы словы, і гэта будзе праўда», – усміхнулася яна. «Ну, я рады, што гэта так». Ірына зручней луткавалася на сядзенні, мабыць, вырашыла падрамаць. Андрэй таксама сядзеў моўчкі, не угледзеў, як задрамаў. Прачнуўся ад гаманы, руху, аўтобус пад'язджаў да знаёмага смаленскага атэля. У нумары на 4-м паверсе, які дастаўся Андрэю з Ігарам, было холадна. Батарэі яшчэ не грэлі, вокны да зімы не падрыхтавалі, і ў шчыліны дзьмуў вецер. Знешні нумар быў прыстойны. Новыя драўляныя ложкі, 2 мяккія крэслы, нізкі столік пабліскаў паліроўкай, настольная лямпа, бра на сценах і люстра з 3 плафонамі, пад нагамі тоўстыя дывановыя дарожкі. Ігар сказаў, што пойдзе паглядзець, як уладкаваліся жанчыны, ды і Аксана прасіла яго адкрыць бляшанку тушонкі. Важкая бляшанка стаяла і на іхнім століку.
Побач матава бялеў кавалак сыру, горбілася паўбохана хлеба, ляжалі 2 пакецікі чаю. Андрэй зачыніў шчыльней акно, завесіў яго тоўстай фіранкай вішнёвага колеру, уключыў люстру, бра, лямпу, каб хоць нейкім чынам трохі сагрэць пакой. Потым адкрыў тушонку, нарэзаў хлеба, сыру, набраў шклянкі вады, каб з яе выпарылася хлорка, тады будзе смачнейшы чай, і чакаў Ігара, каб распачаць вячэру. У дзверы злёгку пастукалі. Андрэй падхапіўся, адчыніў. На парозе стаяла Ірына з невялікай торбачкай-кіпяцельнікам, які трымала ў другой руцэ. «Ну, як вы тут уладкаваліся? Я ўсіх абышла, усіх праверыла. Прыйшла вас грэць», – памахала для пэўнасці кіпяцельнікам. «Дзякуй за клопат. Прашу да стала, я Ігара чакаю». «Ігар вячэрае з Аксанай. Калі не прагоніце, дык я павячэраю з вамі. Дзе у вас тут розетка?» Сябры, вы слухали старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. У нумары на 4-м паверсе, які дастаўся Андрэю з Ігорам, было холадна. Батарэі яшчэ не грэлі, вокны да зімы не падрыхтавалі, і ў шчыліны дзьмуў вецер. Знешні нумар быў прыстойны. Новыя драўляныя ложкі, 2 мяккія крэслы, нізкі столік паблескаваў паліроўкай, настольная лямпа, бра на сценах і люстра з 3 плафонамі, пад нагамі тоўстыя дывановыя дарожкі. Ігор сказаў, што пойдзе паглядзець, як уладкаваліся жанчыны, ды Аксана прасіла яго адкрыць бляшанку тушонкі. Важкая бляшанка стаяла і на іхнім століку. Побач матава бялеў кавалак сыру, горбілася паўбохана хлеба. Ляжалі 2 пакецікі чаю. Андрэй зачыніў шчыльней акно, завесіў яго тоўстай фіранкай вішнёвага колеру, уключыў люстру, бра, лямпу, каб хоць такім чынам трохі сагрэць пакой. Потым адкрыў тушонку, нарэзаў хлеба, сыру, набраў шклянкі вады, каб з яе выпарылася хлорка, тады будзе смачнейшы чай, і чакаў Ігара, каб распачаць вячэру. У дзверы злёгку пастукалі. Андрэй падхапіўся, адчыніў. На парозе стаяла Ірына з невялікай торбачкай і кіпяцельнікам, які трымала ў другой руцэ. «Ну, як вы тут уладкаваліся? Я ўсіх абышла, усіх праверыла.
прыйшла вас грэць, памахала для пэўнасці кіпяцільнікам. Дзякуй за хлопат. Прашу да стала. Я во Ігора чакаю. Ігор вячэрае з Аксанай. Калі не прагоніце, дык я павячэраю з вамі. Дзе ў вас тут разетка? Андрэй паставіў шклянкі на тумбачку, апусціў адну з іх кіпяцільнік, падрыхтаваў пакецікі чаю. Калі павярнуўся, не паверыў сваім вачам. На століку стаяла прысадзістая з доўгай шыкай чакушка. Знайшлася ў Аксаны і на нашу долю. Мо не пашкодзіць, палечымся ад радыяцыі. Думаю, што вельмі дарэчы. У нумары халадэча, хоць ваўкоў ганяй. Пад кітайскую тушонку добра пойдзе руская гарэлка. Павесялеў неяк унутрана, захваляваўся Андрэй. Але ж шклянкі занялі чаем. А мы заварым у адной, а з другой ваду выльем. Ірына прынесла з ванны яшчэ адну шклянку. І пачалі вячэраць. Пасля кроплі святой вадзіцы тушонка падалася вельмі смачнай. Хоць і была яна занадта тлустая. Андрэй заўважыў, што Ірына заружавелася, вочы пад шкельцамі акуляраў масляна заблішчэлі. Павячэраўшы, прыбралі ўсё са стала, схавалі пустую чацвярцінку. Андрэй бачыў, што Ірына ісці не збіраецца, але адчувае сябе неяк скавана, няёмка, бы нечага саромеецца. Мне дык і цёпла зрабілася. Во, і рукі сагрэліся. Яна падала Андрэю руку, і ён злёгку сціснуў шыракаватую далоньку, затым пацалаваў яе. Адчуў сухую гладкасць скуры і прыхінуў да сябе Ірыну. Пачакайце, акуляры здыму. А вы святло павыключайце. Гэта былі апошнія словы, якія ён помніў. Ацверазеў ад гарачага шэпту. Не аддам цябе, нікому не аддам. Цяпер ты мой. Ірына моцна абняла яго, пачала цалаваць у шыю, грудзі, а ён, разгарачаны, стомлены, цяжка дыхаў, і дзесьці ў падсвядомасці варухнулася думка. Гэтакай радасці не адчуваў ніколі. Заснулі яны пад раніцу. Пабудзіў Андрэя вясёлы Ігору голас: «Ну, браце, разаспаўся ты, хіба ж турысты позна спяць?» Андрэй падхапіўся, Ірыны побач не было. Неўзабаве чырвоны карус вырульваў з пляцоўкі каля атэля. Ірына сядзела побач з Андрэем. На яго не глядзела, быццам саромілася таго, што было ноччу, і была нейкая сцішаная, нібы ўнутрана засяроджаная, быццам прыслухоўвалася да таго, што адбывалася ў яе душы. Андрэй здзівіўся. Гэтак мала яны спалі, а Ірынін твар выглядаў свежым, памаладзелым, толькі ля вачэй, калі добра прыгледзецца, бачыліся лёгкія цёмныя кругі, быццам цень ад вейкаў.
Спачатку была экскурсія па горадзе. Маладая дзяўчына-экскурсавод прыемным голасам апавядала пра свой горад. І твар яе быў прыгожы, калі маўчала. А як пачынала гаварыць, губы рухаліся ў бакі, а зубы заставаліся амаль сцятымі, атрымлівалася ўсмешка шкілета. Апавядала яна пра свой горад з натхненнем. Заснавалі яго крывічы. На гэтым месцы некалі рамантавалі чаўны, смалілі іх. Вось і назвалі Смаленскам. Потым турысты ішлі пешкі, аглядалі крапасную сцяну высозную, аж цэлы тузін метраў. Сцяна надзвычай прыгожая, белы пояс унізе, вакенцы з цаглянымі выступамі, выналічнікамі, нагадвалі вакенцы дзявочага церама, над імі байніцы. Не забыла гід адзначыць, што Смаленская сцяна самая моцная ва ўсёй усходняй Еўропе. Таўшчыня яе да 5 метраў. Тройка можа ехаць па версе сцяны. Будаваў яе дойлід Хведар конь. Ірына ўвесь час імкнулася быць побач з Андрэем. Быццам нябачны магніт прыцягваў яе. Калі падымаліся па крутых прыступках да Успенскага сабора, яна, які горда ўзвышаўся свае купалы над усім горадам, яна ціха сказала: «Грэшнікі мы з табой». Які грэх? Любовь всегда права. Любоў. Так хутка. На 4-й дзень. А чаму не? Бывае любоў з першага погляду. Так і ў нас. Ірына паківала галавой і нічога не сказала, бо увайшлі ўжо памяшканне храма. У храме ішоў малебен. Людзей было небагата, некалькі багамольных бабулек, адзін малады мужчына з хлопчыкам. А найбольш было турыстаў, якія сцішанымі кубкамі аглядалі на сценах іконы. Маладая цемнавокая прыгожая манашка прадавала свечкі. Андрэй купіў 2 тонкія свечкі, запаліў іх, адну падаў Ірыне, другую трымаў, як і належыць, у левай руцэ. Яны паставілі свечкі, дзе ўжо гарэла некалькі штук, і ад іх прыемна пахла воскам. Пад высокім скляпеннем лунаў голас свяшчэнніка. Андрэй адчуваў нейкі дзіўны ўздым у душы. Сцішаная радасць запаўняла ўсю ягоную істоту. Яму хацелася ўсім рабіць дабро. Убачыў, як удзячна бліснулі на яго светлыя чыстыя Каціны вочы, і падумаў: добра, што сёння няма дажджу. Гэта дзяўчына-праведніца не замочыць ногі. Ён зірнуў на Ірыну, і тая ўпершыню за апошнія гадзіны паглядзела яму ў вочы. Маўляў, што ты хочаш сказаць? І ён сказаў зусім не тое, пра што думаў. Калі б я маладзейшы быў, пайшоў бы вучыцца на свяшчэнніка. Зараз так патрэбна слова боскае, высокае, чыстае. Я б не адпусціла. Не аддам нікому, нават святой царкве. Яна злёгку сціснула яго руку, і ён адчуў дзіўны прыліў любасці і пяшчоты да гэтай жанчыны, якой зусім не ведаў колькі дзён назад.
Потым турыстычны аўтобус пакружыў па цэнтры горада, каля сквера спыніўся. Люська аб'явіла, што 2 гадзіны ўсе могуць хадзіць самастойна. Сказала, як знайсці гасцініцу, калі нехта заблукае. Андрэй з Ірынай адразу аддзяліліся ад групы і пакіравалі да помніка Глінку, дзе былі ўжо ўсёй групай, цяпер хацелася паслухаць музыку, якая грае кожную гадзіну. Прыгожы, зялёны чысты горад. Неяк лёгка дыхаецца тут, правда? Павярнулася да яго Ірына. Аж не верыцца, што яму 1100 гадоў з гакам, сказаў Андрэй, прыслухаўся. На вуліцы звонка гучала песня. Насустрач ішлі 4 дзяўчыны і спявалі звонка, весела, галасіста. Андрэй ж спыніўся ад здзіўлення і нечаканасці. От, малайцы, дзяўчаты, хай ім шчасціць у жыцці, сказаў ён. Ну, ойча, ты сапраўдны, як той бацюшка, благавішчаеш, усміхнулася Ірына. А на маладых дзяўчат пры мне няма чаго заглядацца, а то зараз сцэну рэўнасці закачу. Мілая отроковіца, пачаў ён. Хіба ж я тракавіца? Я ўжо бабусі скора буду. Але цябе ўсё роўна нікому не аддам. Я сёння такая шчаслівая, мне здаецца, што ўсе бачаць, як з мяне шчасце. Быццам прэ ва ўсе бакі. Няма слоў, каб выказаць. Я б хацела, каб і табе было так добра. Андрэй пачаў гаварыць, што і яму было хораша, як ніколі раней. Ірына тут жа перапыніла яго. Ну, чаму мы не сустрэліся раней, Божа мілы? Ці ёсць ты, ці не, але чаму ты не звёў нас раней? Бо як зараву зараз, як бялуга. Не палохайся, мілы ты мой чалавек. Вунь помнік ужо відзён. Каля помніка Глінку яны спыніліся, моўчкі пастаялі. Помнік уражваў моцна, хоць і быў ён сціплы. Кампазітар, задуменны, як жывы, стаіць у засені дрэў. Нават агароджа арыгінальна зроблена. Залатыя ноты на металічных рэйках, бо нейкія казачныя птахі, і дарожкі, што збягаюцца ля помніка, незвычайны шэры асфальт, а з узорамі акуратна падмецены. Вось і музыка. Кароткая мелодыя з дрэў, ціха бы спускаўся па нябачных прыступках, апаў долу барвова-жоўты кляновы ліст. Ад помніка Ірына і Андрэй выправіліся шукаць кнігарню. Там іх здзівіла, што кніг было багата, людзей вельмі мала. Усё яны агледзелі, купілі пару буклетаў з краявідамі горада і рушылі далей. І на вуліцах было нешматлюдна, і ў магазинах не стаялі чэргі. У гастраномах мясныя аддзелы пуставалі, а малако, масла, нават кубанскі алей меўся. Ірына зазначыла, што ў Мінску кубанскі алей расхопліваюць імгненна, бо ён смачны. Багата было ў магазинах рознай здобы, яна цёпла пахла і радавала вока. Ніколі не думала, што Смаленск такі прыгожы, чысты горад, сказала Ірына. Мне ўсё тут падабаецца. І мне таксама, адказаў Андрэй. І гэта была праўда. Яму сапраўды ўсё падабалася ў гэтым горадзе. І, мабыць, таму, што поруч крочыла Ірына. Мабыць, таму, што у іх была ноч пацалункаў. Пра тое, што гэта грэшна, амаральна, ён не думаў.
Выплыў з памяці сярдзіты надзьмуты твар жонкі. Згадалася спрэчка перад яго ад'ездам, але гэты ўспамін ён адагнаў прэч. Апошні абед у вялікай светлай зале смаленскага атэля прайшоў весела і шумна. Апетыт у Андрэя быў як ніколі. Звычайная гарачая капуста здалася яму самай смачнай страваю, мабыць, таму, што насупраць сядзела Ірына і з любасцю пазірала на яго праз шкельцы акуляраў. Калі выехалі з горада, зноў пайшоў дождж, і хоць да вечара было яшчэ далёка, адразу зрабілася неяк змрочна, хмурна. Андрэй з Ірынаю сядзелі побач, маўчалі, бо дужа багата было сказана за гэты дзень, убачана, пачута. Экскурсія канчалася, і, мабыць, кожны падводзіў вынікі. Думаў пра тое, што чакае наперадзе. На душы ў Ірыны была поўная сумяціца. Калі сёння раніцай Аксана лёгка штурханула ў плячо і спытала, як прайшла ночка, Ірына спачатку засаромілася, а потым прызналася: «Ой, як ніколі ў жыцці. Я была шчаслівая». «Ну, вам пашанцавала. Значыць, пуцёўка не згарэла». Ірына здзівілася, пачуўшы гэтыя словы. Раней, калі яна вярталася з адпачынку, а ездзіла яна то ў дом адпачынку, то на турбазу, цяжка даводзілася працаваць, дзяцей гадаваць, бо ўсё на адны плечы. Таму адпачынак імкнулася правесці па пуцёўцы, каб хоць у адпачынку не стаяць ля пліты, не думаць, чым накарміць дзяцей. І гэтыя пытанні задавалі ёй цікаўныя сяброўкі. І заўсёды даводзілася сумна адказваць: «Эх, згарэла пуцёўка, не было вартых увагі». Не сказаць, каб ёй зусім не трапляліся мужчыны. Выглядала яна даволі молада, зграбная постаць, стройныя ногі, але паводзіла сябе строга, хоць у душы лаяла, і іншы раз сябе за гэта разумела, што адпужвае мужчын, якія не любяць марна губляць час у адпачынку, бо ён час ляціць вельмі хутка. Званілі, бывала, вечарамі, асабліва ўлетку знаёмыя мужчыны па рабоце, хоць сярод медыкаў іх няшмат. Званілі былыя пацыенты. І мусіць таму ўлетку, што дзеці раз'язджаліся і жонкі былі часам у ад'ездзе, мужикам было вальней вырвацца на волю, а то і да сябе запрасіць. Бывала, што і згаджалася, але трывалых сувязей з мужчынамі не мела. Не мела мо таму, што ніводзін з іх не быў лепшы за яе Сергея. А потым вечныя клопаты пра сям'ю, грошы. Шмат гадоў рабіла на 1,5 стаўкі, чакала выхаднога, каб адаспацца, а ў час адпачынку перадыхнуць, куды-небудзь з'ездзіць, прачытаць якую кнігу. Цяпер, калі Шурык пачаў вучыцца ў тэхнікуме, а Ксенія ходзіць у 5 клас, немалая, можа талеркі за сабою памыць, чаю згатаваць, а сын дык і абед можа зварыць, ды і стыпенду атрымлівае. Ірына адчула палёгку, трохі ўздыхнула. Што яны робяць зараз, думала Ірына. Ксеня рыхтуе ўрокі. На выхадныя яна ездзіла да бабулі, а Шурык збіраўся з бацькам на рыбалку. Халоднае надвор'е ці надзеў світар пад штармоўку. Нават і Сергея ўспомніла. Апошнія гады ён часта клікаў дзяцей да сябе, вазіў на машыне за горад, асабліва Шурыка.
Новая жонка прыхільна ставілася да дзяцей яму таму, што сваіх не было ў іх з Сяргеем, але нядаўна яна нарадзіла сына. Гэта вестка здзівіла Ірыну. Гэтулькі гадоў не было дзяцей, і раптам паявіўся сын. Сказаў ёй пра гэта Шурык і сказаў з нечаканай злосцю. Ірына нават сумелася: «Чаму ты сярдзіты? У цябе паявіўся брацік. Видал я его в белых тапочках». Ірына паўшчувала сына, што нельга так гаварыць. Шурык надзьмуўся, пайшоў у другі пакой, гучна ўключыў тэлевізар. А Ірына села над кухонным сталом, і так ёй захацелася плакаць. Яна разумела, што Сяргей не вернецца. І ўсё ж у глыбіні душы быў слабы парастак надзеі. Раз няма ў яго дзяцей, мой вернецца. Яго з новай жонкай нічога не звязвае. Да апошнія гады ён часта ездзіў з Шурыкам на рыбалку. Яна здагадвалася, што сын паступіў менавіта ў аўтамеханічны тэхнікум невыпадкова. Неяк ён сказаў, што бацька ездзіць на машыне, а ў маторы не разбіраецца. Аднойчы сапсавалася нешта, дык стаялі на шашы 2 гадзіны, пакуль сівы ўжо дзядзька на волзе не ўзяў іх на буксір. Вось ён і пайшоў у аўтамеханічны, каб даказаць бацьку: «Мы памагчы, калі...» Мабыць, і разлічваў, што бацька дазволіць яму ездзіць на машыне, аформіць даверанасць. Не сказаць, каб моцна хінулася да бацькі Ксені, але Сяргей заўсёды адвозіў яе ў піянерскі лагер, нават свякруху пачала ставіцца лепей да ўнучкі. Калі Ксенія пайшла ў школу, часта запрашала малую на выхадныя, асабліва калі ўнучка пачала займацца ў музычнай школе. Бабка любіла цешыцца унучанай музыкай. Што ж будзе цяпер? Нарэшце сустрэла чалавека, які ёй па душы. Адчувае, што і Андрэю яна спадабалася, хоць вядома, у любові ён не кляўся, ды і ведала на цану клятвам. Тое, што чалавек робіць, як ставіцца на кожным кроку, гаворыць болей, чым ягоныя словы. Але ж у яго сям'я. Пасварыўся з жонкай, прыедзе памірацца. Сябры, вы слухали старонкі аповесці Леаніда Лівановіча 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Літаратурная анталогія. Шановныя слухачы, прапануем вашай увазе апошнія старонкі аповесці Леаніда Лівановіча 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя.
Што ж будзе цяпер? Нарэшце сустрэла чалавека, які ёй па душы. Адчувае, што і Андрэю яна спадабалася, хоць, вядома, у любові ён не кляўся, ды ведала яна цану клятвам. Тое, што чалавек робіць, як ставіцца на кожным кроку, гаворыць болей, чым ягоныя словы. Але ж у яго сям'я. Пасварыўся з жонкай. Прыедзе памірацца. Яна ўявіла, як незнаёмая жанчына абдымае Андрэя. Няўжо і ёй гэтак з ім добра? Не, мабыць, заўсёды гэтак не бывае. Ды і прызнаўся ж Андрэй, што яму так ніколі не было, як гэтай ноччу. Ірыне хацелася верыць яму. Да таго ж разумела, што рэдка сыходзяцца людзі, якія дасягаюць гармоніі ў каханні, у жыцці. Няўжо гэтая ноч будзе першаю і апошнюю? Няўжо яны ніколі не ўбачацца? Думкі яе забеглі наперад. Галава бы той камп'ютар перабірала варыянты, у які дзень яны змаглі б сустрэцца, бо ён працуе і ёй не проста вырвацца таксама. Найлепшы варыянт субота. Шурык можа паехаць на рыбалку, Ксеня да бабкі, але ці зможа Андрэй? Мо на дачу трэба з'ездзіць мой і палюбоўніцу мае. Калі захоча, то зможа, канчаткова вырашыла яна. Захацелася пагаварыць з Андрэем, пачуць ягоны голас, але ён сядзеў, заплюшчыўшы вочы, дыхаў роўна, спакойна, значыць, задрамаў, падумала яна. І таксама зручней ладкавалася на сядзенні. Соладка пацягнулася, шкальнула ў пазванок. Мільганула думка жадання, каб Андрэй пагладзіў тое месца. Ірына памылілася. Андрэй зусім не спаў, і ён таксама думаў. Колькі дзён назад яны не ведалі нават пра існаванне адно аднаго. І вось малазнаёмыя людзі, але ўжо такія родныя. Яны самі таго не ведаючы думалі ў адным кірунку. Андрэй уявіў, як прыедзе дамоў. Валя глядзіць тэлевізар або ў спальні, чытае часопіс «Здароўе». За шмат гадоў ён пераканаўся, што кніг яна не любіць, мала чытае. Яна сама неяк прызналася, што болей гартае кнігі, каб мець уяўленне. А чытаць няма ахвоты. Вось калі ўсе загавораць пра нейкі твор, тады і яна прачытае. Цяпер Валя працуе ў чытальнай зале, выдасць якую кнігу ці часопіс, сядзіць сабе і вяжа. Вязаць яна любіць і ўмее. Вяжа кофты, свейтары, нават паліто сабе змайстравала. Але бывае паносіць новую кофту тыдзень-другі, распускае зноў на ніткі і пачынае вязаць іншы фасон. Андрэя гэта злавала, раздражняла, здаралася, праз гэта і сварыліся. Вядома, вязанне яна не кідала, толькі для яго ўжо не рабіла світараў, як раней. А вось сынам вязала шапачкі, шкарпэткі, світары. Андрэй разумеў, што гэта добра, толькі не любіў, калі распускала новую рэч.
Яшчэ болей яго злавала чытанне часопіса «Здароўе», бо, начытаўшыся, яна знаходзіла ў сябе ўсё новыя хваробы. Неяк сказала, што баляць ныркі, увесь низ жывата. Андрэй мацаў тоўсты, мяккі жывот, яна войкала, гаварыла, што ён мядзведзь, ціскае з усяе сілы, што ён нічога не адчувае. І яны зноў сварыліся. І пасцелі іх ужо не мірыла і не радавала, як у маладыя гады. Валя ўсё часцей хадзіла да ўрачоў, тыя прымушалі здаваць шматлікія аналізы і ніякай хваробы не знаходзілі. Падумалася пра сыноў. Як там старэйшы, Володя? У чужым горадзе, у вайсковым вучылішчы. Андрэй марыў, што Володя будзе архітэктарам, рыхтаваў яго да паступлення ў архітэктурны інстытут, але ў 10 класе сын рашуча заявіў: паедзе паступаць у Ленінград, у ваенна-марское вучылішча. Андрэй адгаворваў, пераконваў, што архітэктар, будаўнік, самая высакародная прафесія. Калі ўжо так захацелася быць вайскоўцам, можна вучыцца і ў Мінску. Але сын не здаваўся. Толькі Ленінград. І самае дзіўнае, што Валя маці не пярэчыла. Ён здагадваўся, чаму так рашуча павярнуў сын. Яму надакучылі іхнія спрэчкі. Аднойчы Андрэй з Валяй спрачаліся, тая ў слёзы, тут расчыніліся дзверы, на парозе стаяў бледны Володя. Абрыдлі вашы сваркі, скандалы, развяліся б вы ці што, чым так жыць. Валя аж знямела, мо яна і затаіла крыўду на сына, які хоча іхняга разводу. А сёлета вось ужо і Артёмка пайшоў 10. А што выбера ён? І яму бацька даводзіў, што будаўнік найлепшая прафесія. Сын, калі быў малы, не пярэчыў, а потым сказаў, што хоча вучыцца ў інстытуце народнай гаспадаркі. А чаму менавіта ў гэтым? А тады ўсе дэфіцыты будуць у маіх руках. Андрэй згледзеў, як засвяціліся ад радасці жончыны вочы, і зразумеў, што гэта яна падбухторвае Артёмку стаць гандляром. Зрэшты, на любой рабоце можна быць майстрам, можна заслужыць павагу. Майстар кулінары, майстар цырульнік – гэта лепей, чым бяздарны інжынер. Але цяпер дарога хлопцаў у інстытут закрыта. Такой характарыстыкай яму, умоўна асуджанаму, лепей і не патыкацца. Хіба што у прафесійна-тэхнічнае вучылішча прымуць. Неяк сын абмовіўся, што пойдзе ў вучылішча мантажнікаў. Чаму мантажнікаў? Сказаў, што там цікавая работа, заробкі добрыя. Бацька зразумеў, што менавіта апошні аргумент галоўны. Кепска, мабыць, я жыў, думаў Андрэй. Сям'я не радуе, дзеці не спраўджваюць надзеі з жонкай, няма разумення. І кар'еры не зрабіў, а мог бы, чаго не хапіла.
Веды ёсць, кацёл на плячах варыць, калі трэба выканаць тэрмінова адказны праект. Начальства да яго падлабуньваецца, просяць, угаворваюць. Мо настойлівасці, цвёрдасці не хапіла. Але ж ён здолеў вырвацца з абдымкаў зялёнага змея, хоць гэты змей моцна пашкодзіў яму. Пасля выцвярэзніка закаталі Андрэю суровую партыйную вымову і над кар'ерай навіс вялікі пытальнік. Мо жыў без веры, без Бога. А хіба іншыя не так жывуць? П'юць, гуляюць, чужых баб ціскаюць, жонак мяняюць, крадуць усё, што кепска ляжыць. А я сам не краў, а сын злодзіў. Адкуль гэта ў яго? Адказу Андрэй не знаходзіў, і ўсё ж адчуванне сваёй віны мацнела. Прыеду дамоў, раздумваў ён, пагавару з сынам. Пастараюся спакойна, шчыра. Шкада, красовак не купіў, ды хіба мае бацькі песцілі падарункамі, і ніякай крыўды на іх не маю. Ну, не маглі яны, не маглі. Мо ў лазню сходзім, на дачу з'ездзім, трэба часцей разам нешта рабіць. Тады разуменне ўзнікае і павага, і гутарка, і іншае. А мо ў сабор схадзіць. Хай бы паглядзеў, як людзі моляцца, паслухаў спевы, музыку, а то гэты дзікі металічны рок, ад яго вушы вянуць. А сапраўды, чаму б у нядзелю не ўзяць жонку, сына і не з'ездзіць у сабор, паслухаць званы, не абавязкова ж самім маліцца. Ну і што, калі партыйны? У Польшчы вайскоўцы ходзяць у касцёл, члены ўрада. Зашчымела пад леваю грудзінай. Пацёр далонню, чуў, што галава цяжкая, бы з пахмелля. Бяссонная ноч не прайшла дарма. Раніцаю так добра сябе адчуваў. Старэю, ды і клопаты агоралі. Эх, мне б цяпер у манастыр, і каб Ірына там была, дажывалі б дні, маліліся, грашылі, зноў маліліся і думалі пра бяссмерце душы. Ён павярнуўся да акна, падняў левую руку з гадзіннікам, каб пры святле фараў машын, што праляталі міма, разабраць, каторая гадзіна. Машыны праносіліся так хутка, што не паспяваў разгледзець цыферблат. У гэты час нехта крануў яго за плячо. Перад ім стаяла Каця. Цішком сунула яму скручаны ў камяк гетры, шапнула на вуха: «Дзякуй вялікі», і бясшумна адышлася. Ірына заўважыла гэта. Што гэта ў нас за таямніца? Спатканне прызначыла? Я раўнівая. Не, даражэнька, я ўжо стары для такіх маладых дзяўчат. А яна мне шапнула, ведаеце што? Счастливые часов не наблюдают. Значыць, яна лічыць вас шчаслівым? Адкуль яна ведае? Убачыла па вашым твары, мадам. Андрэй узяў Ірыніну руку, злёгку паціснуў, пяшчотна пацалаваў кончыкі пальцаў. Яна взяла яго руку і пачала цалаваць у далонь, быццам шаптала нейкае заклінанне ці выражыла. «Якія ў цябе цёплыя рукі», – ціха сказала яна.
У нас, крывічанаў, халодная кроў, покуль не захопіць да краю любоў. Гэта што, вершы? Чые? Быў такі Міхайла Грамыка, вершы пісаў, п'есы, нават падручнік па геаграфіі, мінералогію вывучаў. І ў 30-е гады яго за каўнеры ў Сібір. А я нават не чула пра яго. Якія мы ўсё-такі цёмныя людзі, хоць і з вышэйшай адукацыяй. А ты ўсё ведаеш, дарагі мой сантэхнік. Між іншым, мы з табой абое-рабое. Ты інжынер, сантэхнік, а я санэпідэміёлаг. Абое санітары. Ірына шчыльней прыхінулася да яго. І ў той жа час з трывогай адчула, што зноў закружылася галава. Цела ахоплівала млявасць. Такое адчуванне часам было і да паездкі. Чаму гэта? Чаму? Адкуль? Думала Ірына. Летам была на Чорным моры з сяброўкаю. Добра адпачыла, хоць на гэты раз і без пуцёўкі. Надвор'е выдалася, як па заказу. Кватаравалі ў знаёмых, жылі дружна, весела. Толькі адна маленькая непрыемнасць надарылася. Забалеў зуб, выпала пломба. Пайшла ў платную паліклініку. Там цішыня, чысціня, ніякай табе чаргі. У момант паставілі новую пломбу і заплаціла ўсяго 3 рублі. Пломба стаяла добра, ані не турбавала, але нейкая незразумелая слабасць часам навальваецца на Ірыну. Андрэй не бачыў яе стан, абняў за плечы, памалу рука каўзанулася з плячэй, забралася пад кофту, намацала тое месца, дзе пачынаецца пазваночнік. «Як мне хораша з табой», – шапнула Ірына. «Ты не кідай мяне, добра, калі пазвоніш. Заўтра вечарам. А дзе мы сустрэнемся? У царкве. Так, у царкве, у саборы на пляцы Волі. А дзе гэты сабор? Ну, там, дзе Няміга, плошча Свабоды. Я згодна». Андрэй раптам адчуў такое моцнае жаданне блізкасці з ёй, што аж зажмурыў вочы, сціснуў зубы. У глыбіні душы ён зразумеў, кінуць Ірыну не зможа. Наперадзе паказаліся агні горада. «Пад'язджаем да Мінска», – зашалясцеў Люсчын мікрафон. «Апошні прыпынак батанічны сад. Дзе ўзялі вас, туды і даставім. А першы прыпынак вуліца Каліноўскага. Каму трэба, рыхтуйцеся да выхаду. Не забывайце сваіх рэчаў». У Андрэя было такое адчуванне,
Быццам ездзіў ён доўга-доўга, гэтулькі ўбачыў, зведаў, гэтулькі думаў. А потым падалося, што паездка прамільгнула як адно імгненне. Было такое адчуванне, што ён ужо не той чалавек, які некалькі дзён таму выпраўляўся на экскурсію. Яму вельмі хацелася верыць, што з Ірынаю будзе шчаслівы. Ірына таксама думала пра шчасце з ім. Яна верыла, што з дапамогаю Андрэя акрыяе, і яны будуць шчаслівыя і будуць жыць доўга. Не ведала Ірына, што ў той курортнай паліклініцы перад яе ўваходам сядзеў у тым крэсле малады загарэлы мужчына, які нядаўна вярнуўся з-за мяжы. У яго разбаліўся зуб у часе адпачынку. І быў той чалавек носьбітам віруса СНІДу. Не магла ведаць Ірына, што радавацца шчасцю ёй з Андрэем давядзецца нядоўга. Неўзабаве бязлітасная хвароба скруціць і яго. Андрэй слабеў вачавіткі, згараў нібы свечка. Ірына ж як у вір з галавою кінулася насустрач свайму каханню, акрыяла, расцвіла бы позняя кветка пасля восеньскага прымаразку. Балюча перажывала яна смерць Андрэя. Не хацелася болей жыць. Дзеці, Шурык і Ксеня, памаглі выстаяць. Засталася жыць дзеля іх. Падступны каварны вірус на нейкі момант затаіўся. Некалькі разоў перадрукоўваў я гэты твор. Нарэшце паставіў кропку, зірнуў на апошнюю старонку і здзівіўся. На самым версе яе цямнеліся 2 восьмёркі. 88. На мове радыстаў гэта азначае «цалую». Цалую. Загаловак давялося памяняць. 88. Хай гэта будзе пацалунак усім турыстам і перш-наперш турысткам. А зрэшты, усе мы падарожнікі на гэтай вялікай і такой маленькай планеце Зямля. Леонид Ливанович.
Сябры, вы слухали апошнія старонкі аповесці Леаніда Лівановича 88, выканаўца артыстка Маргарыта Захарыя.